Добрый дзень, паважаныя чальцы каардынацыйнай рады. Добрый дзень, паважаныя прадстаўнікі аб'яднанага пераходнага кабінета, гледачы нашай онлайн-трансляцыі. Сёння ў нас адбываецца другі дзень слуханняў аб'яднанага пераходнага кабінета каардынацыйнай радай. На парадку дня у нас сёння слуханні трох прадстаўнікоў і выступ кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета Светланы Ціханаўскай і сесія адказаў на пытанні. Першая сёння мы заслухаем прадстаўніцу аб'яднанага пераходнага кабінета па моладзевай палітыцы Маргарыту Ворахаву, потым слуханне прадстаўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета па сацыяльнай палітыцы Вольгі Зазулінскай, пасля перапынку слуханне намесніка кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета па Павлы Чалатушкі і потым выступ Светланы Ціханаўскай. І па парадку дня тады прапаноўваю пачынаць. Маргарыта Ворахава, запрашаю, калі ласка. Дякую щиро. Технічний момент. Чи можемо включити? Окей. Я сподіваюся, що ви всі бачили презентацію, тому буду починати, так? Паважаныя сябры і сяброўкі каардынацыйнай рады, паважаныя калегі і калежанкі з аб'яднанага пераходнага кабінету, паважаныя беларусы і беларускія гледачы, гледачкі. Дзякую вам шчыра за такую магчымасць, па-першае, даць публічную справаздачу ад прадстаўніцы па моладзі аб'яднанага пераходнага кабінету. І буду вельмі рада вашым пытанням, вашым парадам, вашым рэкамендацыям, таму вельмі запрашаю усіх каментаваць гэты выступ. Калі мы сёння гаворым пра беларускую моладзь, мы гаворым пра групу, якая знаходзіцца насамрэч у вельмі сістэмным крызісе. І ўнутры краіны, напрыклад, моладзь – гэта першая мішень. Яна падпадае пад прапаганду, цэнзуру, кантроль. Структуры былі знішчаныя. За 2021-2023 гады былі зліквідаваны амаль што 100% незалежных моладзевых структур, у тым ліку моладзевыя ініцыятывы, студэнцкія саюзы і асветніцкія праекты. Свабоды самавыяўлення няма. Свабода слова і ўдзелу караюцца. За выкарыстанне сімволікі, выказванне ў тыктоку, інстаграму, сацыяльных сетках моладзь затрымліваюць. Каля 35% усіх палізняволеных у Беларусі гэта маладыя людзі да 35 гадоў. А сярод тых, хто быў затрыманы за кантэнт у соцсетках, пераважная большасць гэта маладыя людзі. У адукацыі поўны ідэалагічны кантроль. Студэнты выключаюцца за пазіцыю, удзел у акцыях, за лайкі ў соцсетках. Яны адчуваюць псіхалагічны ціск і страх, а доступ да альтэрнатывы адрэзаны. Ты, што з'ехалі, таксама не ў бяспецы. Яны сутыкаюцца з юрыдычнай няпэўнасцю, з безвізавым вакуумам, з адсутнасцю сацыяльнай абароны, з псіхалагічнай траўмай. І тут трэба таксама памятаць пра тое, што большасць маладых людзей гэта фінансава ўразлівая група. Асабліва тыя, хто знаходзіцца ў транзітным перыядзе пераходу з юнацтва ў маладосць, то бок 17-22 гады. Яны не маюць стабільнага доходу, яны не маюць права на працу за мяжой і магчымасці навучыцца без аплаты. Усё гэта стварае сітуацыю, калі у маладых людзей па сутнасці няма выбару. Калі яны маўчаць, то здаюцца. Калі ты дзейнічаеш, то рызыкуеш. Калі ты з'язджаеш, то губляеш стабільнасць, кантакты і статус. І ў кожным з гэтых варыянтаў гэта страта ідэнтычнасці, голасу і будучыні. І калі мы страчваем гэту моладзь, мы страчваем будучыню дэмакратычнай Беларусі, стабільнасць у рэгіёне і патэнцыял саюзнікаў у барацьбе супраць аўтарытарызму. Але праблема насамрэч не толькі ў рэжыме. Праблема яшчэ ў тым, як моладзь успрымаецца і ўнутры Беларусі, і за межамі, і нават сярод дэмакратычных структур. Што мы бачым зараз? Моладзь занадта часта ўспрымаецца як рэсурс, а не як суб'ект палітыкі. Іх запрашаюць валанцёрыць, дапамагаць, выступаць, але не даюць сапраўднага месца за сталом прыняцця рашэнняў. Такі падыход узмацняе стыгму, што моладзь нібыта не гатовая, не прафесійная, не прадказальная. І гэта прыкладаецца вельмі канкрэтныя наступствы для моладзі. Адсутнасць фінансавання, адсутнасць інструментаў, доступу і роляў. Мы лічым, што такі падыход памылковы, і таму ў сваёй працы грунтуемся на рамцы, якую прапанавала Рада Еўропы, Youth Perspective, ці моладзевая перспектыва. І першае – гэта разглядаць уплыў кожнай палітыкі на моладзь, нават калі гэта не традыцыйна моладзевая тэма. Другое – гэта ўключаць моладзь на ўсіх этапах, ад аналізу сітуацыі да рэалізацыі рашэння. Трэцяе – гэта забяспечваць сродкі, адукацыю і роўны доступ.
а не патрабаваць удзелу на голым энтузіязме. І ўся наша праца гэта не проста нашае бачанне, гэта тое, што мы чуем менавіта ад моладзі, ад моладзевых арганізацый. І мы слухаем гэтую моладзь праз апытанні, праз адкрытыя размовы, праз запісы ў соцсетках, праз індывідуальныя звароты і самае галоўнае праз менавіта моладзевыя арганізацыі, таму што яны ведаюць лепей за ўсіх, што моладзь адчувае зараз, якія патрэбы, і яны могуць больш эфектыўна на гэта рэагаваць. Пасля абвяшчэння стварэння прадстаўніцтва мы правялі асобны форум, які дазволена пачуць галасы маладых людзей з розных краін і кантэкстаў. З чым яны сутыкаюцца, чаго яны хочуць і чаго яны чакаюць менавіта ад дэмакратычных сілаў. І менавіта на падставе гэтага форуму мы распрацавалі сваю стратэгію. Менавіта на падставе гэтага фідбэку, размоў, запытаў і дадатковых даследаванняў. Што ж увайшло ў нашу стратэгію? Першае – гэта абарона правоў моладзі. Другі прыярытэт – гэта даваць доступ да ведаў. Трэці – гэта падтрымліваць удзел моладзі ў дэмакратычных працэсах. І трэці – гэта будаваць давер да дэмакратыі. І зараз я пакажу, чаго мы змаглі дасягнуць на гэтай глебе. Пачну з абароны правоў. Калі маладыя людзі трапляюць пад рэпрэсіі ці сутыкаюцца з эміграцыяй, яны вельмі часта застаюцца адны. Без правового прадстаўніцтва, без падтрымкі, без магчымасці расказаць сваю гісторыю. І мы зрабілі ўсё, каб гэта не станавілася нормай. Мы рэагавалі на канкрэтныя звароты, кейсы, апісалі больш за 100. Окей, калі можна переключыць, было б вельмі файна. Цябе, дзякуй. Можна наступны? Супер, клас, дзякуй. Мы рэагавалі на канкрэтныя кейсы, мы апісалі звыш 100 індывідуальных кейсаў, якія ўвайшлі ў аналітычныя дакументы. Мы напісалі больш за 20 аналітычных дакументаў, якія былі адпраўлены пасля ў Рады Еўропы, у структуры развязу, у міжнароднай арганізацыі. Нашы прапановы былі ўключаны ў 8 палітыкаў развязу, у тым ліку па штучным інтэлекце, ахове здароўя, удзеле ў палітыцы, абароне правоў моладзі, з опытам эміграцыі і іншае. Але адна абарона, насамрэч, яна не выратоўвае. Таму другі блок нашай працы была прадстаўленне адукацыі і навыкаў, таму што моладзі патрэбныя нейкія канкрэтныя інструменты, якімі могуць карыстацца. Больш за 400 маладых людзей далучыліся да адукацыйных праграм, трэнінгаў, канферэнцый праз нашыя каналы. Мы распрацавалі і выдалі гайды, праводзілі кансультацыі, падтрымлівалі падачы на стыпендыі ў развязе. Мы працавалі з універсітэтамі Еўракамісіі, каб пашырыць колькасць стыпендый, пашырыць магчымасці і спрасціць працэдуру падачы дакументаў для беларускіх студэнтаў. Трэцяе – гэта удзел. Мы ўпэўненыя, маладыя людзі – гэта тая група, якая не павінна прасіць месца за гэтым сталом прыняцця рашэнняў, яны павінны гэта права мець. Таму мы падрыхтавалі і падтрымалі стварэнне 5 такіх кансультатыўных тэматычных групаў, якія працавалі з намі па вырашэнні канкрэтных пытанняў, з якімі сутыкаецца моладзь. І мы арганізавалі форум па правах моладзі, дзе маладыя людзі самі фармулявалі патрабаванні да дэмакратычных сіл, якія пасля былі імплементаваны намі. І нарэшце прадстаўніцтва. У нас было каля 70 публічных выступаў, дзе на розных пляцоўках Еўразвязу, таксама ў ЗША і іншых краінах, было прынята 2 рэзалюцыі, дзе моладзь Беларусі фігуравала як палітычны суб'ект. І было праведзена больш за 90 сустрэч з міністэрствамі. Супер, дзякуй шчыра. Амбасадамі, экспертамі, для якіх мы праводзілі брыфінгі. Падкажыце, калі ласка, а куды можна клікаць, каб яно пераключалася? А куды можна клікаць, каб яно пераключалася? А можна хто-небудзь пераключыць, калі ласка, на наступную? Яна не клікаецца. Окей. Ого. Тэхніка. Не разумею. Клас, супер, дзякуй. Я бы хацела падзяліцца адным з кейсаў з нашай працы, які мне падаецца вельмі важным, не толькі таму, што ён быў паспяховым кейсам, а таму, што ён паказаў, што розныя структуры, калі яны супрацоўнічаюць разам, могуць дасягаць канкрэтных вырашэнняў праблемаў беларусаў. Як мы змянілі правілы настрыфікацыі ў Польшчы? У
У пэўны момант мы пачалі атрымліваць даволі вялікую колькасць зваротаў ад беларускіх студэнтаў у Польшы, таму што яны масава сутыкаліся з тым, што працэс настрыфікацыі, то бок прызнанне дыпломаў, дакументаў быў непразрысты, неаднародны, а часам і несправядлівы. У кожным рэгіёне былі свае правілы, не было інфармацыі, адмовы прыходзілі без тлумачэнняў, і людзі менавіта траплялі ў такі прававы тупік. І тут менавіта студэнты пачалі дзейнічаць першымі. Яны сталі арганізоўвацца ў групы, абменьваліся лайфхакамі, сабіралі гайды, збіралі вопыт. І тады Елізавета Пракопчык, віцэ-спікерка Координацыйнай рады і чаліня фракцыі «Моладзевы наступ» Координацыйнай рады, узяла на сябе працу па аналізе польскага заканадаўства, вылучала праблемныя пункты, і яна менавіта асабіста зрабіла такую каласальную працу, якую вельмі хочацца публічна азначыць і падзякаваць за ініцыятыўнасць і настойлівасць у гэтым працэсе. Таксама далучыліся розныя моладзевыя ініцыятывы. Яны падрыхтавалі першыя гайды, як прайсці гэтую працэдуру ў кожным з рэгіёнаў. Мы ў прадстаўніцтве па моладзі таксама праводзілі кансультацыі для тых, хто сутыкаўся з цяжкасцямі, абнаўлялі інфармацыю, збіралі новыя сведчанні і распрацоўвалі гайды. Па выніку гэтай працы мы распрацавалі такі адзіны аналітычны дакумент, з якім потым вялася далейшая праца. Аб'яднаны пераходны кабінет, спадары Павел Латушкі і Павел Баркоўскі, офіс Святланы Ціханаўскай, спадарні Святланы Ціханаўскай асабіста таксама паднімалі гэту праблему на палітычным узроўні і дапамагалі з пошукам рэлевантных кантактаў і вырашэннем гэтай праблемы для беларускіх студэнтаў. Мы ўсе бачылі, што праблема даволі сістэмная і патрабуе канкрэтнага вырашэння, і тады мы ўсе сабраліся разам, кабінет, офіс, наше прадстаўніцтва, Координацыйная рада і прадстаўнікі моладзевых арганізацый, і разам правялі сустрэчу з Міністэрствам адукацыі Польшы, дзе былі прадстаўленыя апісаныя кейсы і аналітычны дакумент. І ўжо праз некалькі месяцаў мы атрымалі такую вельмі прыемную навіну, таму што ў 2025 годзе працэдура настрыфікацыі была спрошчана на заканадаўчым узроўні. І гэта менавіта тая мадэль працы, якую мы хочам прасоўваць, не канкурэнцыя, а менавіта падтрымка, не раз'яднанасць, а сінхроннасць у нашых дзеяннях у дапамозе беларусам і беларускам. І гэта пра тое, як мы можам змяняць правілы і вырашаць праблемы людзей, калі мы дзейнічаем разам. І менавіта такім падыходам мы карысталіся. Дякую. У сваёй далейшай працы. Бо праблема маладых людзей, яны насамрэч вельмі розныя, і хтосьці сутыкаецца з настрыфікацыяй, хтосьці з легалізацыяй, хтосьці з изаляцыяй. Таму і дапамога павінна быць разнастайнай, але звязанай у агульную сістэму. І мы пачалі будаваць такую сістэму не вакол сабе, а вакол менавіта патрэбаў маладых людзей. Падтрымка моладзі ў выгнанні. Калі маладыя людзі вымушана з'язджаюць з сваёй краіны, яны трапляюць у сітуацыю, дзе нічога не зразумела, што рабіць з дакументамі, як працягваць навучанне, дзе шукаць працу, як адаптавацца, як легалізавацца. Каб адказаць на гэтыя патрэбы, мы правялі 150 індывідуальных кансультацый, распрацавалі гайды па розных тэматыках для маладых людзей, дадалі форму зваротаў на сайце, дзе можна было задаць свае пытанні і атрымаць менавіта рэальны, хуткі адказ на сваё пытанне. Другім бокам стала праца з моладзевымі арганізацыямі, таму што менавіта маё разуменне таго, што моладзевыя арганізацыі гэта тыя, хто лепей за ўсіх разумеюць патрэбы моладзі і хутчэй за ўсё рэагуюць. Але калі ў іх няма рэсурса на гэту дапамогу, то яны проста не могуць выконваць сваю працу. Таму мы стварылі на платформе, пра якую раскажу крыху апасля, асобны блок, дзе была сабрана інфармацыя менавіта для моладзевых арганізацый па партнёрствах, па рэсурсах, па пошуку фінансавання. Мы праводзілі кансультацыі і курсы па фінансаванні, рэсурсах і пабудове партнёрстваў з іншымі партнёрамі. Прапаноўвалі ментары арганізацыям, і ўсё гэта бескаштоўна. Выбівалі вызначэнне моладзевага сектару як аднаго з прыярытэтам павышэння фінансавання і дапамагалі арганізацыям шукаць міжнародных партнёраў, калі яны былі патрэбны для падачы на нейкія грантавыя заяўкі. Міжнародная праца. Мы актыўна супрацоўнічалі з Еўразвязам, з Радай Еўропы, з нацыянальнымі моладзевымі саветамі, з універсітэтамі, міністэрствамі і амбасадамі. Мы рэгулярна праводзілі брыфінгі, удзельнічалі ў сустрэчах і прасоўвалі моладзевы ўдзел як менавіта палітычны фактар. Камунікацыі, наратывы. Мы лічым, што без камунікацыі не можа быць даверу, а без даверу не можа быць удзелу, таму даволі шчыра інвеставалі ў тое, каб прасоўваць кантэнт, які б выходзіў менавіта на моладзь у Беларусі. І вось ёсць такія лічбы. У нас было каля 15 000 праглядаў штомесяц у Інстаграме і каля 700 000 праглядаў у ТыкТоке, і 67% з іх былі менавіта з Беларусі. Калі можна наступны слайд.
Дзякуй. І вось менавіта каб усё гэта, уся гэта дапамога, камунікацыя, веды працавалі не разрознена, а як адна сістэма дапамогі, мы вырашылі стварыць такі інструмент для моладзевых арганізацый, для моладзі, які аб'ядноўвае гэта ўсё разам, каб рабіць дапамогу канкрэтнай, дасяжнай і простай. Так вось з'явілася платформа thisisYouth.info, или гэта моладзь, таму што мы заўважылі, што маладыя людзі, калі яны сутыкаюцца з нейкімі праблемамі, яны часта могуць не ведаць, куды звяртацца, не ведаць, якія пытанні задаваць, могуць не давяраць нейкім актарам, ці могуць проста не знаходзіць патрэбную дапамогу. Асабліва, калі гэта крытычная сітуацыя, мы разумеем з вами, што ў такіх сітуацыях не будзе шукаць 15 нейкіх там крыніц, патрэбна адна надзея, да якой ёсць давер. І вось менавіта таму мы стварылі гэту платформу, на якой размясцілі шмат гайдаў, шаблонаў па адукацыі, па падачы на працу, па легалізацыі, па здачы экзаменаў і іншых пытаннях, якія менавіта кранаюць моладзь. Таксама там ёсць форма, каб задаць пытанні і атрымаць кансультацыю, таксама па відэа, ёсць супольнасць і падтрымка. І гэта такі наш канал даверу з моладзю як у Беларусі, так і за межамі, і проста для таго, каб моладзь не заставалася адна. І самае галоўнае, гэта платформа працуе, таму што яна з'явілася не проста як праект дзеле праекту, а таму што мы атрымоўвалі шмат зваротаў да гэтага і вырашылі, што адказам на гэтыя ўсе запыты можа быць адно рашэнне, якое вось мы імплементавалі. Калі можна наступны слайд. Платформа працавала 6 месяцаў, студзеня 2024 году, і за гэты час у нас ёсць вось такія лічбы. 48 тысяч унікальных праглядаў, 250 тысяч праглядаў агулам, было створана больш за 100 старонак з рознымі гайдамі, і мы атрымалі больш за 200 зваротаў праз форму, якую размясцілі там. Па лакацыі нас глядзелі з Беларусі 37%, з Польшчы 25% і з іншых краін таксама. І для мяне такі вельмі важны паказчык таго, што амаль што вось траціна ўсёй аўдыторыі, якая карысталася гэтай платформай, гэта менавіта моладзь з Беларусі, і гэта кажа тое, што мы прабіваемся скрозь гэтыя сцены прапаганды, і людзі ўсё яшчэ шукаюць для сябе нейкія магчымасці для таго, каб выказваць супраціў, яднацца і атрымоўваць дасягнуць лепшага жыцця. Наступны слайд, будь ласка. Дзякуй. І перад тым, як перайсці да наступных планаў, менавіта акрэслю тыя выклікі, з якімі мы сутыкаліся. Першы – гэта абмежаваны чалавечы фінансавы рэсурс. Мы не маем сталага камунікацыйнага і праектнага штабу, і ўсё трымаецца на валанцёрстве, на перагрузцы і на кропкавай дапамозе. У нас нестабільны доступ да моладзі ў Беларусі, таму што мы спрабуем шчыра рабіць усё магчымае, каб дасягаць гэтай аўдыторыі, але разумеем, што пабудаваць стабільную і бяспечную сувязь з моладзю ўнутры краіны вельмі цяжка, мы сутыкаемся з гэтымі выклікамі таксама. Платформа была прызнана экстрэмісткай, нашы суседкі таксама былі прызнаны экстрэмісткамі. Ну і як вы ведаеце, аб'яднаны пераходны кабінет гэта тэрарыстычная арганізацыя ў Беларусі, таму мы таксама сутыкаемся з гэтым выклікам. Трэці такі выклік – гэта недастатковы ахоп моладзевых групаў, арганізацый у еўразвязе. Мы спрабавалі стварыць такую сістэмную супрацу з арганізацыямі, з моладзевымі арганізацыямі Беларусі, але не ахапіла менавіта рэсурсу на пабудову такой сталой супольнасці моладзевых арганізацый і паляпшэнне гэтай сувязі з рознымі арганізацыямі, таму мы працуем кропкава, не ўсе краіны ахоплены зараз, але будзем працаваць над гэтым далей. Ну і наступнае, гэта мы арганізоўвалі трэнінгі, большасць з іх. Мы інвеставалі ў тое, каб даць доступ да магчымасцяў, якія зараз існуюць, праводзілі кропкавыя нейкія трэнінгі для моладзевых арганізацый і актывістаў, але гэта не сістэмная праца, таму што, опять же, не хапіла на гэта каманда, каб стварыць такое стабільнае менавіта інвеставанне ў гэты накірунак. І калі можна наступны слайд. І наш такі вось галоўны выклік – гэта тое, што мы разумеем, што сёння рэжым шчодра інвестуе ў моладзь штодня, і ў іх ёсць усё, чаго нам не хапае. Гэта рэсурсы, гэта праграмы, гэта інстытуты. І вось менавіта гэта наш такі самы вялікі выклік, з якім мы зараз спрабуем працаваць. Калі можна наступны. Наступны слайд, калі ласка. Наступны слайд, калі ласка. Ну, окей. Што ж мусім рабіць мы? Так.
Разумеючы ўсе гэтыя выклікі, разумеючы той стан, у якім зараз знаходзіцца моладзь у Беларусі, мы не можам дазволіць сабе працаваць ад выпадку да выпадку, калі разумеем, што рэжым укладаецца ў моладзь штодня. Мы мусім быць яшчэ больш настойлівымі, яшчэ больш паслядоўнымі і яшчэ больш прысутнымі ў прасторы. Тое, што мы прапануем, як збіраемся рабіць далей, гэта першае будаваць супольнасць, інвеставаць у тое, каб была не толькі магчымасць дасягі там нейкіх магчымасцяў, але інвеставаць у тое, каб больш шчыльна супрацоўнічаць з моладзевымі арганізацыямі, з моладзю агулам, атрымоўваць і даваць і рэагаваць на зваротную сувязь, больш будаваць сувязяў з тымі, хто знаходзіцца ў Беларусі таксама. Другое, гэта мы мусім інвеставаць у моладзь не ад выпадку да выпадку, а менавіта сістэмна ў маладых людзей, у арганізацыі, у сеткі і супольнасці. Трэцяе, гэта павялічваць ахоп, колькасць і якасць камунікацыі і рабіць гэта стратэгічна і каардынуючыся з усімі іншымі, з моладзевымі арганізацыямі, з медыямі таксама. І чацвёртае, гэта прапаноўваць альтэрнатыву ў кар'еры, у адукацыі, шукаць і адкрываць новыя шляхі для моладзі, для таго, каб даць ім магчымасць зразумець, што ўсё яшчэ ёсць нейкі іншы варыянт для іх. І апошні слайд, калі ласка. Мы разумеем, што у нашай барацьбе моладзь гэта не проста адна з груп. Яна ўжо сапраўдныя рэфарматары. І без яе ўдзелу не будзе нічога трывалага, без яе даверу ніякая палітыка не стане справядлівай. Без яе ведаў, галасоў і рашэнняў дэмакратыя не адновіцца. Усё, што мы сёння паказалі, гэта наш доказ таго, што калі слухаеш, калі працуеш у партнёрстве, то змены магчымыя. І мы плануем працаваць разам далей, разам з моладзю, разам з арганізацыямі, разам з вамі дзеля дэмакратычнай Беларусі. Дзякуй усім шчыра. Жыве Беларусь. Дзякуй вялікі, Маргарыта, за гэты выступ, за гэтую справаздачу. Сапраўды, у жніўні 24 года вы былі прызначаны на гэтую пасаду. Я упэўнены, што і чальцы каардынацыйнай рады, якія выслухалі гэтую справаздачу і азнаёміліся з ёй, чальцы аб'яднанага пераходнага кабінета. Мы разумеем, што гэта сапраўды вельмі важная пасада, якая адказвае не толькі на практычныя і тактычныя пытанні, а фактычна стратэгічныя пытанні, звязаныя з будучыняй, за змаганнем за будучыню, за умы і сэрцы маладых беларусаў, беларусак. Таму вялікі дзякуй за гэтую справаздачу. І зараз пераходзім да сесіі пытанняў. Як ужо ўчара была праведзена у нас жереб'ёўка, першая фракцыя, якая можа задаць свае пытанні, гэта фракцыя «Блок Воля». Калі ласка, бачу, прысутнічае прадстаўнік гэтай фракцыі онлайн, спадар Клачко. Ці будуць ад вас пытанні? Ці каментары? Мы вас не чуем. Ой, зараз чуем, дзякуй. Зараз чуем. Готовы. Сярод беларускіх добраахвотнікаў і добраахвотніц даволі вялікая колькасць маладых людзей. Моладзь гэта таксама прадстаўнікі сямей загінуўшых, дзейных і былых добраахвотнікаў. Як прадстаўніца АПК па справах моладзі бачыць абарону правоў гэтай часткі беларускай моладзі? Тут насамрэч дзякуй шчыра за пытанне. Так, разумею, што так, сярод беларускіх добраахвотнікаў натуральна будзе ёсць шмат маладых людзей. І ў гэтай супрацы мы даволі шчыльна перасекаемся з двумя іншымі прадстаўніцтвамі, гэта прадстаўніцтва па сацыяльнай палітыкі і прадстаўніцтва па абароне, па нацбяспекі. Таму ў гэтым накірунку мы будзем супрацоўнічаць з імі. Я шчыра яшчэ не супрацоўнічала і не працавала так шчыльна па гэтым накірунку, але запланавана, можа, на будучыню. Мы яшчэ гэта не абмяркоўвалі з другімі прадстаўніцтвамі, але буду рада падзяліцца фідбэкамі, апдэйтамі пасля унутраных абмеркаванняў з іншымі прадстаўніцтвамі. Дзякуй. Ці гатовая моладзь змагацца за аднаўленне незалежнасці Беларусі і якім чынам? Мне падаецца, гэта ўжо даволі натуральна відна і бачна тое, што моладзь ужо змагаецца у іншых, у розных фарматах за будучыню, за незалежнасць Беларусі.
Тут можна незалежнасць, канешне, разумець па-рознаму, але ў маім меркаванні гэта менавіта тое, што мы разам з моладзевымі арганізацыямі, розныя актывісты спрабуюць пабудаваць у сваіх кірунках нейкія сістэмы для падтрымкі беларусаў і працаваць на тое, каб у Беларусі была дэмакратычная будучыня. Зараз гэта адбываецца і ў Беларусі, і за межамі. У Беларусі мы ведаем пра тое, што вядзецца актыўнасць тымі, хто яшчэ застаўся там, тыя арганізацыі, якія ўсё яшчэ могуць працаваць на тэрыторыі краіны, і разам з гэтым тыя, хто працуе зараз у замежжы, яны выкарыстоўваюць усе шляхі, якія магчымыя, але вось можа вы паказалі, што вы маеце в виду пад незалежнасцю Беларусі, тому што я так предполагаю, што у вас ёсць нейкае іншае разуменне. Ну, я думаю, што спадар Клачко не ведаю, ці хоча адкаментаваць, ці не? Не? Окей, да, я думаю, што так. Ну, я думаю, што пытанне, как бы, адказ на пытанне мы пачулі, і тады пераходзім да наступнай фракцыі. Гэта фракцыя «Хопіць баяцца». Дякую вялікі, Марго, за такую выдатную прэзентацыю. Я так разумею, што з моладзю у эміграцыі вы работаеце вельмі цудоўна, і я вельмі станоўча ацэньваю вашу працу. А што вы можаце сказаць пра моладзь унутры Беларусі? Ці ёсць нейкія магчымасці працаваць з моладзю ўнутры Беларусі? І другое пытанне, з улікам таго, што моладзь, уже ваше пакаленне, яно ўжо нарадзілася пры рэжыму Лукашэнка, яны не бачылі іншага і знаходзяцца поўнасцю ў інфаполі дзяржаўнай прапаганды. Як вы працуеце, як вы вядзеце працу па супрацьстаянні гэтым наратывам? Дзякую. Дзякуй. Так, мы даволі шчыльна і больш працуем з моладзю ў выгнанні, на жаль, таксама з-за тэхнічных абмежаванняў, але тое, што мы можам рабіць зараз, гэта мець сувязь з тымі, хто знаходзіцца ў Беларусі, і дапамагаць тым, хто шукае нейкія магчымасці. Я спрабую таксама быць больш рэалістычнай, таму што разумею, што наш уплыў на моладзь у Беларусі даволі абмежаваны. Тое, што мы робім у прадстаўніцтве, гэта кансультацыі для моладзі. У нас даволі вялікая колькасць, я зараз не назову канкрэтны адсотак, але каля 50% тых, хто звяртаецца да нас па кансультацыі, гэта тыя, хто знаходзіцца ў Беларусі, па пытаннях таго, як атрымаць адукацыю, па пытаннях не толькі за мяжой, але і ў Беларусі, па пытаннях пошуку працы, па пытаннях легалізацыі за мяжой, па пытаннях таго, як можна знайсці для сябе нейкую іншую будучыню, таму што даволі шмат беларусаў зараз маладых у Беларусі разумеюць як бы абставіны, у якіх яны існуюць, і некаторыя з іх бачаць свае перспектывы толькі ў развязе ці ў нейкіх іншых краінах, таму што становішча зараз Беларусі не ўсіх уражвае. Таксама супрацоўнічаюць з беларускімі арганізацыямі ў Беларусі. Мы не маем магчымасці напрамую, напрыклад, іх фінансаваць, але спрабуем шукаць нейкія магчымасці падтрымкі, звязваць іх з імі, з партнёрамі, якія знаходзяцца з мяжой. Тут таксама ёсць заўсёды гэтая звязка з кантакты паміж Беларусю і тымі, хто знаходзіцца з мяжой, таму я проста так, мы спрабуем ўсё рабіць, што можам. А таксама ў інфармацыйным поле у нас даволі шмат аўдыторыі, гэта менавіта маладыя людзі з Беларусі, 67% у сацыяльных сетках. І таксама наша платформа паглядаецца даволі актыўна з менавіта Беларусі. Таму гэта такія першыя крокі. Я буду рада таксама падыскутаваць і запрасіць усіх удзельнікаў Координацыйнай рады, усіх часоў Координацыйнай рады і арганізацыі, калі у вас ёсць нейкія іншыя прапановы па таму, як можна палепшыць гэтую супрацу з тымі, хто знаходзіцца ў Беларусі зараз, як можна ім дапамагчы, то буду вельмі рада пачуць. Дзякуй вялікі. І наступная фракцыя, якая можа задаць пытанне, гэта фракцыя «Еўрапейскі выбар». Дзякуй вялікі, Марго. У мяне пытанне, вы згадалі, што трэба ўключаць пытанні моладзі ў палітыкі, магчыма, у законы, якія распрацоўваюцца, у тым ліку дэмакратычнымі сіламі зараз для новай Беларусі і рэформы. Як праходзіць гэта праца, ці ёсць ужо нейкія вынікі ў гэтым накірунку? Я мела на ўвазе тут не толькі дакументы, якія распрацоўваюцца дэмакратычнымі сіламі, але таксама палітыкі развязу, таму што ёсць такая стыгма наконт таго, што
Для моладзі патрэбны толькі вось асобныя законы па моладзі менавіта, яны выдзяляюць у асобную групу, але насамрэч моладзь гэта даволі разнастайная група, якая павінна ўключацца як перспектыва ў розныя накірункі працы. Таксама вось, напрыклад, міграцыйныя законы, нейкія магчымасці для працы, магчымасці для атрымання жылля, для падтрымкі, гэта ўсё павінна ўключаць у сябе такі пласт супрацы з моладзю і ўключэння іх перспектывы. Але вось менавіта ў дэмакратычных сілах мы зараз распрацавалі канцэпцыю закона па моладзі менавіта. Ён яшчэ ў распрацоўцы, але вось першую версію можна пабачыць на сайце Святланы Ціханаўскай, як і ўсе іншыя канцэпцыі таксама. Мы бачым гэта як адзін з накірункаў, такую працу на пабудову гэтай альтэрнатывы, як альтэрнатыўную магчымасць закона, але не лічым зараз гэта прыярытэтным накірункам дзейнасці. Дзякуй. І другое пытанне. І учора таксама на слуханнях шмат абмяркоўвалася пытанне супрацьстаяння рускаму міру. Вось якія, на ваш погляд, павінны быць крокі дэмакратычных сіл і ў міжнароднай палітыцы, і міжнародных партнёраў, і ці робяцца яны з боку АПК, у тым ліку, менавіта, каб супрацьстаяць рускаму свету ў моладзевай палітыцы? Так, першы менавіта такі крок, які мы робім, гэта адкрыццё магчымасцяў, таму што мы ўсе разумеем, што калі моладзь жыве ў Беларусі у замкнёнай прасторы, яны могуць бачыць для сябе толькі альтэрнатывы, напрыклад, Расіі, якая вельмі шчыльна прасоўваецца на тэрыторыі Беларусі зараз праз гэтыя цэнтры, праз інфармацыйную палітыку таксама, і праз магчымасці, якія яны прапаноўваюць. Мы ведаем пра тое, што яны ствараюць новае месца в універсітэты для таго, каб моладзь мела магчымасць бескаштоўна атрымоўваць адукацыю ў Расіі. Па-другое, гэта вось інфармацыйная менавіта палітыка і ўцягванне моладзі ў нейкія канферэнцыі, таксама ствараюцца вось гэтыя трэнінгі для моладзі ў Расіі, на якія запрашаюцца вельмі актыўна моладзь Беларусі, прапаноўваецца потым нейкая больш шчыльная супраца. З майго пункту меркавання гэта пра тое, каб прывязаць моладзь Беларусі ў Расіі, каб яны там засталіся як такі рэсурсавы патэнцыял. Таму мы, як дэмакратычныя сілы, павінны гарантаваць тое, каб у моладзі гэтыя магчымасці для іншай альтэрнатывы, чым Расія, з'яўляліся і заставаліся магчымымі адкрытымі. Гэта першы такі накірунак працы, гэта прасоўванне таго, каб у моладзі была магчымасць выязджаць з Беларусі, была магчымасць атрымоўваць дасяг да кантэнту, які прапаноўваецца нашымі незалежнымі медыа, нашымі арганізацыямі. Тут я лічу, мы павінны больш акцэнту рабіць на тое, каб у медыйныя стратэгіі таксама ўключаць моладзь як асобную групу, на якую патрэбна больш рабіць таргетынгу, больш таргетавацца на тыя пасылы, месседжы, якія актуальны для моладзі зараз. Мы спрабуем гэта рабіць таксама ў сваёй працы, але тут павінна больш каардынацыя паміж намі ўсімі. Яшчэ аднім з накірункам будзе якраз такі тое, што мы прадстаўляем, што мы паказваем альтэрнатыву таго, як моладзь можа быць уцягнута, таму што мы ведаем, што ў Беларусі зараз для ўсіх няма магчымасці, канешне, удзельнічаць, але для моладзі гэта менавіта такая асабістая стыгма наконт таго, што яны ўцягваюцца як такая прыгожая карцінка, дзеля якой яны запрашаюць на нейкія мерапрыемствы, але ніякага ўплыву ні на якія палітыкі яны не маюць, яны не атрымоўваюць ніякага фідбэку, і мы павінны даваць такі прыклад таго, як патрэбна супрацоўнічаць з моладзю, і гэта менавіта праз тое, што мы, па-першае, запрошваем меркаванне маладых людзей, па-другое, уцягваем дыскусію, у рэалізацыю, потым вяртаемся да іх з нейкім фоллоуапам, фідбэкам пасля таго, менавіта якая праца была выканана па іх патрабаваннях, па іх запросах, і потым падтрымліваць гэту камунікацыю даволі шчыльна і пастаянна. Гэта таксама патрабуе інвестыцыі, але гэта, на мой погляд, даволі стратэгічная інвестыцыя, якую патрэбны мы ўсе прыняць на сябе як такі абавязак. Дзякуй вялікі за адказ. І наступная фракцыя – гэта фракцыя беларусы. У меня сначала будет личный комментарий. Я абсолютно согласна с вами концептуально, что молодежь субъектна. И если молодежь субъектна, то как минимум, то значит она не нуждается в управлении. Она управляет сама собой. Ну, по крайней мере, из истории Беларуси, еще той Беларуси, когда я там работала в Министерстве образования, был совершенно обратный процесс, когда молодежные организации лоббировали исключение, аннулирование деятельности департаментов по молодежи, а не создание этих департаментов. Поэтому у меня такой вопрос.
У нас есть такой департамент в офисе Светланы Тихановской, и не в офисе, я так понимаю, в объединенном переходном кабинете. Тогда, пожалуйста, скажите, какой именно мандат, да, вот какие функции включены в ваш мандат и были озвучены непосредственно руководителем, главой кабинета? Дякую щиро. Дам такі, може, яшчэ першы каментар про тое, што так, вось ёсць розныя падыходы да таго, як можна прадстаўляць моладзь, і ў розных краінах вось ёсць розныя гэтыя сістэмы, напрыклад, у Даніі таксама няма міністэрства па моладзі, ў розных краінах яны інтэгруюцца, але ведаю, што даволі шмат якім адсотку з краінаў развязу Рады Еўропы гэтыя прадстаўніцтвы і офісы па моладзі яны ёсць, як такая можа, у некаторых выпадках такая часовая мера, потому каб стварыць прасторы для таго, каб моладзь была ўцягнута, таму што ў шмат якіх грамадствах, на жаль, моладзь стыгматызуецца ўсё яшчэ, і каб гэтую стыгму перадолець, нам патрэбныя часовыя нейкія меры. Які мой мандат? Па-першае, гэта прасоўванне моладзі перспектывы, то бок забяспечыць тое, каб меркаванні моладзі былі прадстаўлены па розных пытаннях. Это абарона правоў моладзі, гэта забяспечанне доступу да магчымасцяў, і гэта прасоўванне на інфармацыйным узроўні, інвеставанне ў тое, каб у моладзі былі веды пра тое, што адбываецца, яны мелі дасяг да сапраўднай інфармацыі. Мы продолжим в этом плане разговор. В чем именно должен на данный момент именно среди демократических сил ваш мандат состоять, да, вот четкость функции. Вот, поэтому будет второй вопрос, он тоже стандартный, как и всем другим представителям. Мне поручила моя фракция. Считаете ли вы, что руководитель кабинета должен проходить через слушание Координационного совета наравне с остальными представителями, в том числе и по вопросам молодежной политики? Дякую. Я б, можа, яшчэ з вами падасказавала пра функцыі, насамрэч, таму што у маім разуменні стратэгія гэта менавіта бачанне таго, што мы патрэбна рабіць. Вось функцыя гэта будзе пра адвакацыю, пра лабіяванне праблемаў моладзі, пра тое, каб пашыраць менавіта мне падаецца тая сітуацыя, якая выконваецца ўсімі іншымі прадстаўнікамі проста па асобнай тэматыцы. Маё меркаванне па слуханнях для кіраўніцы яны могуць, вось, мне падаецца тая форма, якая была абрана зараз, гэта такі вось наш першы крок для таго, каб мы ўсе былі падсправаздачныя. Мне падаецца, гэта вялікая добрая практыка для таго, каб усе прадстаўнікі, прадстаўніцы, кіраўніцы таксама былі падсправаздачныя, таму што гэта наш такі будзе унёсак у тое, каб даваць давер беларускага грамадства да дэмакратычных сілаў і паказваць, што мы транспарэнтны ў сваёй дзейнасці і не баімся адказаць за свае ўчынкі. Дзякуй вялікі. І наступнае пытанне ад фракцыі «Наша справа». Я бачу, што онлайн ніхто не далучыўся ад іх, офлайн таксама няма. Тады пераходзім да наступнай фракцыі. Гэта каманда «Латушкі і рух за свабоду». Мяне упаўнаважылі задаваць пытанне да мяне фракцыі. І вось першае пытанне, якое я хацеў бы агучыць, гэта ёсць ли планы па павелічэнню і пашырэнню існуючых універсітэцкіх праграмаў для маладых беларусаў у странах Еўрапейскага звяза і іншых дэмакратычных дзяржаў? Універсітэцкіх праграмах гэта менавіта асобныя праграмы, створаныя для беларусаў, ці магчымасці там стыпендыі, напрыклад? Я думаю, што мелася на ўвазе і тое, і тое. Окей. У нас шчыра не было прыярытэта пашыраць магчымасці для менавіта дадатковых праграм, створаных для беларусаў. Я лічу, што добрая праца робяць, напрыклад, прадстаўніцтвам па транзіцыі ўлады, што ёсць праграмы, якія дасяжны зараз для менавіта беларусаў, але таксама, на маё меркаванне, адзіны з такіх бонусаў, які моладзь атрымоўвае, калі паступае ў еўрапейскія ВНУ, гэта магчымасць вось гэтага культурніцкага абмену і адукацыйнага абмену з рознымі нацыянальнасцямі ў розных грамадствах. Таму для мяне гэта такая каштоўнасць, каб у беларусаў
Можа, і былі нейкія створаныя асобныя праграмы для беларусаў, але таксама была магчымасць паступаць у універсітэты на агульныя праграмы па стыпендыях, якія вось зараз для мяне такі прыярытэт, гэта выкатаваць той, каб у беларусаў з'явілася большая колькасць стыпендый на бакалаўрыят, на магістратуру і на іншыя ўзроўні адукацыі. На прафесійную падрыхтоўку таксама мы працуем даволі шчыльна за камісіяй на гэты конт, і нам паабяцалі, што гэтая колькасць стыпендый палепшыцца, павысіцца. Дзякую, гэта добрая навіна, спадзяюся. І наступнае пытанне: ёсць ли планы па пашырэнню аўдыторыі ініцыятывы «Гэта моладзь» з мэтай более шырокай падтрымкі беларускай моладзі як внутры краіны, так і за межамі? І если так, если плануецца, то якія канкрэтныя крокі плануюцца для гэтага? Пашырэнне мэтавай аўдыторыі, так? Так. То бок пашырыць мэтавую аўдыторыю з моладзі да ўсяго грамадства? Не, маецца на ўвазе вось ахопы. Мы бачылі, якія ахопы Так, гэта ёсць. окей, Праграмы, окей. якія можа наступныя крокі, як пашырыць гэтую аўдыторыю, бо зразумела, што мэтавая аўдыторыя гэта моладзь, але ахопы яе трэба пашыраць. Вось якія можа крокі запланаваны? Мы шчыра не выкарыстоўвалі даволі такіх шырокіх метадаў прамоўцыі гэтай платформы. Мы не інвеставалі ў рэкламу, мы не рабілі таргетынг, таму вось гэтыя традыцыйныя метады, так, маркетынгу, яны не выкарыстоўваліся. Гэта ўсё арганічныя прагляды, якія мы змаглі дасягнуць праз проста тое, што менавіта быў нейкі запыт на гэта, але вось, можа, у наступным годзе будзем таксама інвеставаць у тое, каб гэтую платформу больш шчыльна прамоўці, таксама выходзіць у медыа, распавядаць пра яе больш, чым мы гэта робім зараз. Ну і таксама ствараць кантэнт, гэта будзе такое адной з накірункаў працы. Добра, дзякую. Я думаю, спадзяюся, і Каардынацыйная рада магла бы далучыцца да гэтага працэсу больш актыўна, бо у нас ёсць розныя каналы прасоўвання, таму я спадзяюся, гэта вельмі перспектыўная платформа насамрэч. Дзякуй. І наступнае пытанне ад фракцыі «Моладзевы наступ». Прывітанне, дзякуй вялікі за справаздачу, было вельмі падрабязна, класна. Я думаю, што са мной пагадзяцца «Моладзевы наступ», што справаздача комплексная і выдатная. У меня два пытання. Першае, яно такое агульнае. Як вы акрэсліваеце канкрэтныя мэты на наступны год для прадстаўніцтва па моладзевай палітыцы? Пашырэнне магчымасцяў — гэта першае. Мы разумеем, што зараз мы знаходзімся ў такой сітуацыі, што для беларусаў агулам, але для моладзі асабіста зараз не вельмі вялікая колькасць магчымасцяў, асабліва ўлічваючы тое, што Расія будзе і зараз актыўна інвестуе тое, каб гэтыя магчымасці пашыраць для беларусаў. Таму мне падаецца, гэта наш агульны абавязак прадаставіць гэту альтэрнатыву для моладзі Беларусі. Гэта супраца з рознымі міжнароднымі актарамі для таго, каб гэтыя магчымасці пашыраць. Па-другое, гэта рэсурснае забяспечанне прадстаўніцтва, таму што зараз мы працуем, калі я гавару «мы», гэта я, то бок у прадстаўніцтва няма ні намеснікаў, ні супрацоўнікаў, і гэта такі даволі вялікі выклік для нас зараз, таму мне падаецца, гэта будзе адным з не галоўным прыярытэтам, але такім фонам, без якога не будзе магчымасць пашыраць сваю працу. Трэцяе, гэта выхад на новыя аўдыторыі, прывабленне большай колькасці моладзі да ідэі дэмакратыі, прасоўвання ідэі таго, каб Беларусь была незалежнай і самастойнай краінай, таму гэта будзе адным з такіх прыярытэтаў працы. Дзякуй вялікі. Другое пытанне. Ці адчуваеце сабе на роўных з іншымі чальцамі прадстаўніцтва у дасягу да магчымасці, у колькасці працы? Я тут удакладню, ці няма дыскрымінацыі і карыстання вамі як самай маладой прадстаўніцы кабінета аб'яднанага пераходнага кабінета? Цікавае пытанне, нарэшце. Мне падаецца, што нет. Можа, калісьці і бываюць там нейкія каментары, якія ўсё ж такі вось гэтая стыгма, яна ўсіх насамрэч ёсць. Я не буду яе атрыцаць, але у мяне такі ж ўзровень там прыняцця рашэнняў, у мяне ж такое ж права да ўдзелу ў дыскусіях, у мяне ж такія ж магчымасці для ўдзелу ў нейкіх міжнародных мерапрыемствах, і на гэты конт мы знаходзімся на роўным узроўні з усімі іншымі прадстаўнікамі і прадстаўніцамі. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Наступная фракцыя, якая можа задаць пытанне, гэта незалежныя беларусы. Ці ёсць у вас пытанне? Калі няма, то
пераходзім не адпавёў. Калі няма, то пераходзім да наступных. Пазафракцыйны дэлегат таксама мае права задаць пытанне. Адмовіўся, дзякуй. І тады, магчыма, яшчэ кола есть, ці ёсць жаданне задаць яшчэ нейкія пытанні ад іншых фракцыяў. Калі пытанняў няма, то тады такое кароткае заключнае слово, можна і не кароткае, дарэчы. Мне падаецца, што, па-першае, гэта быў такі даволі вялікі выклік, каб стварыць і прадстаўніцтва ў офісе, пазіцыю пасаду дарацыі па моладзі ў офісе Славы Ціханаўскай і ў аб'яднаным пераходным кабінеце. У нас усё яшчэ ёсць даволі шмат перашкод для роўнага ўдзелу моладзі ў працэсе прыняцця рашэнняў. Можа, для мяне іх у аб'яднаным пераходным кабінеце не існуе, але я б выкарыстала гэтую магчымасць для таго, каб зрабіць такі запыт да ўсіх арганізацый, прызнаць моладзь як адзін з прыярытэтаў сваёй дзейнасці і паспрабаваць хаця б уцягнуць на большым узроўні моладзевай ініцыятывы, арганізацыі моладзевых актывістаў у сваю працу, для таго, каб пашырыць гэтае прадстаўніцтва і зрабіць яго менавіта сапраўдным удзелам моладзі працэсу прыняцця рашэнняў, а не такімістычным падыходам, які, на жаль, на сённяшні момант існуе ў некаторых структурах. Дзякуй. Дзякуй вялікі, Маргарыта, за сістэмную справаздачу, за сапраўды вельмі важныя акцэнты пра стратэгічнае значэнне гэтага прадстаўніцтва. І я спадзяюся таксама, што, магчыма, ў рэкамендацыях камісіі будзе прапісана, каб ўсё ж такі далучыць да працы больш вашага прадстаўніцтва людзей, каб у вас з'явіліся намеснікі і намесніцы, бо сапраўды вельмі шырокі накірунак працы, які патрабуе рэсурсаў, і вы на сваіх плячах, як кажуць, цягнеце яго. Але я спадзяюся, што сапраўды будзе больш магчымасцяў да прамоцыі, да адвакацыі. Таму вялікі дзякуй за ваш выступ, за вашу справаздачу, за адказы на пытанні. Дзякуй шчыра. Я прапаноўваю сёння ісці ўсё ж такі па праграме, але пры гэтым, паколькі мы справіліся даволі хутка, я зараз аб'яўляю перапынак і проста заклікаю вас пайсці ў музей вольнай Беларусі. Бачу тых людзей, які ўчора не ўдзельнічалі, і паглядзець выставу Алеся Пушкіна, якая адкрылася 2 дні таму, і таксама на кава-паўзу. І потым перапынак па праграме. Будзем закладаць па праграме. Так. Закладаць па праграме, і тады аб'яўляю перапынак да 12-й і вернемся ўжо да слуханняў наступнай прадстаўніцы па сацыяльнай палітыцы Ольгі Зазулінскай. Так.
Все, можем пачынаць трансляцыю. Все, запускаем. Добра, пасля перапынку пераходзім да наступнага пытання парадку дня нашых слуханняў. Гэта слуханні прадстаўніцы па сацыяльнай палітыцы Вольгі Зазулінскай. Вольга, калі ласка. Всіх вітаю, шановні делегати Координаційної ради, всі, хто сьогодні тут присутнічає. Соціальна політика довгий час заставалася поза фокусом демократичного руху. Її ніколи відкрито не адмаўлялі, але не лічылі палітычным прыярытэтам. Асабліва гэта стала бачна пасля падзей 2020 года. Дапамога стала срочнай, рэактыўнай, адраснай, але не сістэмнай. І тут мы павінны задаць сабе асноўныя пытанні. Як мы павінны былі падтрымліваць людзей у доўгатэрміновай перспектыве, як мы павінны былі абараняць правы людзей, хто пакутаваў не толькі ад палітыкі, але і ад уразлівасці, і як мы павінны былі будаваць праекцыю дзяржавы, у якой годнасць гэта не лозунг, а норма штодзённага жыцця. У кастрычніку 2024 года мы перезапусцілі працу прадстаўніцтва па сацыяльнай палітыцы, мы не пераймалі чужыя падыходы, мы пачалі з асноў. Мы сфарміравалі місію, усталявалі этычны кодекс, размеркавалі напрамкі працы, сфарміравалі каманду, заснаваную на даверы, кампетэнцыі і празрыстасці. Увесь вклад кожнага чальца адкрыты і падсправаздачны. Сёння ў прадстаўніцтве працуе каманда, якая вядзе наступныя напрамкі. Гендерная роўнасць і ўразлівыя групы, адказная першая намесніца Юлія Міцкевіч. Палізняволеныя і былыя ваяры – гэта асабіста мой накірунак, за які я адказваю. Ахова здароўя і псіхалагічная падтрымка – адказны Станіслаў Салавей. Міжнароднае супрацоўнічества і партнерства – адказная Ірына Маклейн. Кожны з намеснікаў выступіць самастойна і пераставіць працу ў сваім накірунку. Што датычыцца Ірыны Маклейн, на жаль, яна не змагла прысутнічаць сёння тут, таму то, што датычыцца яе працы, буду распавядаць я. Прадстаўніцтва па сацыяльнай палітыцы аб'яднанага пераходнага кабінета было створана як адказ на працяглую адсутнасць сацыяльнай павесткі ў беларускім дэмакратычным руху. Мы працуем не дзеля разавых ініцыятыў або часовага ўмяшання, а дзеля фарміравання новай мадэлі сацыяльнай падтрымкі, якая стане асновай у будучай дэмакратычнай Беларусі. У цэнтры гэтай мадэлі павага і годнасць да чалавека, справядлівасць, этыка, прафесіяналізм. Мы заходзім з таго, што сацыяльная палітыка – гэта не дапаможны механізм, а стратэгічны інструмент грамадскіх пераўтварэнняў, які дазваляе аднавіць давер да інстытутаў, забяспечыць роўнасць, доступ да падтрымкі і сфарміраваць сучасную структуру сацыяльнай дзяржавы. У нашай дзейнасці мы абапіраемся на міжнародныя стандарты, крытычны аналіз беларускай рэчаіснасці і патрэбы саміх беларусаў, якія засталіся ў краіне, і тых, якія былі вымушаны з'ехаць, і ствараем механізмы, якія будуць дзейнічаць сістэмна, а не разава. Прадстаўніцтва дзейнічае як інстытут з міжнароднай суб'ектнасцю. Фарміруе стратэгічнае бачанне сацыяльнай палітыкі будучыні, у тым ліку праз аналітыку, адвакацыю і кансультаванне, падтрымлівае партнёрства з арганізацыямі і экспертамі ў сферах сацыяльнай дапамогі, аховы здароўя, правоў чалавека і гендернай роўнасці, забяспечвае празрыстасць, пасправаздачнасць і размеркаванне адказнасці ва ўсіх сваіх ініцыятывах, прадстаўляе інтарэсы беларускага грамадства на міжнародных форумах, канферэнцыях і ў прыняцці рашэнняў. Рэалізуе праекты, якія прыносяць практычныя вынікі, у тым ліку ў супрацоўнічестве з дыаспарай, прафесійнай супольнасцю і міжнароднымі донарамі. Мы перакананыя, што сацыяльная палітыка – гэта аснова дэмакратыі. Яе адсутнасць прыводзіць да крызісу давера, няроўнасці і нестабільнасці. Таму наша праца – гэта не дапамога, а палітыка адказнасці і бачання, скіраваная на будучыню, але прымяняльная ўжо сёння. Структура прадстаўніцтва па сацыяльнай палітыкі выбудавана на гарызантальных прынцыпах падзелу адказнасці і даверу. Усе кірункі працы замацаваныя за асобнымі прадстаўнікамі, членамі каманды, з улікам іх
кампетэнцый і досведу. Прадстаўніцтва выконвае стратэгічнае кіраўніцтва, але не канцэнтруе паўнамоцтвы, а наадварот фарміруе прастору для самастойнай і прафесійнай працы ў кожным з накірунках. Такі падыход забяспечвае інстытуцыйную устойлівасць, празрыстасць, глыбіню распрацоўкі палітык у межах кожнага напрамку і магчымасць узаемадзеяння з міжнароднымі партнёрамі. Пры прадстаўніцтве дзейнічаюць экспертныя групы, якія працуюць над фармаваннем прапаноў і рашэнняў з розных сферах сацыяльнай палітыкі. Асноўныя кірункі ўключаюць сацыяльную палітыку і рэформу, ахову здароўя і псіхалагічную падтрымку, правы чалавека і доступ да правасуддзя, гендерную роўнасць і супрадзеянне гендернаму гвалту, міграцыйную палітыку і інтэграцыю, роўнасць і недыскрымінацыю, ветэранскую і рэінтэграцыйную палітыку, у тым ліку з былымі добраахвотнікамі і іх сем'ямі. А таксама мы займаемся іншымі сацыяльнымі пытаннямі, і экспертныя групы працуюць у цесным супрацоўнічестве з грамадскай супольнасцю, профільнымі арганізацыямі, міжнароднымі партнерамі. Ацэнка Координацыйнай рады другого склікання ў 2023 годзе стала не толькі аналізам мінулай дзейнасці, але і кропкай адліку для якаснай трансфармацыі дзейнасці самого прадстаўніцтва. Слуханні і выніковы даклад Координацыйнай рады выявілі шэраг сістэмных праблем у прадстаўніцтве цягам 2022 і 2024 годах. Гэта была адсутнасць цэласнай стратэгіі, неакрэсленыя мэты і цэлявыя групы, фокус амаль выключна на тэме палітвязняў і ігнараванне такіх напрамкаў, як людзі з інваліднасцю, стан псіхічнага здароўя, рэабілітацыя, гендерная роўнасць, занятасць і падтрымка сем'і. Мы свядома зараз уключаем гэты аналіз у структуру нашага даклада. Лічым важным паказаць прынцыповую розніцу паміж папярэднім фрагментальным падыходам і цяперашняй сістэмнай працы. Дзякуй. Рэкамендацыі Координацыйнай рады былі ўспрыняты не як крытыка асоб, а як магчымасць зрабіць працу сацыяльнай палітыкі больш сапраўдным інструментам дэмакратычнага пераходу. На падставе гэтых рэкамендацый мы сфармавалі функцыянальную каманду з гарызантальнай структурай і дакладным падзелам адказнасці. Кожны кірунак мае свайго коаардынатарку-коаардынатара і каманду, якая забяспечвае працу кожнага накірунку. Мы распрацавалі і укараняем этычны кодекс, унутраныя працэдуры, рэгламенты, механізмы калектыўнага прыняцця рашэнняў і падсправаздачнасці. Мы паставілі мэтай фармавання міжнароднай суб'ектнасці прадстаўніцтва, узаемадзейнасці з экспертнай супольнасцю, фармавання палітык, заснаваных на дадзеных патрэбах беларусаў і міжнародных стандартаў. Што датычыцца майго накірунка працы. Пачнем з таго, што было зроблена. Усе накірункі, звязаныя з падтрымкай уразлівых груп, дабравольцаў і палітвязняў, развіваюцца прадстаўніцтвам не ў ізаляцыі і не з мэтай дублявання дзейнасці іншых ініцыятыў, а з пазіцыі каардынацыі, адвакацыі і развіцця новых інструментаў падтрымкі. Створаныя рабочыя групы, якія забяспечваюць не аперацыйнае кіраванне, а экспертную падтрымку, узаемадзеянне і прадстаўленне інтарэсаў уразлівых груп паміж дэмакратычнымі сіламі і міжнародным полем. Праводзіцца прасоўванне і патрэба на міжнародных пляцоўках, праводзіцца прасоўванне патрэбаў мэтавых груп на міжнародных пляцоўках, у тым ліку праз удзел у гуманітарных платформах Еўразвяза і Злучаных Штатаў Амерыкі. Былыя добраахвотнікі былі ўключаны ў прыярытэтную групу падтрымкі у рамках гуманітарнага трэку міжнародных партнёраў. Працягваецца праца па прыцягненні фінансавых сродкаў для палітвязняў, у тым ліку праз інструменты міжнароднага гуманітарнага фонду і механізмы супрацоўніцтва з дыяспарамі. Ініцыявана распрацоўка новага інструмента сацыяльнага фонду падтрымкі, які ахопіць не толькі палітвязняў, але і іншыя катэгорыі уразлівых груп, што апынуліся ў цяжкай сітуацыі. Супрацоўніцтва ў закрытых фарматах.
Прадстаўніцтва ўваходзіць у працоўную групу па вызваленні палітвязняў у межах стратэгічнага дыялогу Беларусь-США. Гэта маецца на ўвазе дэмакратычныя сілы. Гэты напрамак быў ініцыяваны папярэднім складам прадстаўніцтва па сацыяльнай палітыцы. І сёння мы працягваем працу ў гэтым накірунку, уносіць новыя практычныя прапановы. Улічваючы канфідэнцыйны характар абмеркаванняў у межах гэтай працоўнай групы, я не магу распавядаць, на жаль, нейкія дэталі, але магу падкрэсліць, што яна з'яўляецца неад'емнай часткай нашага сістэмнага падыходу. Выклікі, з якімі мы стукаемся. Пастаянна змяняецца характар рэпрэсій унутры Беларусі і па-за яе межамі, нягледзячы на тое, што вызваленне шэрагу людзей па заканчэнні тэрміну або памілаванні праваабарончыя арганізацыі фіксуюць новую хвалю пераследаў, што павялічвае нагрузку на існуючыя механізмы падтрымкі і патрабуе дадатковых рэсурсаў, як для дапамогі вызваленым, так і для тых, хто знаходзіцца сёння за кратамі. З'яўляюцца новыя формы рэпрэсій, накіраваныя не толькі на палітвязняў, але і на структуры ініцыятывы, якія забяспечваюць падтрымку гэтай мэтавай групы, у прыватнасці прызнання аб'яднанага пераходнага кабінета тэрарыстычнай арганізацыі і шэрагу праваабарончых арганізацый, якія прызнаны фармаваннямі экстрэмісцкімі. Адсутнасць стабільнага фінансавання ускладняе магчымасці прадстаўніцтва па сацыяльнай палітыцы. Я хочу сказаць, што ад пачатку нашай дзейнасці і да сёння прадстаўніцтва па сацыяльнай палітыкі не атрымала ні аднаго еўра на сваю працу, і ўся каманда працуе як валантэры. Хвілінку. Тое, што касаецца, я не буду распавядаць канкрэтна пра накірункі дзейнасці маіх намеснікаў, я несу ім тут, і я думаю, што мы войдзем у этом тамі, і у іх будзе магчымасць самым адказаць на гэта пытанне. Міжнародны накірунак, за які адказвае Ірына Маклейн, што было зроблена, праведзена інстытуцыялізацыя, гэта этычны кодекс, рэгламент, падзел адказнасці, завершаная асноўная праца над праектам пратаколу двухбаковага ўзаемадзеяння паміж прадстаўніцтвам па сацыяльнай палітыцы і камісіяй па сацыяльнай палітыцы Коордынацыйнай рады. І зараз гэты дакумент знаходзіцца на стадыі фінальнага ўзгаднення. Налажаны сувязі з асацыяцыямі сацработнікаў у многіх краінах і міжнароднай федэрацыі сацработнікаў. І таксама мы прынимаем удзел у дыялогах і на міжнародных платформах па сацыяльнай палітыцы пераходных грамадстваў. Выклікі, з якімі сутыкаецца гэты накірунак. Фрагментарнасць у дэмакратычным сектары, якая зніжае давер з боку міжнародных партнераў, складана ва ўзаемадзейнасці з супольнасцю спецыялістаў у галіне сацыяльнай палітыцы унутры Беларусі. Гэта зразумела, таму што людзі баяцца пераследу, яны не заўсёды ідуць на некую камунікацыю з намі. Абмежавана фінансавая абмежаванасць істотна тармозіць развіццё міжнароднага накірунку, удзел у канферэнцыі, а таксама прадстаўленне беларусаў і інтарэсаў беларусаў у глобальных дыскусіях. І у нас на сёння амаль што не было магчымасці якасна зрабіць ні адно даследаванне па ўразлівым групам, таму што напрост няма на гэта ніякіх грошаў. Таму планы на будучыню. У межах прадстаўніцтва мы вызначылі шэраг ключавых прыярытэтаў, які забяспечваюць працягласць, устойлівасць і развіццё дзейнасці на падтрымцы больш уразлівых груп. Працягваць развіццё і ўмацаванне рабочых груп па напрамках палітвязняў і былых ваяроў. Для павышэння эфектыўнасці каардынацыі агучваць патрэбы гэтых груп, прадстаўлення іх інтарэсаў і у гуманітарна-палітычнай прасторы. Прасоўваць праблематыку палітычных зняволеных і былых добраахвотнікаў на міжнародным узроўні, уключаючы ўдзел у рабочай групы па вызваленню палітвязняў у межах стратэгічнага дыялогу паміж США і Беларусю, улічваючы непублічны характар гэтай працы, усе прапановы і меры захоўваць канфідэнцыяльнасць і стратэгічную асцярожнасць.
актывізаваць пошук фінансавання праз міжнародныя каналы, асабліва праз інструменты гуманітарнага фонда, каб забяспечыць доўгатэрміновую падтрымку не толькі зняволеных, але і тых, хто ўжо вызвалены і мае патрэбу ў рэабілітацыі, псіхалагічнай дапамозе і іншага штату сацыяльнай інтэграцыі. Ініцыяваць стварэнне сацыяльнага фонду падтрымкі, які ахопіць не толькі палітвязня, але і шэрага катэгорый уразлівых груп у выгнанні. Гэты механізм стане важным крокам да сацыяльнай інфраструктуры ў дэмакратычнай супольнасці. Разгледзець магчымасць правядзення новага марафона салідарнасці, натхнёнага прыкладам 2023 года, з мэтай збору сродкаў на псіхалагічную дапамогу і іншую форму падтрымкі для былых добраахвотнікаў і іх сем'яў. Калі можна, тут я скончу і запрашу сваю першую намесніцу Юлю Паявацка. Дзякуй вялікі. Хацеў бы зазначыць, што па рэгламенце засталося 3 хвіліны, але я думаю, што калі трохі больш будзе часу на выступ. Ну так, я думаю, што паўгадзіны канчаткова мы ўкладземся, спадзяюся, агулам за ўвесь час. Добра? Дзякуй, я спадзяюся. Я тады буду вельмі хутка, буду просто казаць, што было зроблена, але без падрабязнасцей тады адкажу на пытанні, калі яны будуць. Так. Дякую, Воля, я перейду на российскую, как было больше худшей. Да, в первую очередь хочу сказать большое спасибо за возможность рассказать про нашу деятельность, потому что, как уже было сказано, впервые в представительстве по соцполитике и вообще в кабинете и в демократических силах появилось отдельное направление по гендерному равенству и уразливым группам. И я работаю в 2 командах. Первая – это та, которая занимается вопросами гендерными и социальными группами. И вторая, конкретно, которая занимается вопросами ЛГБТК+ сообщества и прав этого сообщества. И в целях безопасности эти 2 команды не пересекаются, потому что, думаю, вы все знаете про усиление, к сожалению, репрессий в Беларуси по отношению к представителям-представительницам этой социальной группы. Что было сделано нами за этот период? В первую очередь, я хочу сказать, что еще предыдущей командой был дан запрос на проведение и подготовку написание концепции реформ по гендерной политике комплексной, и эту работу продолжила уже конкретно я и моя команда. Экспертка, которую я не могу тоже называть в целях безопасности, подготовила пакет реформ, такую аналитическую записку, которая впервые, и я хочу это подчеркнуть, впервые в истории вообще независимой Беларуси когда-либо включает в себя корректирующий подход, который признает равенство, утверждает его, равенство между мужчиной и женщиной в данном случае мы имеем в виду, но учитывает также специфику разных социальных опытов представителей этих гендеров. Потому что в Беларуси до сих пор применяется формально патерналистский подход. Корректирующий же подход, в свою очередь, признает женщин как субъектов и направлен на то, чтобы убрать барьеры для них и предоставить все возможности для реализации прав, и включает в себя различные программы, политики, инструменты и механизмы, включая подписание, исследование международным документам и стандартам, которые существуют. Эта работа была впервые представлена на женском политическом форуме, о котором я буду говорить позднее. Сейчас прошла фокусная группа экспертная, и документ на финальной стадии. Вскоре он будет выложен на сайтах кабинета и офиса Светланы Тихановской, и все вы сможете с ним ознакомиться. Предполагается, что будет более широкое обсуждение этого политического документа, но опять-таки будет зависеть от того, найдем ли мы на это финансирование, потому что, как подчеркивала руководительница нашего представительства, к сожалению, с этим у нас существуют определенные сложности. Второй момент – это то, что я уже упоминала,
каналов впервые был проведен женский политический форум, фокусом которого стало это международное мероприятие высокого уровня, в котором принимали участие не только представители белорусского демократического сообщества, но и международные партнеры, представители министерств, фондов и посольств. Этот форум прошел пару месяцев назад в Стокгольме и имел достаточно большой резонанс среди наших международных партнеров. Фокусом этого форума стало усиление голоса женщин и их политического участия и влияния. Это то, что обсуждалось на панелях. И, в частности, помимо документа, о котором я уже упоминала, концепции реформ, там был представлен закон о гендерном равенстве, который разработан группой экспертов и который уже выложен на сайте офиса Светланы Тихановской, и с ним можно ознакомиться. Поэтому я не буду останавливаться на этом подробно. Кроме того, да, как я сказала, это был первый форум, но не последний, потому что мы сейчас как раз работаем с нашими шведскими партнерами на то, чтобы это международное мероприятие, которое, помимо того, что подсвечивает гендерную проблематику и проблематику усиления прав и возможностей для женщин в политике и не только, это еще отличная возможность, как и любое международное мероприятие, поставить фокус на Беларуси, ситуации в Беларуси и всего того, что происходит в нашей стране. Кроме того, было разработано положение о правах ЛГБТК плюс комьюнити экспертной группой, которая учитывала обзор всего законодательства белорусского на предмет того, где и как не учтены права и потребности или где они ущемляются и дискриминируются. Этот документ дорабатывается и также будет представлен на широкую общественность. Кроме того, сейчас мы заканчиваем, финализируем большой тоже документ это концепция реформ о правах людей с инвалидностью, который также будет скоро представлен, сейчас проходят редакторские правки. И в планах у нас также разработка концепции реформ о правах сеньоров или пожилых людей, как нам привычно чаще слышать. Наверное, на этом я остановлюсь. Если я что-то забыла, то я отвечу на вопрос. Спасибо большое. Дякую вялікі. Я думаю, калі будуць пытанні непасрэдна па накірунку, то вам задасць хтось пытанні. Постараюсь максимально быстро, с учетом тайминга. Собрана рабочая группа, занимающаяся проектами аварийных реформ системы здравоохранения. В составе группы 4 человека, работающих на волонтерских основаниях. Основные направления реформ были обсуждены на воркшопе, организованном независимыми профсоюзами по данному направлению. Планируется на следующем таком мероприятии обсудить наработки и в дальнейшем уже презентовать эту работу. Частично завершена одна часть исследования состояния условий работы и, в принципе, ситуации со средним медицинским персоналом в Беларуси. Будет продолжаться дальше эта работа. 17.09.25 будет презентован проект телемедицинский, направленный внутрь Беларуси по помощи людям, которые имеют проблемы с доступом к медицинской помощи внутри Беларуси. Принято участие в работе в направлениях реалий тюремной медицины в Беларуси, в том числе с вопросами политзаключенных. Наверное, из основного все. Есть, в принципе, планы примерно очертил. Проблемы, в принципе, те же, что и в представительстве. Острый дефицит ресурсов, в том числе и человеческих. Все. Дякую вялікі. Добрый день. Я, конечно, так быстро не смогу, наверное. Я занимаюсь как раз-таки легализационными вопросами поддержки граждан Беларуси, находящихся в изгнании. Значит, занимаюсь координационной поддержкой белорусов, вынужденно покинувших страну по политическим и иным причинам. Проблематика, которая у нас есть, это
Белорусы обращаются с самыми разными вопросами из десятков стран, от Польши до США. Вопросы касаются легализации, госдепортации, поиска убежища, визовых вопросов, гуманитарных кризисов. То есть абсолютно всем. И тут мы приняли такое действие, что в странах, где активно действуют правозащитные организации и наши партнеры, наши различные фонды, мы передаем это все правозащитникам и данным фондам. Соответственно, я хотел бы поблагодарить, потому что без этого мы бы ничего не смогли сделать. Это такие партнеры, как Польша, Литве, Чехии и представители народных посольств, которые находятся в огромном количестве стран. В странах без устойчивой белорусской диаспоры и правозащитной инфраструктуры помощь оказываем мы лично. То есть у нас были кейсы Казахстана, Вьетнама, которые позитивные кейсы. Это было после Веремейчика, я прошу заметить сразу по Вьетнаму. Также у нас было 2 созданы рабочие группы, включая рабочую группу по США. Также мы оказываем консультации по миграционному законодательству в рамках различных стран. Есть огромная проблематика. Это заявители наши ожидают вертикальных решений, не понимая, что все легализационные вопросы, начиная от убежища и визус, требуют конкретное обоснование и четкие процедуры. И мы не можем никак повлиять на это. Отсутствие понимания, что легальное нахождение на подачу на визу, например, требует законное основание, а не туристический статус. И есть такие мифы о волшебном звонке, как я уже сказал, лишение по личной просьбе. То есть это очень сильно, на самом деле, вредит эффективности работы. Однако у нас есть определенные результаты. Мы отработали более 100 обращений со всего мира. Положительные кейсы, как я сказал, например, в Японии у нас был очень положительно хороший кейс. Вьетнам, Казахстан. В странах мы также занимаемся перепиской с консульствами и министерствами по определенным вопросам, и также получаем определенные результаты, которые позитивные результаты. Бывают и неудачные кейсы, безусловно. Например, семья, чей кейс лично мной был доведен лично до министра иностранных дел одной из стран, не дождалась ответа, а просто уехала в 3-ю страну, потому что им так было проще, и это... многие еще белорусы запрашивают гуманитарные визу из страны, которая официально нашими партнерами считается безопасной страной. К сожалению, это очень сильно подрывает репутацию и доверие. Мы занимаемся защитой белорусов, оказавшихся вне международных механизмов, потому что часто наши граждане не попадают под стандартное определение беженца. В ряде стран преследование в Беларуси не считается достаточным основанием для предоставления защиты. В результате удалось остановить депортацию 4 человек и добиться многих новых рассмотрений по отказам в убежище. Могу сказать, что писал не сегодня. Сегодня у нас пришло буквально час назад информация, что в Испании тоже благодаря нашим партнерам, включая Народное посольство, также была еще одна депортация остановлена. Но зафиксировано 2 случая, когда люди отказались продолжать процедуры и самостоятельно вернулись в Беларусь. Причем мы контролировали этот момент до пересечения границы. Без задержаний прошло на пересечении границы. Сейчас это опасно с людьми общаться, соответственно, они не выходят на связь, но и мы тоже не выходим, потому что они стирают контакты, для них это супер опасно. И мы занимаемся посредничеством между белорусами и международными организациями, которые занимаются миграционными вопросами, а именно установлена устойчивая связь с управлением комиссара по правам беженца при ООН. Проведены первые встречи между представителями данной организации и белорусскими беженцами. Это было проведено не в Литве и не в Польше. Мы проводим в другие страны, потому что в Литве и в Польше также находится огромная большая поддержка. И продолжается диалог с международными партнерами по обмену информацией и выстраиванию формата постоянного взаимодействия. Отдельное направление моей работы – это Грузия. Это, наверное, одна из самых тяжелых направлений, потому что на территории Грузии проживает более 12 тысяч белорусов. Страна долгое время воспринималась как безопасная, но ее политический вектор изменился. Парламент в основном взял пророссийский курс и приостановил курс на евроинтеграцию. Европейский Союз продолжает рассматривать Грузию как безопасную страну, это проблема. Белорусы живут в Грузии в большинстве своем по туристическому статусу, и они не понимают, что даже для подачи на визу приехать к родственникам важна легализация. И
по нашим, есть как бы позитивно, да, то есть по нашим сведениям ни одному белорусу пока не было предоставлена международная защита в Грузии, но пока не было и депортации. И мы пытаемся сделать все возможное в том, чтобы депортации не было, из Грузии в том числе. Я сфокусировал свое внимание на самой уязвимой группе в Грузии на данный момент. Это лица, которым было отказано в убежище и у которых уже просрочились документы. У нас достигнута договоренность с 3 странами Европейского Союза о готовности рассматривать индивидуальные гуманитарные кейсы при условии полной проверки. Правозащитники в курсе этой информации, поэтому господа, которые проживают в Грузии, прекрасно обращаются к ним. Ведутся переговоры в данный момент еще с 6 странами Европейского Союза. Конкретных результатов перевоза хоть одного человека пока нет, потому что прошел не такой большой срок, однако в данный момент рассматриваются дела непосредственно уже нашими партнерами. Также я могу сказать, что зафиксированы случаи, когда граждане Беларуси, находящиеся в Грузии, были выданы шенгенские визы, шенгенские туристические визы, однако у этих белорусов было легальное обоснование для пребывания в Грузии, что очень важно. Еще раз хочу поблагодарить всех наших партнеров и волонтеров, потому что без них наша работа не была бы такой деятельной. И спасибо. Дякую великий. Ольга, ці коротеньке заключення і будемо переходити до питання. Мы можем переходить до питання. Добре, тоді переходимо непосредственно до сесії питання і адказу, але трохи адкаментую, што сапраўды прадстаўніцтва з вельмі шырокім мандатам, таму вельмі прыемна бачыць, што намеснікі ўключыліся максімальна ў працу і сапраўды вось перафарматаванне на прыкладзе таго, што па тым прапановам, што мінулы склад каардынацыйнай рады прапісаў, мне падаецца, гэта відавочна пазітыўны сігнал, пазітыўная сітуацыя, но але зараз таксама пераходзім непасрэдна да пытанняў. І першае пытанне, блок «Воля». Александр Флачко написал, что он у дорозе и не может полновартостно задать питание, или написал мне, как я его агучил. Тому, Ольга, вы занимаетесь вырашением задач у вельмі важным накірунку, які ахоплівае шырокія разнастайныя катэгорыі беларускага грамадства. В умовах страты дзяржавы і абмежаванасці рэсурсаў гэта складаная і ад гэтага яшчэ больш важная неабходная справа. І пытанне, які самыя цяжкія накірункі у вашай дзейнасці, якія галоўныя перашкоды на шляху іх рэалізацыі? Я зараз буду отказываться российской, да, как было хучи. Наверное, самое тяжелое направление, которое есть, это направление бывших добровольцев и политзаключенных. То, что касается группы бывших добровольцев, это полное отрицание нашими партнерами приоритетности этой группы. То есть мы не можем элементарно, то есть их воспринимают как комбатантов и, к сожалению, не воспринимают как частью гуманитарного направления помощи, как будто эти люди остаются все время за рамками, да, то есть за рамками вот этих возможных механизмов. Сколько мы не пробовали говорить с партнерами, к сожалению, только одна организация на сегодняшний день, которая работает с этой целевой группы, смогла получить финансирование на свою деятельность. Я не уверена, что я могу говорить откуда, но есть, але объема этой помощи хорошо, если хватит на 5 человек. Реально. А нужно понимать, что мы говорим о сотне добровольцев, которые рано или поздно вернутся с войны, и около 100 семей, у которых погибли близкие. И эти семьи также остаются без поддержки с нашей стороны, потому что семьи очень разные. Есть семьи, в которых, например, супруга является гражданкой Украины, и для них есть какие-то преференции, они получают в рамках украинского законодательства, а есть семьи, у которых белорусское гражданство. К сожалению, эти механизмы еще на сегодняшний день не работают. Ну и основная проблема, наверное, то, что касается бывших добровольцев, это отсутствие базового комплекта документов как участника боевых действий на территории Украины. То есть, к сожалению, не у всех есть элементарное удостоверение участника боевых действий, и не у всех есть необходимые стандартные документы, которые будут подтверждать, что ребята выходили на боевые задачи. Соответственно, есть справки в закон украинский на сегодняшний день, который позволяет легализоваться, как раз-таки имея эти документы, но не у всех они есть.
И я сейчас пробую найти средства, чтобы мы смогли привлечь украинских юристов, адвокатов, которые как раз-таки имеют огромный опыт работы в получении данного вида документов. Но, к сожалению, мы опять приходим к первоначальной точке. Это комбатанты. Правозащитники не занимаются этим направлением. И, к сожалению, ресурсы ограничены. Дякую вялікі. І наступная фракція, яка може задати питання, це фракція «Хопить бояться». Я лично считаю ваше направление самым тяжелым, потому что от вас требуют видимых результатов прямо сейчас, и я прекрасно понимаю, что эти результаты очень часто от нас не зависят. Поэтому у меня вопросов нет. Я хочу выразить свою благодарность и готовность сотрудничать. Спасибо большое. Дякую вялікі. Позитивне питання, коментарі, кажуть. Наступне питання від фракції «Європейський вибір». Дякую велике за вашу працу і за презентацію. Да, Владимир, я задам одно питання, тоді друге питання буде онлайн. Добре? Як лічыце патрэбна? У мяне пытанне да волі, ці маглі б вы больш падрабязна распавесці пра сацыяльны фонд, пра які вы сказалі, якія групы ён будзе ахопліваць і як плануецца яго праца і падтрымка беларусаў? Сейчас. Я могу. На самом деле, такой инструмент, как социальный фонд поддержки, это то, что мы инициировали, но то, что сегодня этого инструмента еще нету. И первостепенно для того, чтобы вообще понять, что это за инструмент, как он может работать, какие потребности он может закрывать, для каких уязвимых групп и социально незащищенных слоев белорусов, да, он может работать как вот этот инструмент поддержки. Нам необходимо вообще понять, сколько белорусов находится за пределами страны и провести какие-то исследования для того, чтобы понимать какие-то виды помощи. Это регулярная помощь или экстренная помощь, когда человек оказывается моментально в ситуации, когда ему нужна поддержка, у него недостаточно денег для того, чтобы арендовать жилье, купить лекарства, элементарные продукты. И второй вопрос – это сложно сейчас проводить какие-то исследования внутри Беларуси. То есть мы можем предполагать, каждый, находясь в своем направлении деятельности, снимая вот эту обратную связь, но мы не можем полноценно и качественно сегодня провести это исследование внутри страны. И в этом вся сложность. Ну и потом, когда мы говорим, я 9 месяцев, ну не 9, окей, с января месяца пытаюсь ходить к партнерам и просить их о том, что у меня нет денег, но у меня есть идея. И я точно понимаю, что нам нужен этот инструмент, он нам необходим, потому что у нас есть помощь политзаключенным, которую можно оказывать через инструмент Международного гуманитарного фонда, и туда страны вносят свои вклады, но у нас абсолютно нет денег для того, чтобы поддерживать соло-мам, соло-пап, людей с инвалидностью, детей с тяжелыми формами заболеваний, находящихся не только за пределами страны, но и внутри Беларуси. У нас абсолютно нет ресурса, чтобы сегодня на регулярной основе поддерживать пенсионеров, которые оказались за пределами Беларуси. Не всегда работает, не в каждой стране, скажем так, есть возможность получать минимальную социальную пенсию. На сегодняшний день я знаю только о одной стране, где получилось это сделать предыдущим составом комиссии по социальной политике Координационного совета. То есть они добились, они знают этот механизм на территории Литвы. Это единственный позитивный случай. Конечно, социальный фонд поддержки, как мне кажется, мы пришли в ту точку, когда нужно создавать этот инструмент. Дякую вялікі. І спадар Владимир Шанцаў, калі ласка, задавайце пытанне. У вас вельмі дрэнная сувязь. Можете написать, калі ласка, свое пытанне? Вельмі дрэнная сувязь, вельмі дрэнна чуваць. Я попробую.
тогда А выключите камеру. я пропускаю следующего как в очереди. Пропускает следующего в очередь. Добре, тады можа ці напішыце ці калі будзе лепш сувязь. І наступная фракцыя, якая можа задаць пытанне, гэта фракцыя беларусаў. Калі ласка. То есть я понимаю, что задачи ставится много, но надо смотреть как бы реалистично на ситуацию. И я думаю, что мы должны в этом плане действовать скорее в режиме лучше, меньше да лучше и конкретно, чем замахиваться на все. Поэтому у меня такой вопрос первый. Скажите, пожалуйста, когда создавалось, или, как вы говорите, переформатировали свой департамент от фрагментарного подхода к системному, то какая результативность, КПИ, ресурсы закладывались на вашу работу? И за вот этот вот период, пока вы работали, какие конкретные результаты, показатели, да, были достигнуты? Сколько людей освобождено, скольким людям оказана помощь и так далее? Спасибо большое за вопрос. Что вы имеете в виду под ресурсами? Можно уточнение? Какие ресурсы закладывать? Что именно имеется? Это человека-ресурсы. Человека-ресурсы. Если вы закладываете департамент со своей структурой, я не хочу сейчас лекцию читать по управлению и системному Мне не подходу. нужно. Да. Значит, но если вы закладываете департамент в пределах, например, там 5-6 человек, да, то он может оказать в определенных объемах только, да, помощь. И определенные функции только сделать, но не сверх того. Поэтому меня интересует именно эта конкретная область и конкретные КПИ и объемы, мощность, которая была заложена изначально при формировании вашей структуры. Ну, давайте начнем с того. Я буду сейчас поступательно отвечать. Во-первых, мне кажется, что в таком формате, как сейчас мы видим представительство по социальной политике, его до этого не было. Мы начали с нуля. Все человека-ресурсы... Неправда. Мы начинали именно представительство по социальной политике в том понимании, в котором мы его видим, как социальную политику, а не представительство одной целевой группы, начинали работу с нуля. У нас не было ни одного инструмента, механизма, либо направления, которое бы защищало права уязвимых групп, либо говорило о потребности уязвимых групп. У нас не было гендерных вопросов. У нас не было добровольно. Я прошу вас конкретные КПИ и цифры назвать. Я не могу вам назвать цифры. Спасибо. Я не изучаю людей Спасибо. через Хорошо, цифры. все, мне понятно. Я функция, а не Я поняла. подсчеты. Спасибо. Да. Второй вопрос. Пожалуйста. Значит, у меня на сегодняшний день накопилось около 40, а то и больше вопросов, как и по другим направлениям, непосредственно от целевых групп, связанных с политзаключенными, их семьями и так далее. Да? Я не могу сейчас в данном формате эти все 40 вопросов как бы задать вам, поэтому у меня будет такой вопрос. Готовы ли вы лично вместе с руководителем кабинета далее участвовать в слушаниях Координационного совета с более подробным разбором этих 40 вопросов, в частности, по слушаниям по гуманитарному фонду и по слушаниям, там, связанным с Василием Веремейчиком и другим слушаниям, которые планирует Координационный совет. Готовы ли вы в это включиться, в более широкий формат обсуждения, более подробно всех социальных вопросов? Лично я готова. Я не уверена, что я как представительница по социальной политике имею какое-то прямое отношение к слушаниям по Международному гуманитарному фонду, но если Координационный совет видит необходимым мое присутствие на таких слушаниях, пожалуйста, если они состоятся, я готова прийти. Спасибо. Дякую вялікі. І наступне питання. Фракція «Наша справа». Нема нікого, да?
І тады агучу пытанне ад нашай фракцыі каманда Латушкі і рух за свабоду. Па-першае, з улікам таго, якая колькасць людзей сапраўды выехала і ў якім складаным становішчы знаходзіцца. Першае пытанне ад чальцоў фракцыі, а чым увогуле фракцыя наша магла бы дапамагчы, якія формы супрацоўніцтва могуць быць з прадстаўніцтвам. Ну, мы скорее не рассматриваем конкретно помощь от отдельных фракций. Мы все-таки очень сильно надеемся на то, что сейчас взаимодействие с комиссией по социальной политике, оно пойдет гораздо быстрее. К сожалению, в прошлом комиссия, которая работала до этого, не выходила с нами в коммуникацию. Теперешний склад мы очень быстро пошли в этом процессе. Я думаю, что тут будет какая-то результативность. Ну и в принципе мы всегда говорим, что когда мы говорим про помощь, когда мы говорим про системные подходы, это всегда ресурсы. Поэтому если Координационный совет, любой делегат, который представляет в том числе какие-то свои организации или свои направления, готов включаться, к сожалению, не могу предложить вам зарплат, у нас их нету. Но если вы готовы отдать эту частичку своего профессионализма, своего свободного времени, то мы всегда открыты. Дзякуй вялікі. І другое пытанне, якая ўсё ж такі шмат накірункаў працы, але якую галоўную задачу вы бачыце на сённяшні менавіта дзень перад вашым прадстаўніцтвам? Наша задача, основная задача – это системность. У нас отсутствует системность. У нас, когда я говорю «у нас», я прежде всего… Светлана. Слушайте, я как системщик не могу это уже слышать. Ну, к сожалению, вы тут сидите. Давайте все ж таки порядок. Давайте прытрымлівацца парадку вядзення. Я тоже, к сожалению, вот видите. Все? Да. Зразумеў, дзякуй. І тады наступнае пытанне ад фракцыі «Моладзевы наступ». Дзякуй вялікі за справаздачу. Я, напэўна, дазволю себе каментар і потым... Парадак, калі ласка, у І зале. потым перейду да пытанняў. Мне здаецца, мне вельмі спадабалась частка справаздачы, якую пісаў Віталь Малчанаў. Ну, я его таксама азнаёмілася з справаздачай, прачытала все, тому што наша камісія па сацыяльнай палітыцы рыхтуе, ну, уже падрыхтавала, хутка будуць апублікаваныя рэкамендацыі да працы прадстаўніцтва, і мне не хапіла паказчыкаў. Тут я згодна са Святланай, што шмат слоў, шмат агульных фармулёвак, і ў некаторых момантах нават не зразумела, што маецца на ўвазе. Да? Праграма турэмнай медыцыны, што гэта, да? Што, ну, в чым яна заключалась хаця бы. Ну, гэта проста прыклад адзін з, які я говорю. Там было такіх шмат месцаў на самой справе, не хапіла дзесьці канкрэтыкі, дзесьці канкрэтных паказчыкаў, як было ў частцы з Віталем Малчаном. Я разумею, што некаторыя пункты, яны проста якасныя паказчыкі, іх немагчыма колькасна, ну, абазначыць, но в тых момантах, дзе можна было бы, вельмі хацелася. Гэта такой кароткі каментар. Я перейду до пытання. У меня все ж таки двоякое ўражанне склалось, тому что я не могу все-таки зразумець адказ на пытанне, якое было сказано про добровольцаў, что добровольцы, і в справаздачы было написано, что добровольцы, былыя добровольцы, былі ўключены ў прыярытэтныя групы падтрымкі ў рамках гуманітарнага трэку міжнародных партнёраў. Чаму тады все-таки потым вы говорите, что гэта не прыярытэтная група для міжнародных партнёраў і на дапамогу добровольцам немагчыма знайсці сродку? То бок для меня то, что написано в справаздаче, то, что было сказано, ну, гучит двояко. Во-первых, когда мы писали этот отчет, мы подразумевали, то есть то, что мы вложили в эту формулировку, первое, это трехсторонний документ, который был создан Координационным советом, Объединенным переходным кабинетом и офисом Светланы Тихановской, в котором мы прописали, что у нас есть две приоритетные группы. Это политзаключенные, и вторая приоритетная группа бывшие добровольцы. Да? И когда уже у нас есть, когда мы сами определяем, что эта группа для нас приоритетная, мы идем к партнерам. Мы говорим это постоянно. На каждой встрече мы говорим про добровольцев. Но, к сожалению, мы можем только адвокатировать эту группу, да? И, например, говорить, что есть организации, которые помогают этим людям. И только от партнеров зависит, захотят они поддержать эту группу или нет. То есть этот вопрос, он постоянно озвучивается. И тут, когда Артем спрашивал, какая помощь, наверное, чтобы и Координационный совет тоже включался и тоже говорил о важности и о приоритетности этой группы, да? Что у этой группы есть конкретные потребности, и им нужно помогать. Ну, я зрозумела, да, окей. Пріоритетна група для адвокації. Другое питання.
Наколькі я разумею з вашай публічнай дзейнасці, з таго, што я бачу і з каментарамі ад аб'яднанага пераходнага кабінета ад прадстаўніцтва, можна зрабіць выснове, што вы супраць перамоўнага працэсу з рэжымам і саступак для вызвалення палізняволеных і сканчэння рэпрэсій. Якая тады роль прадстаўніцтва ў працэсе вызвалення палізняволеных і у тым ліку у тых палізняволеных вызваленых за апошні год у выглядзе больш за 300 человек? Я немножко не соглашусь с личной оценкой, какое у меня может быть Может мнение. быть, может быть. Да, это индивидуальная призма у каждого человека. Поэтому мое видение – это гибридный формат. Окей. Так. Но пытанне в рамках гэтага каментара пытанне было, якая роль прадстаўніцтва ў вызваленні палізняволеных? Представительская функция в коалиции по освобождению политзаключенных. Мы участвуем от самого начала. Как только заступила я на эту позицию, мы участвуем в этой работе наравне со всеми остальными, кто там присутствует. І каментараў наконт того, чым вы канкрэтна займаецесь, вы не можете даць? В рамках этой коалиции? Нет. Чым прадстаўніцтва Нет. займаецца? Мы имеем представительскую функцию. Представительство помимо гуманитарного трека предлагает свои решения, которые тоже можно прорабатывать для того, чтобы люди выходили на свободу. Это все, что я могу сказать. Не задаваляе адказ, але какой да, есть. Якой есть. Да. Дякую. Дякую. У Стаса есть комментарий. Калі ласка, откомментовать питание, я так разумею, по программе медицины. Да, я прошу прощения, действительно получилось очень быстро, хотел не выходить за тайминги. Если про конкретную тюремную медицину, есть организация «Врачи за правду и справедливость», которые в этом направлении работают. Мы с ними, можно назовем так, сотрудничаем. То есть основные было два мероприятия, посвященные этой проблематике. Одно из них целенаправленно, прошу прощения, одно из них было целенаправленно посвящено женскому здоровью в тюремных условиях. И, в принципе, есть понимание, куда мы хотим двигаться и какие дальнейшие будут шаги. Я не могу пока, кулуарно можем это обсудить с учетом нюансов, но публично говорить про это не буду. Основные две цели – это постараться добиться улучшения условий содержания тех, кто сейчас там находится. Это, опять-таки, возвращаясь к теме реформирования, те тюрьмы, которые есть у нас сейчас, они заложены как, по сути, место, где людей пытают, даже если будут соблюдаться все законы, все нормативы. Соответственно, это и попытаться улучшить условия содержания сейчас, хотя бы в рамках действующих законов не соблюдались. Это сделать так, чтобы такие тюрьмы остались в прошлом. А вы можете, когда будете писать рекомендации, написать это в рекомендациях, и мы будем учитывать. Дякую вялікі. Наступнае пытанне ад пазафракцыйнага дэлегата ці будуць? Да, будзе одно пытанне. Можна питання і ремарочку? Калі ласка. Просто я ось думаю, насамрэч, чи з'являється проблема ЛГБТ и гендерного равенства важная. Я не супраць людей, люди все ровные, это так, але, на мой погляд, мы ствараем контент для БТ, потому что я вам широ скажу, что, например, моя сестра кажет, что это такое у вас, вы что там, офигели, что вы робите, вы что, кто за вас будет голосовать? Вы же понимаете, как бы есть люди, есть их ментальность, и задвигать это як некую тему такую глобальную, так себе, все, это ремарочка. Вольга, значит, с 2020 года вы працуете в особистом фонде Светланы Тихановской. Это не особистый фонд. Ладно, хорошо, нехай будет не особистый. Часто кажете, Демсилы часто кажут про прозрыстость и про справаздачность. Але я не змог знайсці на вашым сайце ніводнага нармальнага справаздачнага дакумента, у якім канкрэтна было паказана, колькі чалавек працуе ў вашай арганізацыі, колькі грошай на месяц і на год ваш фонд траціць на ўласныя патрэбы, заробкі, офіс, іншыя выдаткі. З паведамленнях некаторых незалежных СМІ вынікае, што вы траціце на сябе больш, чым на дапамогу людзям. І ці нармальна гэта, што на фестывале рознага кшталту YouTube-шоу і нават на падтрымку бізнесаў у нас грошы ёсць. А на шэлтар для палітвязняў мы просім сродкі для людзей. І добавлю ад сябе, калі б я был у гэтай сферы, я не ведаю, вы кажаце, вы не получаете зарплат, я просто сваім офісам складывался бы на этот шэлтар і не прымушаў бы Дуліну прасіць у людзей грошы.
нашел. Сейчас буду отвечать по порядку, но я не уверена, что мы заставляем кого-то о чем-то говорить. Окей, это другостное. Ось я вот про справоздачу. Справоздачь нигде я найти реальных не могу. Сколько людей працует у вас? На что выдаются? На самом деле, спадар Сергей, есть справоздача, и она выкладывается каждый год. Баланс показывается на официальном сайте. Да? То есть налоговая выкладае гэты баланс. І там можна паглядзець, колькі чалавек працуе у арганізацыі. Незалежна, это будзе наш фонд ці іншы фонд, там заўсёды ёсць. Там будзе агульны заробак на колькасць людзей. Ну, то есть, напрыклад, да, ось за 23 год, калі я не памыляюся, у нас час ад часу змянялася колькасць людзей, якія працавалі, а мы павінны разумець, да, што чалавек, які прыходзіць на працу, калі з ім застаўляецца дамова, гэта можа быць дамова на паўгады, бо ёсць фінансаванне на яго пазіцыю, а потым праз паўгады чалавек сыходзіць. І таму вось гэта цифра, да, колькі працуе людзей, яна можа змяняцца цягам года, і будзе агульная лічба, колькі на заробкі людзей за гэты год выдаткавалі донары праз праектную дзейнасць. То бок гэта не тыя грошы, якія мы збіраем для палітвязняй, гэта тое, што дае на працу усім. Мне кажется, ну гэта не сакрэт, да? Што для таго, каб арганізацыя ці фонд, ці ініцыятыва працавала, яны пішуць праект, і ім донар, калі ён лічыць, што іх дзейнасць якасная, яна патрэбна беларусам, ён дае на гэты праект грошы. Што тычыцца, калі вас будзе цікавіць, які заробак канкрэтна ў мяне, у фондзе краіны для жыцця? Не, я магу назваць, гэта 1163 еўра, мой афіцыйны заробак, як кіраўніцы фонда краіны для жыцця да траўня 25 года. На сённяшні момант я кіраўніца без заробка. Я спецыяльна зрабіла такую дамову, каб не было канфлікта інтарэсу, калі, напрыклад, у прадстаўніцтве па сацыяльнай палітыцы паявяцца грошы, каб я атрымлівала заробак нейкі, каб не было такое, што я буду атрымліваць і ў прадстаўніцтве, і ў фондзе. Я не хотел переходить на особые. Ничего страшного, я растумачила. Мне не тяжко. Господар Сергей, все ж таки одно питание. Не, давайте притримливаться порядку дня. Давайте. Грошей нема на пенсионера, вы казали, на хворых, а на тут таки... Сергей, давайте откажете на ваше питание першее еще, только одна частка была. Так я не финансую. Я просто, и еще Юля тут стоит, так само вам хочу Я отказать. просто кажу, что это дивно, что на людей грошей Сергей, нема, порядок ведения, коли ласка. Я... Сори, все. спокойно, я просто... Да. И я не могу не ответить на вашу ремарку, даже несмотря на то, что это не вопрос, а ремарка. Знаете, мне очень странно от демократического политика в демократическом органе политическом слышать о том, что гендерное равенство – это не важный вопрос. Сегодняшняя современная демократия невозможна без достижения гендерного равенства, потому что это касается всех людей. Так или иначе мы все имеем какой-то гендер. Женщины являются большей частью половины и чуть больше половины населения Беларуси. У нас есть ущемленные права и недостаток возможностей, в том числе политики. Здесь сидят мои коллежанки, они могут, я думаю, вам более подробно рассказать, с какими барьерами, сексизмом и так далее они сталкиваются, находясь в демократической политике. Если ваша сестра или кто-то из белорусов не понимает, почему это важно и как этого нужно достигать, как нужно бороться, например, с харассментом, в том числе внутри демократических сил или в целом, как нужно бороться с домашним насилием, потому что это огромная проблема внутри Беларуси. Каждая вторая женщина сталкивается в Беларуси с домашним насилием и терпит от этого. И женщин убивают мужчины-абьюзеры. Как женщины получают меньше зарплаты, как минимум на 30% на тех же работах, на которых работают мужчины. И так далее, и так далее. Есть куча проблем, с которыми сталкивается большая половина населения Беларуси. Поэтому говорить о том, что мы демократические политики, поэтому для нас это не важно, я, честно говоря, не очень понимаю, как это возможно. Если ваша сестра или кто-то из белорусов, я не закончила свою мысль,
не понимает этого, то это наша задача, не только моя как феминистки и женщины-политика, но и ваша в том числе, доносить эту информацию, заниматься информированием, просвещением, образованием, как внутри Демсил, так и с белорусским обществом, делать адвокативные, информативные и так далее кампании. Я могу вам сказать, что я занимаюсь этой темой с 2020 года, и только в 2025 году мы дошли до того, что наконец признали, что гендерное равенство, вопросы прав женщин, прав ЛГБТК – это отдельная социальная группа, которая очень сильно репрессируется теперь в Беларуси. И сейчас, если вы не знаете, да, по всему миру, но в Беларуси особенно, если вы не знаете, то сейчас принят новый закон, который вводит уже административную ответственность за любые проявления, не только в плане человеческих, но и, например, в интернете и так далее. Вы можете почитать административный новый кодекс и эту статью. И когда мы, как демократические политики, говорим, что для нас не важны права и возможности и репрессии против целой социальной группы, то я не очень понимаю, как это в принципе возможно. Это наша задача этим заниматься. И с 2020 года я вела эти переговоры и с офисом, и с кабинетами. Только сейчас у нас появилось это отдельное направление. Я считаю это огромным достижением. Это огромная работа, которую мы делаем, и она очень часто невидима, и в том числе нивелируется такими людьми, как вы, которые приходят и говорят нам, женщинам, что то, что мы делаем, это не важно. Спасибо. Дякую велике. Дякую вялікі. І наступне коло пытанняў, ці ёсць у фракцыі яшчэ пытанні? Калі пытанняў няма, кароткае заключэнне, калі ласка. Дзякуй за магчымасць. Дзякуй, што вы гэта прыдумалі. Мне падаецца, што гэта вельмі файна, калі мы можам справаздачыцца не толькі перад каардынацыйнай радай, як перад палітычным інструментам, а калі гэта могуць чуць і бачыць людзі, для якіх мы працуем. Я хочу еще раз подякувати всій своїй команді, особливо тим, кого сьогодні тут нема, тим людям, які не публічні, які укладаються, все роблять намагання, щоб праця їх представників була корисною, була справоздачною і була бачною. Дякую. Дякую вялікі, Волька. Я думаю, что дзякую за справаздачу, і я думаю, что фармат справаздачы выйшаў даволі жывы і цікавы. Вельмі добра, што былі ўключаны ў справаздачу намеснікі. Гэта паказвае, дэманструе шырату пытанняў і шырату мандату гэтага прадстаўніцтва. І я спадзяюся, будзе таксама даволі прадуктыўна наладжана супраца з камісіяй па сацыяльнай палітыцы. На жаль, гэта адбылося толькі зараз, але так ці інакш вельмі важна, каб каардынацыйная рада таксама ўдзельнічала ў гэтых працэсах максімальна празрыста. І тое, што мы бачым такую адкрытую шырую дыскусію, мне падаецца, гэта таксама вельмі добры прыклад па любых пытаннях і ў тым ліку па вельмі важным пытанні сацыяльнай палітыцы. На дадзены момант, калі пытанняў больш няма, аб'яўляю зноў перапынак, рухаемся па праграме, вяртаемся ў эфір о 14:30. Дзякуй усім.
Паважаныя калегі, чальцы каардынацыйнай рады, прадстаўнікі аб'яднанага пераходнага кабінета, пераходзім да трэцяга пытання парадку дня нашых сённяшніх слуханняў і запрашаю выступіць прадстаўніка намесніка кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета і прадстаўніка па транзіце ўлады Павловича Владушку. Кайлацка Павлович. Дякую. Дякую, гаспадар спікер, шановныя калегі, члены чаліні каардынацыйнай рады, паважаныя калегі па аб'яднанаму пераходнаму кабінету і усе тыя, хто глядзяць гэтую трансляцыю на YouTube-канале каардынацыйнай рады, таксама вы можете глядзець і на YouTube-канале Павла Латушка. Для кожнай дэмакратычнай дзяржавы з'яўляецца нормай, калі выканаўчая ўлада, якую прадстаўляе аб'яднаны пераходны кабінет, і прадстаўнічая ўлада, якую прадстаўляе каардынацыйная рада, робіць справаздачу сваёй працы перад грамадствам. І сённяшняя справаздача гэта не проста звычайная сустрэча, а сімвал таго, як павінна быць сістэма ўлады ў новай дэмакратычнай Беларусі. За апошнія 2 гады, са жніўня 2023 года, за гэты перыяд я буду справаздачыцца, прадстаўніцтва кабінета па транзіце ўлады, якое узначальваю, вяло працу па ключавых стратэгічных напрамках. Мы распрацавалі і паслядоўна рэалізоўвалі першае, стратэгію міжнароднай адказнасці рэжыму. Другое, узмацнялі санкцыйны ціск на рэжым. Трэцяе, працягліва рыхтаваць кадравы рэзерв. Чацвёртае, дапамагалі нашым суайчыннікам у пытаннях легалізацыі. Пятае, распрацоўвалі план транзіту ўлады. І шостае, вялі актыўную барацьбу з дэзінфармацыяй. Хацеў бы адзначыць наше агульнае дасягненне, а менавіта працоўную сінергію і адзінства, якое мы маем сёння паміж аб'яднаным пераходным кабінетам і абранай упершыню каардынацыйнай радай трэцяга склікання. Прыцягнення рэжыму да адказнасці. Слайд першы. Стратэгія дасягнення адказнасці. Дэмакраты ў Беларусі па-сапраўднаму пераможа тады, калі наступіць адказнасць. Гэта крэда штодзённай дзейнасці для мяне і для нашага прадстаўніцтва, і звязаная з адным з найбольш запатрабаваных з боку беларускага грамадства накірункаў нашай працы, а менавіта стварэнне ўмоў для аднаўлення справядлівасці ў дачыненні да ахвяр злачынстваў рэжыму Лукашэнкі і прыцягнення вінаватых да адказнасці. У 2023 годзе прадстаўніцтвам была распрацавана і прынята да рэалізацыя стратэгіі дасягнення адказнасці за масавыя злачынствы ў Беларусі. У межах дадзенай стратэгіі прадугледжваецца дасягнення адказнасці праз працу па 4 накірунках. Першае. Стымуляванне расследавання злачынстваў рэжыму офісам прокурора міжнароднага крымінальнага суда. Другое, расследаванне згаданых злачынстваў нацыянальнымі праваахоўнымі органамі на падставе прынцыпу універсальнай юрысдыкцыі. Трэцяе, уключэнне ў юрысдыкцыю спецтрыбунала адказнасці за агрэсію супраць Украіны паўнамоцтваў на расследаванне злачынства агрэсіі, учыненага вышэйшым ваенна-палітычным кіраўніцтвам рэжыму Лукашэнкі. Чацвёртае, ініцыяванне разгляду справы супраць Беларусі ў міжнародным судзе АГАН за парушэнне міжнародных абавязательстваў. Улічваючы асаблівасці міжнародных злачынстваў, здзейсненых рэжымам, прынятая стратэгія надае абсалютны прыярытэт механізму міжнароднага крымінальнага суда як сродку дасягнення справядлівасці. Слайд 2. У верасні 2023 года, як прадстаўнік кабінету, я ўзначаліў беларускую дэлегацыю на кансультацыях з Міністэрствам юстыцыі Літвы, па выніках якіх была ініцыявана праца па перадачы беларускай сітуацыі ў офіс прокурора міжнароднага крымінальнага суда на падставе артыкула 14 Рымскага статута, якая звязана з дэпартацыяй і пераследам беларусаў як злачынствамі супраць чалавецтва. Роўна праз год, 30 верасня мінулага года, пасля збору неабходнай інфармацыі і выканання ўнутрыдзяржаўных працэдур, урад Літвы зрабіў па-сапраўднаму гістарычны крок у дасягненні адказнасці ў Беларусі, рэалізаваўшы працэдуры паводле артыкулу 14. Можна сказаць, што дзякуючы нашай працы ўпершыню ў гісторыі Беларусь афіцыйна з'явілася на мапе міжнароднага правасуддзя. Мы як ніколі блізкія да адчувальнага выніку дадзенай працы, менавіта для ахвяр. Аднак яшчэ шмат чаго трэба зрабіць. Ключавым для нас сёння з'яўляецца неабходнасць пазбегнуць фрагментацыі магчымасцяў аднаўлення правоў для ахвяр гэтых злачынстваў. Прасцей кажучы, пазбегнуць сітуацыі, пры якой ахвяры, якія знайшлі прытулак у адной краіне і пераследуюцца рэжымам экстэрытарыяльна, мелі б менш магчымасцяў на аднаўленне справядлівасці, чым тыя, хто знайшлі прытулак
у іншай краіне. Пазбегнуць гэтага можна, калі б усе краіны, у якіх знаходзіцца вялікая колькасць ахвяр з Беларусі, таксама, як і Літва, рэалізавалі працэдуру па артыкуле 14 Рымскага статута, або офіс прокурора Міжнароднага крымінальнага суда прыняў бы рашэнне самастойна распачаць расследаванне гэтага кантэксту ў гэтых краінах. Мы будем добиваться того, каб ва ўсіх ахвяр былі роўныя магчымасці да аднаўлення справядлівасці ў любой дэмакратычнай краіне, перадусім у Еўрапейскім Саюзе. Слайд 3. Адначасова мы працягвалі працу па прыцягненню рэжыму да адказнасці за ваеннае злачынства. Была падрыхтавана другая камунікацыя на падставе артыкула 15 Рымскага статута аб незаконным перамяшчэнні украінскіх дзяцей у Беларусь. Вынікам стала асабістая перадача адпаведнай камунікацыі ў офіс прокурора ў лістападзе 2023 года. Офіс прокурора расследуе названыя факты. Нагадаю, што па сённяшняй ацэнцы перамяшчэнне ў Беларусь падвергнулася не менш за 3,5 тысячи украінскіх дзяцей, у тым дзяцей-сірот. Слайд 4. Прадстаўніцтва кабінета па транзіце дамаглося ўключэння пытання падтрымкі адказнасці Лукашэнкі за незаконнае перамяшчэнне дзяцей у рэзалюцыі Еўрапейскага парламента ад 13 верасня 2023 года. Супрацоўніцтва прадстаўніцтва з беларускімі і міжнароднымі экспертамі садзейнічала таму, што заяўленае пытанне было адлюстравана ў заявах арганізацый падчас летняй сесіі Савета ААН па правах чалавека 2024 года. У межах шырокай адвакацыйнай кампаніі кабінета па адказнасці за дадзенае злачынства адпаведныя факты атрымалі шырокае асвятленне ў СМІ, як беларускіх, украінскіх, так і міжнародных. Слайд 5. З 2023 года прадстаўніцтва вядзе адвакацыйную кампанію па стымуляванню расследавання злачынстваў прадстаўнікоў рэжыму нацыянальнымі прававымі сістэмамі у рамках так званай універсальнай юрысдыкцыі. Інфармацыя, сабраная прадстаўніцтвам, ужо ўключана ў матэрыялы крымінальных спраў ва Ўкраіне і Літве генеральных пракуратур, што датычыцца незаконнага перамяшчэння украінскіх дзяцей. Дзякуючы дапамозе прадстаўніцтва у Польшчы у ліпені мінулага года упершыню быў створаны прэцэдэнт па справе, якая тычыцца абставінаў ужывання сілавікамі рэжыму Лукашэнкі катаванняў і іншых негуманных метадаў абыходжання. Гэты прэцэдэнт дазваляе разлічваць на больш шырокае прымяненне універсальнай юрысдыкцыі ў інтарэсах беларусаў. З верасня 2023 года, это у нас уже слайд 6, прадстаўніцтва актыўна вяло адвакацыйную працу з краінамі, што ўваходзіць у групу па стварэнні спецыяльнага трыбунала адказнасці за злачынства агрэсіі супраць Украіны з мэтай уключэння ў юрысдыкцыю гэтага трыбунала паўнамоцтваў на расследаванне злачынства агрэсіі, учыненага вышэйшым ваенна-палітычным кіраўніцтвам рэжыму Лукашэнкі. Гэтая мэта была паспяхова дасягнута. У чэрвені гэтага года падпісана пагадненне паміж ПАСЕ Украінай аб стварэнні названага трыбунала, які надае яму адпаведную юрысдыкцыю па прыцягненні вышэйшага ваенна-палітычнага кіраўніцтва Беларусі да адказнасці за злачынства агрэсіі супраць Украіны. Слайд 7, прашу прабачэння. На дадзены момант прадстаўніцтва працуе з шэрагам краін з мэтай ініцыявання справы ў міжнародным судзе ААН за парушэнне абавязацтваў Беларусі ў межах шматбаковых дагавораў. Мы вымушаны абмежавацца гэтым тэзісам, бо такая праца патрабуе максімальнай канфідэнцыяльнасці. Магу дадаць, мы ўжо у вялікай ступені гатоўнасці распачаць і гэты накірунак прававога пераследу. Нядаўны досвед Літвы па падачы такой справы ў міжнародны суд ААН за парушэнне абавязацтваў Беларусі ў межах пратакола супраць незаконнага ўвозу мігрантаў сведчыць пра важнасць і перспектыўнасць гэтай тэмы. Слайд 8. Гэта праца, за якую не сорамна перад беларусамі і тысячамі ахвяр злачынства ў Беларусі, а кажучы прама, сотнямі тысяч ахвяр. Бо па сённяшняй ацэнцы ахвярамі экстэрытарыяльных злачынстваў супраць чалавецтва могуць з'яўляцца каля 600
тысяч человек, альбо каля 6,5% насельніцтва Беларусі. Гэта шакуючая лічба, але справядлівасць будзе дасягнута. Мы працуем на гэта штодня. І за апошнія 2 гады, я кажу гэта без пафосу, былі рэалізаваны сапраўды гістарычныя ініцыятывы. Прадстаўніцтва, наша каманда, мы перакананы, што прэцэдэнты, якія зараз ствараюцца ў рамках механізма міжнароднага крымінальнага суда по беларускай сітуацыі, стануць не толькі прыкладам для дасягнення справядлівасці ў аналагічных выпадках у іншых краінах, але і увойдуць у гісторыю Беларусі. Тут так крытыкуемы, але так важны санкцыйны ціск. Слайд 1. Другі з найважнейшых напрамкаў працы прадстаўніцтва санкцыйны ціск на рэжым. Аднак тут важна адразу дакладна пазначыць розніцу, каб правільна тлумачыць інструмент санкцый яго стратэгічнай задачы. Санкцыі – гэта ключавы інструмент прымусу, накіраваны на змену рэпрэсіўнай унутранай і агрэсіўнай знешняй палітыкі рэжыму Лукашэнкі. І мы цвёрда стаім на гэтай пазіцыі. Гэта агульная пазіцыя аб'яднанага пераходнага кабінета. Санкцыі неабходна нарошчваць, пакуль рэжым не пачне рэальна, а не касметычна мяняць сваю палітыку. Лукашенко лепш за ўсіх ведае, што трэба зрабіць, каб санкцыі былі зняты. Яму не трэба гэта тлумачыць. У гэтым сэнсе таксама важна адзначыць, што гісторыя сучаснай Беларусі паказвае, што санкцыі як інструмент для змены палітыкі сапраўды спрацоўвалі. Пад іх ціскам Лукашенко вымушаны быў вызваляць палітвязняў і ісці на пэўную лібералізацыю, і менавіта наяўнасць і перспектыва зняцця санкцый застаецца краевугольнай умовай для дасягнення прагрэсу у спыненні рэпрэсій і вызвалення нашых суграмадзян з турмаў рэжыму. Слайд 2. Сукупна, на сёння мы маем 14 пакетаў эканамічных, персанальных або змешаных санкцый Еўрапейскага Саюза супраць рэжыму Лукашэнкі, прынятых з 2020 па 2025 год, і 18 санкцыйных пакетаў у адносінах Расійскай Федэрацыі, дзе практычна ў кожным ёсць таксама і санкцыі ў адносінах да рэжыму Лукашэнкі. Слайд 3. Апошнія гады 2023-2025 былі адзначаны актыўнай гарманізацыяй гандлёвых санкцый з Расіі, каб закрыць шляхі абыхода абмежаванняў, і ад пачатку бягучага года, як сцвярджаюць эксперты і палітыкі еўрапейскія, 90% гандлёвых санкцый былі гарманізаваны. Слайд 4. Вынікі санкцый Еўрапейскі Саюз. Дзякуючы ў тым ліку нашай працы, на сённяшні дзень пад санкцыямі ЕС знаходзіцца 312 фізічных і 47 юрыдычных асоб. Слайд 5. Мы актыўна прасоўвалі ўключэнне ў спісу дзесяткі суддзяў, якія выносілі незаконныя прысуды кіраўнікоў, месцаў утрымання палітвязняў і прапагандыстаў. Сярод нашых канкрэтных дасягненняў уключэнне ў санкцыйны спіс кіраўніцтва Цэнтральнай выбарчай камісіі Лукашэнкі і вядомага прыхільніка рускага свету Олега Романова. Слайд 6. Асабліва важна адзначыць нашы вынікі ў барацьбе з абыходам санкцый. Пасля нашага звароту і прадстаўлення аналітычных матэрыялаў у чэрвені мінулага года пад санкцыі трапіў расійскі аналаг SWIFT СПФС, Цэнтрабанка Расіі, а ў лютым бегучага года Белгазпромбанк і банк Белвеб, якія супрацоўнічаюць з СПФС. Вынікі санкцый США і саюзнікі. Слайд 7. Акрамя Еўрапейскага Саюза, США таксама ўвялі беспрэцэдэнтныя санкцыі, у тым ліку уключыўшы ў спіс СДН 105 юрыдычных і больш за 100 фізічных асоб. Адным з нашых значных дасягненняў стала ўключэнне ўсіх паветраных транспартных сродкаў Лукашэнкі, у тым ліку яго борта номер 1 у санкцыйны спіс США. Канада і Великабрытанія таксама ўвялі свае абмежаванні сектаральныя, так і блакуючыя. А слайд 8. Санкцыі за незаконны вываз дзяцей. Гэта быў таксама для нас адным з галоўных прыярытэтаў. Слайд 9. Увогуле 18 краін свету, апрача Еўрапейскага Саюза, далучыліся да санкцый супраць рэжыму Лукашэнкі, а Сусветны банк і ЕБРР прыпынілі фінансаванне рэжыму Лукашэнкі. Слайд 10. Наш унёсак у санкцыйную палітыку. Наша роля ў санкцыйнай палітыцы шматгранная. Мы каардынуем намаганні, рыхтуем канкрэтнае абгрунтаванне і дасье, лабіруем і прасоўваем прапановы. Мы рэгулярна перадаем нашы пазіцыі, прапановы Еўрапейскую камісію, урады США, Великабрытаніі, Канады, Украіны, канкрэтных краін-членаў Еўрапейскага Саюза, агулам накіраваўшы больш за 100 прапаноў, пісьмовых прапаноў. Праводзяцца асабістыя сустрэчы з ключавымі асобамі, такімі як спецпрадстаўнік ЕС па санкцыях Дэвід О. Саліван.
Увогуле нами падрыхтаваны ўжо чарговыя санкцыйныя прапановы каля 400 асобаў. Гэта слайд 11 унесены ў якасці патэнцыйных асобаў, у адносін якіх могуць быць уведзены санкцыі. Сёння я магу публічна агучыць, што ўжо пад санкцыямі Еўрапейскага Саюза, ЗША, Канады, Великабрытаніі і Украіны і шэрагу дзяржаў-членаў ЕС у кантэксце нацыянальных санкцый знаходзіцца не менш, чым за 700 прадстаўнікоў рэжыму Лукашэнкі. Так што Лукашэнку здымаць гэтыя санкцыі і здымаць, альбо кінуць сваіх паплечнікаў і хаўруснікаў. Таксама прапанавалі санкцыі супраць 13 прадпрыемстваў, гэта слайд 12, ВПК і буйных прапагандысцкіх устаноў. Зразумела, што мы не адзіныя, хто займаецца санкцыйным ціскам. І я хацеў бы тут асабліва падзякаваць усім, хто працуе ў гэтым напрамку. Асабліва журналістам-расследавальнікам і такім арганізацыям, як перадусім Белпол, кіберпартызаны і таксама Байпол. Слайд 13. Вынікі і эфектыўнасць санкцый. Я думаю, что и слайд 14 я буду готовы отказать про вынікі, про эффективность. Мы бачым уже значные проблемы в внутренней экономике и знешней гандлі Лукашэнкі, только вось адмоўнае сальдо ў таварах, яно прадстаўлялі гэту інфармацыю з СМИ, 3,2 миллиарда долларов, падзенне ВВП, падзенне прамысловасці, падзенне прамысловасці ў сельскай гаспадарцы, так что тут уплыў відавочны. Слайд 15. Супрадзеянне міфам па санкцыям. Я таксама для таго, каб скараціць час, буду гатовы адказаць на вашыя пытанні, наколькі, як кажуць, таўкаюць санкцыі супраць Беларусі рэжым Лукашэнкі ў абдымкі Расіі. Гэта вельмі часта распаўсюджаная такая вельмі супярэчлівы і, магу сказаць шчыра, непраўдзівы тэзіс. Слайд 16. Гэта нашы далейшыя планы. Мы працягнем нашу працу па падрыхтоўцы абгрунтаванняў для новых санкцыйных спісаў, адвакатавання захавання і гарманізацыі існуючых абмежаванняў, таксама па інфармаванні грамадства пра шкоду контрсанкцый, які ўводзіць менавіта сам Лукашенко. Пра гэта трэба не забываць. Кадравы рэзерв. Тут я хацеў бы падзякаваць свайму намесніку прадстаўніка Юрыю Губарэвічу. Ён падрыхтаваў вельмі вялікую справаздачу. Весь тэкст па маёй справаздачы будзе апублікаваны на сайце Народнага антыкрызіснага ўправлення. Ну і ўжо мы маем сайт аб'яднанага пераходнага кабінета, рэкламую пры гэтай нагодзе, там будзе таксама апублікаваны. Так што можна будзе дакладна азнаёміцца. Слайд 1, слайд 2. Для скарачэння магу адзначыць, што кадравы рэзерв гэта для нас адзін з прыярытэтных накірункаў дзейнасці, бо для нас патрэбны новыя кадры для новай Беларусі. Важна, што ўжо ў кадравым рэзерве уключана 700 чалавек, больш за 30% гэта з Беларусі, 54% маюць досвед кіравання. Мы рэалізоўвалі слайд 3 адукацыйныя праграмы, слайд 4 супрацоўнічалі з міжнароднай супольнасцю, слайд 5 мы захоўвалі бяспеку, нягледзячы на ўкіды, што там адбыліся нейкія недарэчнасці, звязаныя з бяспекай. Мы падкрэсліваем, што ўсё бяспечна для тых, хто з'яўляецца членам кадравага рэзерву. Слайд 6. Узаемадзеянне з іншымі структурамі. Тут я хацеў бы адзначыць добрае супрацоўніцтва з каардынацыйнай радай, з АПК, зразумела, АПК і частка кадравага рэзерва, з офісам Светланы Ціхановскай, НАУ, Кангрэс рэгіянальных і мясцовых уладаў Савета Еўропы і падзякаваць выкладчыцкаму калектыву і асабіста Святлане Мацкевіч, тут прысутнай чаліне каардынацыйнай рады за ўзаемадзеянне па пытаннях кадравага рэзерву. Слайд 7. Далейшыя планы. Ну, я думаю, што тут я таксама ўжо буду прапускаць. 8 до 9 перайду. Программа «Новые кадры для новой Беларуси». Тут я хотел бы публично падзякаваць Міністэрства замежных спраў Польши за тое, што яны падтрымліваюць менавіта спецыяльную праграму «Новые кадры для новой Беларуси». Софінансуюць гэтую праграму. Варшаўскі універсітэт нам у гэтым моцна дапамагае, спадар прафесор Маліцкі, яму вялікі дзякуй. І хацеў бы адзначыць слайд 11 дасягненні праграмы.
І вось тут ужо гэта была публічная інфармацыя, хацеў бы яшчэ раз пацвердзіць. За гэтыя 5 гадоў у рамках праграмы «Новыя кадры для новай Беларусі» адбыўся выпуск 96 выпускнікоў дыпламатычных курсаў Варшаўскага універсітэта. І гэта вельмі канкрэтны вынік. 5 набораў, 96 выпускнікоў. Мы ўжо фактычна падрыхтавалі дастаткова спецыялістаў, каб сфармаваць новае Міністэрства замежных спраў Беларусі. Беларусі. Я калісьці меў пасведчанне 120 якоесці у Міністэрстве замежных спраў, калі я прыйшоў на працу ў 1996 годзе. Наступнае. Гэта дапамога беларусам у пытаннях легалізацыі. Слайд 1. Да, гэта не з'яўляецца нашай прамой задачай, але мы ў супрацоўніцтве з прадстаўніцтвам па сацыяльнай палітыцы менавіта адказваем у значнай частцы за Польшу і ўзаемадзейнічаем. За гэта вялікае дзякуй Ольге Зазулінскай і яе намеснікам. Адно з ключавых дасягненняў прадстаўніцтва ў гэтым кірунку гэта аднаўленне працы рабочай групы па легалізацыі беларусаў пры Міністэрстве ўнутраных спраў Польшы. На дадзены момант было праведзена ўжо 2 пасяджэння і 5 двухбаковых сустрэч. Беларускі бок узначальвае прадстаўнік кабінета па транзіце, намеснікам з'яўляецца намеснік прадстаўніцы па сацыяльнай палітыцы, тут прысутны. У пасяджэннях групы бяруць удзел прадстаўнікі Коордынацыйнай рады, тут прысутнічае якраз Вольга Карпушонак, дзякуй ёй, і кіраўніца аб'яднання партызанка Ганна Маціеўская, дзякуй ёй. Слайд 2. Вынікі паседжанняў групы. Па выніку сустрэч мы падрыхтавалі пакет прапаноў аб зменах у закон аб замежніках Польшы. Гэтыя прапановы ўключаюць павелічэнне тэрміну дзеяння часовага пасведчання асобы з 3 до 6 месяцаў і наданне падарожнаму дакументу статусу дакумента, які пацвярджае асобу. Гэта важна для беларусаў у Польшы. Таксама мы забяспечылі тэрміновы разгляд 14 складаных спраў былых палітвязняў. Наша галоўная задача спрыяць легалізацыі беларусаў, якія вымушана апынуліся на тэрыторыі Польшы. Слайд 3. Міграцыйная стратэгія Польшы. І тут таксама мы прадстаўлены ў інстытуце, які створаны пры Міністэрстве ўнутраных спраў Польшы, міжведамаснай групе Польшы па міграцыі на чале з намеснікам міністра ўнутраных спраў Польшы. Тут прысутнічае мой намеснік Артём Праскаловіч, які ўваходзіць менавіта гэтую міжведамасную рабочую групу з беларускага боку і разам з прадстаўнікамі іншых пазаўрадавых беларускіх арганізацый. Слайд 4. Візавая падтрымка і сувязь з Беларусю. Тут я буду казаць у кантэксце менавіта гуманітарных віз. Зразумела, што мы лабуем пытанне візаў, гэта адно з прыярытэтаў. Сумесна з асацыяцыяй былых палітвязняў «Даволі», Олег Кулеша і сябрамі гэтай асацыяцыі мы аказалі дапамогу ў атрыманні гуманітарных віз не менш чым 150 асобам. Акрамя таго, пры падтрымцы Коордынацыйнай рады атрымана рашэнне польскага боку, якое дазваляе асобам пад міжнароднай абаронай накіроўваць запрашэнні сваім блізкім сваякам. Мы таксама тройчы асабіста лабаваў гэта рашэнне ў МЗС Польшы. Разам з тым, варта разумець, на жаль, і тое, што працэсы міграцыі і легалізацыі ў Польшы будуць строгі, хутчэй ускладняцца. Лукашенко стварае занадта шмат выклікаў для бяспекі Польшы і дзяржава вымушана на іх рэагаваць, што ў тым ліку адбіваецца на працэсах міграцыі, выдачы візаў, легалізацыі. Наш выклік пераконваць, што нельга кідаць усіх беларусаў у адзін кацёл, тым больш у гэты кацёл разам з Лукашэнкам. Слайд 4. Сацыяльнае забеспячэнне і пенсіі, што турбуюць і хвалююць беларусаў у Польшы. Мы правялі шэраг сустрэч з намеснікам міністра па пытаннях працы, сацыяльнай палітыкі, сям'і Польшы, з прадстаўнікамі службы сацыяльнага страхавання Польшы, ЗУС, усім вядомы. І былі дасягнуты шэраг дамоўленасцей. Па-першае, я магу сёння агучыць, што ў верасні бягучага года плануецца арганізацыя сустрэчы з удзелам службы сацыяльнага страхавання Польшчы, аб'яднанага пераходнага кабінета ў Варшаве, якая будзе транслявацца онлайн для беларусаў па ўсёй Польшы. Дадаткова па нашай, і там можна будзе атрымаць максімум інфармацыі, як атрымаць пенсію ў Польшы і атрымаць адказы на хвалюючыя пытанні. Дадаткова па нашай прапанове Міністэрства сям'і і сацыяльнай палітыкі Польшы ініцыявала разгляд рашэння па арганізацыі сацыяльнага забеспячэння для беларусаў пенсійнага веку, якія знаходзяцца ў статусе міжнароднай абароны. Але я хацеў бы падкрэсліць, што зразумела, гэта будзе абсалютна кампетэнцыяй урада Польшы прыняць альбо не прыняць гэтае рашэнне. Слайд 5.
Важным кроком для паўсядзённых жыцця беларусаў у Польшы стала вырашэнне праблемы з адкрыццём беларускіх рахункаў. Дзякуючы нашай метадычнай, скажу так, шматкрокавай паслядоўнай камунікацыі з камісіяй фінансавага нагляду Польшы мы дамагліся, каб банкі пачалі адкрываць рахункі на падставе часовага пасведчання асобы, якое выдаецца на час разгляду справы аб наданні міжнароднай абароны. Яшчэ ёсць праблемы, я ведаю пра гэта, але агульнае рашэнне, афіцыйна мы атрымалі адказ, прынятае. Трэба гэтай канкрэтнай праблемы разглядаць і вырашаць. Слайд 6. Мы таксама ініцыявалі перад інфармацыйным цэнтрам урада Польшы стварэнне інфармацыйнага партала на платформе урадавай gov.pl на беларускай мове. Змест партала, як плануецца, будзе легалізацыя, працаўладкаванне, сацыяльная дапамога, замена вадзіцельскага пасведчання, адкрыццё банкаўскага рахунку, умовы прадпрымальніцкай дзейнасці. Спадзяюся, што гэты партал таксама з'явіцца у бліжэйшы час. Сёння таксама магу агучыць яшчэ адно важнае рашэнне, якое я атрымаў з МЗС Польшы. Мы плануем у верасні бягучага года правесці першае пасяджэнне міжміністэрскай групы па пытаннях беларусаў у Польшы пад кіраўніцтвам МЗС Польшы. У гэтую групу плануецца увайдуць прадстаўнікі Міністэрства юстыцыі і Генеральнай прокуратуры Польшы, Міністэрства ўнутраных спраў Польшы. Спадзяюся, што мы таксама пабачым там прадстаўнікоў і іншых міністэрстваў, а таксама прадстаўнікі кабінета дзеля таго, каб комплексна разгледзець усе праблемныя пытанні беларусаў, якія знаходзяцца ў Польшы. Слайд 7. Узаемадзеянне з іншымі прадстаўнікамі. Я хочу сказаць наступнае. Атмасфера ў кабінеце аб'яднаным вельмі станоўчая, вельмі канструктыўная. Сумесныя дзеянні, сумесныя звароты, узаемная падтрымка. Гэта сапраўды калегіяльны, але я хацеў бы падкрэсліць і кааліцыйны орган. Шмат гаварылася пра змены ў кабінеце. Мы памятаем гэту дыскусію, о жах, кабінет разваліцца, зышлі некаторыя прадстаўнікі. Па-першае, гэта натуральна, калі людзі зыходзяць з палітыкі. Гэта ва ўсім свеце. І ставіць у гэтым кантэксце пытанне абсалютна недарэчна. Па-другое, я хацеў бы адзначыць, што адбылося. Па-першае, адбылася аднаўляльнасць кабінета, і гэта аднаўляльнасць на карысць, бо замест адышоўшых прыйшлі новыя, таксама дасведчаны і вельмі мэтанакіраваны. Гэта прадэманстравала устойлівасць кабінета. Мы можам сказаць сёння слова ўзаемадзеяння ў адносінах да кабінета. Мы можам сказаць і ацэнку эфектыўнасць. Зразумела, эфектыўнасць яна заўсёды адносная. Я, можа, пазней станаўлюся шырэй у адказах на пытанне, што я разумею ў эфектыўнасці кабінета. Але яна ёсць. Людзі працуюць, і вынікі вы можаце бачыць, пачуць. І мы альтэрнатыва. Мы альтэрнатывай з гэтай альтэрнатывай не барацьбу, а вайну вядзе рэжым Лукашенка, прызнаўшы кабінет тэрарыстычнай арганізацыі, членаў кабінета тэрарыстамі і праводзячы з выкарыстаннем усіх магчымых спецслужбаў і рэсурсаў дзеянні супраць нашага выканаўчага органа. Пытанне транзіту ўлады. Таксама уже час, я думаю, мы скончыўся. Прапускаю, буду гатовы адказаць на пытанні. Пра круглы стол было шмат пытанняў. Таксама для нас было важным барацьба з дэзінфармацыяй. І тут у нас ёсць вынікі. Для нас гэта стратэгія, элемент стратэгіі. Бо калі мы знікнем з інфармацыйнага поля ў Беларусі, значыцца мы заставім беларусаў у распараджэння дыктатуры і прарасійскай прапаганды. Ахопы даволі значныя, ёсць слайды, я не ведаю, ці зможам мы паказаць. Ёсць слайды. Да, вот цудоўна, все, ёсць слайды. Вось я думаю, што на гэтым я буду заканчваць сваю справаздачу. Падрыхтавана она была значна больш, як мінулы раз. Шмат працы. Я кажу гэта не таму, што са усмешкай, а таму, што сапраўды гэта праца на працягу гэтых гадоў усіх, хто неабыякавы і верыць у перамены. Гатовы буду адказаць на вашы пытанні. Дзякую. Дзякуй вялікі за сістэмную справаздачу з лічбамі, з канкрэтыкай. Часта задаюць пытанні пра гэта, вось гэтай справаздачы гэта ўсё прагучала. І цяпер прапановую пераходзіць да пытанняў фракцыяў. Першае пытанне, першы у нас па парадку, блок воля. Блок воля няма, мне больш нічога не пісалі з прапановай задаць нейкія пытанні, таму пераходзім да наступнай фракцыі, гэта копіць баяцца.
Дякую вялікі за такую падрабязную і аб'ёмную справаздачу. Я ведаю, як вы шмат і аддана працуеце. Пытанне ў мяне будзе такое: падзяліцеся сваімі планамі на бліжэйшы год. Я думаю, што калі вы не будете супраць, я ў заключным слове, можа, хацеў бы пра гэта сказаць, пра стратэгію дзеянняў. Калі вы не супраць, дазволіце. Дзякуй. Так што... Добра, прынята. І наступная фракцыя «Еўрапейскі выбар». Дзякую вялікі за справаздачу. У рэкамендацыях Каардынацыйнай рады пасля мінулых слуханнях вельмі шмат увагі надавалася забеспячэнню кабінета рэсурсамі, як людскімі, так і фінансавымі. Ці можаце пракаментаваць, як зараз вырашаецца гэтае пытанне з фінансаваннем кабінета і стабільнасцю? За гэта у нас адказвае кіраўнік апарата, тут прысутны Валерый Мацкевіч. Зразумела, што мы абмяркоўваем гэта пытанне на паседжаннях аб'яднанага пераходнага кабінета. Гэта праблема, якая на сённяшні дзень не вырашана, альбо можна, лепш сказаць, вырашана часткова, у мінімальным аб'ёме. Прадстаўніцтва па транзіце не фінансуецца з крыніцаў фінансавання аб'яднанага пераходнага кабінета. Конечно, калі мы кажам пра ўладу, і ўжо ўсё ж такі чалавек дасведчаны, які быў членам урада ў Беларусі, не ацэньваючы гэты ўрад, а просто факт міністрам, я разумею, што ўлада вельмі часта грунтуецца на фінансах. Калі ты не маеш рэсурсаў, то ты наўрад ці можаш прадэманстраваць, што ты можаш на штосьці мець уплыў. Праблема ёсць увогуле, мне падаецца, можа, з нейкай ступені страты рэпутацыі дэмакратычнага руху, што не дазваляе нам збіраць рэсурсы на такія важныя праекты, якім я лічу таксама аб'яднаны пераходны кабінет, які займаецца пытаннямі і праблемным пытаннем беларусаў за мяжой, і галоўным пытаннем, стратэгічным пытаннем, захаваннем незалежнасці, дзяржаўнасці, суверэнітэту нашай краіны, адстаённем інтарэсаў беларускага народу, беларускай нацыі. Вось гэта агульная дэматывацыя, якая не дазваляе, можа, нам збіраць фінансавыя сродкі на сваю дзейнасць. Я згодны з тымі палітыкамі, я думаю, вы ведаеце, пра каго я кажу, калі яны кажуць, што незалежнасць такога інстытута і ўвогуле дэмакратычнага руху была бы максімальна магчымай, калі бы нас не фінансавалі партнёры, калі бы мы гэтае фінансаванне атрымлівалі ад беларусаў. На жаль, на сённяшні дзень нам не ўдалося выпрацаваць гэтую схему атрымання фінансавай падтрымкі з боку беларускага грамадства. І, як вы ведаеце, падаткі мы таксама, на жаль, збіраць не можам. Гэта выклік. Я спадзяюся, што ў нас адбудуцца кадравыя змены ў кабінеце, прыйдуць новыя людзі, якія таксама, магчыма, і з новымі ідэямі, з новымі падыходамі прапануюць тут дзеянне. Падчас апошняга нашага паседжання каля Каўнаса мы таксама ставілі гэтае пытанне. Яно стаіць на парадку дня. Пакуль не вырашана. Прызнаю, гэта мінус. Гэта мінус. Дзякую вялікі. Наступнае пытанне ад фракцыі «Беларусы». У меня не вопросы, у меня, наверное, заявление. У нас нет вопросов к господину Латушко. У нас есть заключение, общая оценка его деятельности как неудовлетворительно в позиции заместителя Объединенного переходного кабинета по транзиту власти. Транзита власти нет. Заключение обоснования будет направлено ему непосредственному руководителю, главе кабинета, для принятия управленческого решения о возможности совмещения им руководящих должностей в Координационном совете ОПК и созданием прецедента конфликта интересов внутри демократических сил. Все. Адказваючы на вашу заяву, скажу, прабачце, вы маеце вялікі досвід выкладчыцкі, але, на жаль, ваш палітычны досвід пакуль знаходзіцца на базавым узроўні. Тут прысутная, я адказваю на вашу заяву, прысутная тут спадарыня Габры Марыем прысутнічала, калі мы ўручалі дыпломы выпускнікам дыпламатычных курсаў Новай Беларусі. І там ад польскага боку прадстаўляў польскі ўрад першы намеснік міністра замежных спраў, спадар Басацкі. Я звярнуў увагу выпускнікоў, студэнтаў, якія атрымалі дыпломы, спадарня выкладчыцы, што ён адначасова з'яўляецца дэпутатам парламента.
І ён да таго, як займаў гэтую пасаду, таксама з'яўляўся дэпутатам парламента. І стаўшы першым намеснікам міністра замежных спраў, ён не страціў пасаду дэпутата парламента. Гэта еўрапейскі парламентарызм. І давайте просто спынем гэтую просто неадукаваную дыскусію, бо гэта паказвае вельмі нізкі ўзровень палітычных ведаў. Дзякуй. Наступнае пытанне ад фракцыі «Наша справа». Няма, тады... Не, я не буду задавать. Наша справа не мае пытанняў. І наступнае пытанне ад фракцыі «Каманда Латушкі» і «Рух за свабоду». Там напісана, да? Так. Цитата. Прывітанне калегі, прывітанне спадар Павел. Прабачце, сёння не буду спрабаваць задаваць пытанне голасам, адразу пішу ў чат. Дзякую, спадар Павел, за ваш выступ, актыўную пазіцыю, якую вы прыцягваеце займаць і працу, якую вы робіце. Пытанне такое. Калі ласка, акрэсліце пазіцыю АПК адносна ініцыятывы правядзення круглага стола з рэжымам Лукашэнкі, інфармацыя пра які апошнім часам фігурую ў медыа. Так, сапраўды, гэта вельмі актуальна апошнім часам у дыскусіях сярод СМІ і беларусаў, зразумела, тэма правядзення, магчымасці правядзення круглага стола. Я хацеў бы адзначыць, што учора вечарам была ўзгоднена агульная пазіцыя чальцоў аб'яднанага пераходнага кабінета, якая заключаецца ў наступным. Аб'яднаны пераходны кабінет выступае з ініцыятывай правядзення нацыянальнага дыялогу для мірнага разрешения глыбіннага палітычнага і грамадскага крызіса ў краіне. Працягванне дыялогу для выхада з палітычнага крызісу падтрымала больш за 700 тысяч беларусаў яшчэ ў 2021 годзе, якія прагаласавалі на платформе «Голас». Кабінет заклікае арганізаваць круглы стол для выхаду з палітычнага крызіса ў Беларусі з удзелам усіх палітычных і грамадскіх сіл. Зыходзячы з гістарычных прэцэдэнтаў і неканструктыўнай пазіцыі дыктатара Лукашэнкі, кабінет лічыць, што правядзенне круглага стола магчыма ў рамках транзіта ўлады ў Беларусі. Для забеспячэння адкрытасці і ўмацавання легітымнасці працэса прапаноўваецца далучыць міжнародных пасярэднікаў у асобах краін-партнёраў і ключавых міжнародных арганізацый. Аб'яднаны пераходны кабінет лічыць неабходным, каб незалежна ад таго, калі, у якім фармаце можа адбыцца круглы стол, да яго пачатку былі выкананы наступныя мінімальныя умовы, якія пацвердзяць гатоўнасць рэжыму да круглага стола. Гэта спыненне рэпрэсій і гэта вызваленне палітычных зняволеных. Мы звяртаемся да міжнародных партнёраў падтрымаць данную ініцыятыву. Кабінет падкрэслівае гатоўнасць да дыялогу са свайго боку дзеля пабудовы дэмакратычнай, свабоднай і незалежнай Беларусі. Прапанова правядзення круглага стола з'яўляецца самастойным палітычным трэкам, які не прадугледжвае ўключэнне новых умоваў у гуманітарны трэк па вызваленню палітычных зняволеных. Вось такая пазіцыя, якую я агучыў для вас, члены Координаційної ради для громадськості. Дякую. Дякую. І яшчэ одно пытанне ад фракцыі «Каманда Латушкі» «Рух за свабоду», калі ёсць. Добрый день. Шановне господарство, дякую, спадар Павло Павлович, за падрабязную справаздачу. Я, слухаючы яе, выдзелю для сябе некалькі блокаў працы па міжнароднай адказнасці, па супрацьстаянні прапагандзе. Так, я укрупняць буду, можа быць, штосьці не адкажу, і па лабізму інтарэсу беларускай дыаспары. І я тут як праўнік адзначу, што сапраўды праца па міжнароднай адказнасці гэта унікальны міжнародны прэцэдэнт. Дагэтуль ніхто на такога ўзроўня міжнародных судоў яшчэ не дахадзіў у дачыненні да Беларусі і да яе кіраўніка.
Што датычыцца пытанняў, па кожнаму з гэтых напрамкаў, якія вашы наступныя крокі у сферы, па-першае, міжнароднай адказнасці, па-другое, калі зыходзіць з таго, што напрыклад, на мою думку, адным з галоўных крыніцаў падтрымкі Лукашэнкі з'яўляецца Расія, ці не будзе правільным сфокусавацца на такім напрамку міжнароднай адказнасці, там, як санкцыі, ці трыбуналы, які будуць максімальна дачынены да Расіі, тому што можа быць санкцыі дадатковыя, ці адказнасць дадатковая накладзеная на Расію, яна паўплывае на сітуацыю ў Беларусі яшчэ больш, чым санкцыі накладзеныя на Беларусь. Такая ёсць гіпотэза ў мяне. І па-трэцяе, мы ўсе ведаем, як мігранты, пра цяжкасць сітуацыі зараз з візавым пытаннем, пра цяжкасць сітуацыі з магчымасцю атрымаць адукацыю. Вось недавно была ў нас размова, якая датычыла таго, што нават быццам бы тыя беларусы, якія зараз жывуць і атрымліваюць адукацыю Беларусі у Польшчы, каб працягваць гэту адукацыю, трэба будзе ім сертыфікаты ведання польскай мовы. Можа быць, ёсць нейкія крокі, якія могуць у гэтым напрамку сітуацыю палепшыць. Дзякую. Гаспадар калега Кірылюк, вы задалі, мне здаецца, пытанне і ўлева, і ўправа. Ну, паспрабую адказаць. Да? Па-першае, што тычыцца пытанню адказнасці? Я сказаў, што ёсць стратэгія, ёсць 4 накірункі. І па гэтых 4 накірункаў ёсць гістарычныя змены. Фракцыі беларусы гэта не падабаецца. Ягораў, Пракоп'еў і Кныровіч, і прысутны тут Мацкевіч не хочуць, каб Лукашенко быў прыцягнуты да адказнасці за злачынствы супраць беларускага народа. Я кажу гэта публічна. Гэта менавіта так дэманструе гэтая фракцыя. Яны назваліся беларусамі, але я таксама беларусы. І мне сорамна, што ёсць такая фракцыя пад назвай беларусы, якія робяць усё, каб змагацца з тымі, хто змагаецца супраць рэжыму Лукашэнкі. Сорамна. Што тычыцца адказнасці? Першы накірунак. Мы сказалі, што прыярытэтам з'яўляецца міжнародны крымінальны суд. І тут ужо офіс прокурора крымінальнага суда разглядае беларускую сітуацыю. На першым этапе для разумення крымінальнага працэса можам спрасціць і сказаць, гэта этап дазнання, да? Адбываецца дазнанне. Зараз будзе прымацца рашэнне о пераходзе да следства. Калі будзе прынята рашэнне аб расследаванні сітуацыі па сутнасці, то бишь следства, гэта азначае, што могуць узбуджацца крымінальныя справы. Крымінальныя справы ў адносінах канкрэтных персон. Персона Лукашенко, Карпенкоў і гэтак далей. Крымінальная справа, прозвішча, імя па бацьку. Вось мы зараз чакаем гэтага рашэння. Ну, чакаем неправільнае слово. Я, можа, не хачу уходзіць у ўнутраныя працэсы, это было бы неправільна, бо і прокурора міжнароднага крымінальнага суда, і сам міжнародны суд з'яўляецца незалежнымі інстытутамі. Нашы праваабарончыя арганізацыі працуюць вельмі шмат, збіраюць доказы, аб'ядноўваюць, перадаюць. Вось тое, што адбываецца апошнім часам, у тым ліку ў адносінах да беларусаў, якія пражываюць за мяжой. Паглядзіце, на гэтым тыдні 207 крымінальных справаў экстэрытарыяльнага характару узбуджана ў адносінах да беларусаў, якія пражываюць за мяжой. Вось гэта доказы, якія варта перадаваць. І я вас запэўніваю, што як толькі гэта рашэнне агучваецца, адразу гэта інфармацыя трапляе у офіс прокурора міжнароднага крымінальнага суда. Але рашэнне будзе за прокурорам міжнароднага крымінальнага суда, расследаванне па сутнасці. Што тычыцца іншых накірункаў, спецтрыбунал за агрэсію. Зараз мы знаходзімся ў фазе, калі спецыяльны трыбунал адказнасці за агрэсію фарміруецца. Фарміруецца адміністрацыя, фарміруецца офіс, будуць прызначацца прокуроры, суддзі, а для гэтага патрэбны фінансавы пул. Мы, зразумела, ў гэтым не ўдзельнічаем, але мы ўжо распачалі камунікацыю і будзем
з верасня, ну, у жніўні так у Еўропе прынята, на жаль, канікулы, са жніўня актывізаваць камунікацыю на прадмет таго, як нам пабудаваць стратэгію перадачы доказаў здзяйснення злачынства агрэсіі супраць украінскага народа. І гэта таксама не падабаецца фракцыі Беларусі. Яны не хочуць, каб Лукашенко адказаў за агрэсію супраць Украіны, за тое, што ён сёння дапамагае забіваць украінскіх сясцёр і братоў. Гэта робіць прадстаўніцтва і, ведаеце, робіць таксама моя каманда. Гэта па спецтрыбуналу. Наступны накірунак універсальная юрысдыкцыя. Тут праблема, вы ведаеце, як юрыст, вы займаліся гэтым пытаннем даволі доўга, працяглы час. Але у нас ужо ёсць прэцэдэнтнае рашэнне акружнога суда ў Варшаве, якое стварае гэты прэцэдэнт магчымасці ўзбуджэння крымінальнай справы ў сувязі з гвалтам у адносінах да беларусаў, які былі прыменены на тэрыторыі Беларусі ў 2020 годзе. Прэцэдэнтная справа ёсць. Ёсць не ў рамках універсальнай юрысдыкцыі добрыя прыклады, калі, напрыклад, былі ўзбуджаны крымінальныя справы за гвалт у адносінах да грамадзян Польшы, якія знаходзіліся ў катоўнях у Беларусі ў 2020 годзе. І ўжо аб'яўлены вышук у адносінах да 4 асобаў, у тым ліку дырэктароў папраўчых калоній, турмаў, СІЗО, прабачце, СІЗО і супрацоўнікаў Міністэрства ўнутраных спраў. Гэта такі пакуль вельмі цяжкі накірунак. Тут трэба праводзіць шмат кансультацый з партнёрамі, пераконваць, у іх няма практыкі. Галоўная праблема, няма практыкі. Другое, да гэтага не хапае палітычнай волі на сённяшні дзень. Міжнародны суд ААН, як я прасіў, мы пакуль застаўляем гэта па-за інфармацыйным полем, але запэўню вас, што мы, супрацоўнічаючы з замежнымі юрыстамі, знаходзімся на вельмі высокай ступені падрыхтоўкі да распачатку гэтага прававога ціска. Пазней, што тычыцца яшчэ, вы задалі пытанне пра адукацыю, і я трошкі не зразумеў вас апошнюю частку пытання. Вы казалі пра адвакацыю інтарэсу беларускай дыяспары, прыватнасці тут і Польшчы. Я абазначу вось две самыя балючыя праблемы, якія быццам бы там гучаць, ну, напрыклад, як я кіраўнік правнай камісіі ў каардынацыйнай радзе, атрымліваю пытанні перыядычна, там лісты, а это візы, якіх амаль што немагчыма атрымаць там за межамі Беларусі ці з Беларусі. Ну, сітуацыя візавая, скажем так, пагоршылась. Я разумею, што не з-за таго, што у нас там нешта ў пераходным кабінеце, а хутчэй там за нейкіх там змен у Радзе Польшчы. А па-другое, это адукацыя, тое, што зараз ускладняюцца умовы для атрымання адукацыі беларусаў у той же самай Польшчы. То, напрыклад, патрабуюць сертыфікат, нават для тых, ну, уявіць сабе, чалавек там вучыўся ў польскай школе 5 год, ён не атрымлівае... Я разумею пытанне, зразумеў. Ведае польскі, яму трэба сертыфікат. Ну, гэта не з'яўляецца маімі прамымі абавязкамі, але я хацеў бы вас запэўніць, што і падчас стратэгічнага дыялогу, якой называецца кансультатыўная група Беларусь-ЕС, гэтае пытанне з'яўляецца адным з галоўных пры сустрэчах у Брусэлі. Спецыяльны прадстаўнік Еўрапейскай службы знешніх дзеянняў прадстаўляе нам інфармацыю, як выглядае гэтая сітуацыя. Па статыстыцы яны нас запэўнююць, што сітуацыя незначна пагоршылася. Калі мы разглядаем канкрэтную сітуацыю ў Польшчы, я не хачу быць тут адвакатам, але прашу прыняць да ўвагі. Вы ведаеце, што пасля змены ўрадаў было распачата расследаванне, была створана камісія ў парламенце Польшчы, якая расследуе факты парушэння заканадаўства пры выдачы польскіх віз. Таксама былі ўзбуджаны і крымінальныя справы ў адносінах за злоўжыванні у сувязі з нарушэннем заканадаўства пры выдачы віз. І гэта прывяло да таго, што на сённяшні дзень Міністэрства замежных спраў Польшчы і яго замежныя установы не толькі ў Беларусі, ва ўсім свеце вельмі пільна сочыць за выкананнем свайго нацыянальнага візавага заканадаўства. І з гэтага вынікае то, што зараз складаней атрымаць польскую візу. Гэта натуральна, гэта рашэнне, аўтаномнае рашэнне, суверэннае, правільна сказаць, рашэнне польскага ўрада. Мы яго павінны прыняць. З іншага боку, мы пераконваем нашых партнёраў, што трэба шукаць выхады для беларусаў асабліва, таму што закрываць беларусаў у Паўночнай Карэі 2.0 гэта стратэгічная памылка, якая не адпавядае інтарэсам не толькі Польшчы, Літвы, Латвіі, але ўсяму Еўрапейскаму Саюзу. Мы кажам пра тое, што лінія бяспекі для Еўропы павінна праходзіць не па межах Еўрапейскага Саюза
і Беларусі, а ўнутры Беларусі, бо калі беларускае грамадства за незалежнасць, за еўрапейскасць, за дэмакратыю, то тады гэтае грамадства будзе бараніць таксама еўрапейскія каштоўнасці, еўрапейскія інтарэсы нашай агульнай Еўропы, да якой належыць і Беларусь. Гэта пытанне лабавання штодзённага, пастаяннага. Я нават калісьці наша Ніва апублікавала гэты праблемны артыкул, я проста ўзяў яго, накіраваў дырэктарцы консульскага дэпартамента МЗС Польшы, і яна прыхільна, ветліва адказала на ўсе гэтыя пытанні, і наша Ніва апублікавала гэты адказ. Адным з выхадаў, які яны зараз прапанавалі, гэта стварэнне новага візавага цэнтра, які з'явіцца ў Віцебску. Ну гэта, пагадзіцеся, гэта сістэмнае рашэнне, бо яшчэ адзін пункт, дзе беларусы змогуць атрымаць візы. Праблемы з рознымі там, ну, як сказаць, злачынцамі ці тых, хто парушае візавыя працэдуры з тым, што яны забіраюць гэтыя акенцы, чаргу. Гэта пастаянны выклік для консульскіх службаў. Ну, зноў, я выступаю нібы як адвакатам польскага боку, але трэба зразумець, што гэта таксама тэхнічная праблема, якую спрабуе вырашыць польскі ўрад. А мы пераконваем, больш візаў для беларусаў, больш мабільнасці для беларусаў. Дарэчы, мы разам, Координацыйная рада, па нашай ініцыятыве, я ўжо кажу тут як ад імя фракцыі, як член кабінета, які у кабінеце менавіта пры падтрымцы гэтай фракцыі, мы ініцыявалі адпаведную рэзалюцыю па мабільнасці для беларусаў, па адкрыцці пагранічных пераходаў. І гэта вельмі важна. Гэта таксама пытанне, я вось быў, сустракаўся ў суботу з віцэ-маршалам Сената Польшы, з ваеводай Падляскім, і мы пра гэта размаўлялі, што важна ісці на тое, каб адкрываць для людзей пагранічныя пераходы. Што тычыцца адукацыі, я разумею, што тут няма майго калегі Баркоўскага, але мы абмяркоўвалі з ім гэтае пытанне, на кабінеце мы абмяркоўвалі гэтае пытанне. Зараз узнікла праблема з сертыфікатамі, ведання, валодання польскай мовы. Гэта сапраўды нечаканая праблема, яна для ўсіх. То есть, трэба зразумець, гэта ж не адносінах толькі беларусаў. Гэта агульнае рашэнне, якое датычыцца ўсіх. І мы рыхтуем адпаведны зварот у Міністэрства замежных спраў Польшы з просьбай запрасіць Міністэрства адукацыі Польшы дзеля таго, каб абмеркаваць магчымыя шляхі выхада з гэтай сітуацыі. Сертыфікатамі валодання польскай мовы, якія зараз могуць блакаваць іх адсутнасць паступаць у ВНУ у Польшчы. Вы задаволены адказом? Дзякуй за адказ. Дзякуй вялікі, так. І наступнае пытанне ад фракцыі «Моладзі ў наступ». Спазніліся, тому ад мяне ці не ад мяне? Дзякуй вялікі, спадар Латушка, што далі такую вялікую справаздачу. Я прачытала тое, што вы даслалі, гэта было весела. Весела ці змястоўна? Так, і весела, і змястоўна. Але маё пытанне такое. Вы, напэўна, ўжо ведаеце пра рыхтуючыся перамовы паміж ЗША і Расійскай Федэрацыі. Зараз ходзяць чуткі, што гэта можа адбыцца нават на тэрыторыі Беларусі. Якія змены стратэгіі і ці зменіцца ваша стратэгія агулам, калі такое здарыцца? Калі з Расіяй, напрыклад, здымуць санкцыі, ці будзеце вы адвакатаваць за тое, каб на Беларусі засталіся гэтыя санкцыі? Так, і я гатова да вельмі змястоўнага адказу, таму, калі ласка, не стрымлівайцеся. Дзякуй вялікі, вельмі актуальнае пытанне. Я хочу сказаць, што мы ведалі пра тое, што Лукашенко ініцыюе магчымасць правядзення Мінск-3 з запрашэннем прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі і Пуціна і Зеленскага ў Беларусь. Таму ў інфармацыйным полі мы ўжо на гэта рэагавалі, у тым ліку і ў кантактах з украінскім бокам. На сённяшні дзень, калі гэты сцэнар становіцца рэальным, зразумела, гэта стварае нам рызыкі, звязаныя з тым, што Лукашенко штучна выкарыстае факт гэтай сустрэчы на тэрыторыі Беларусі, каб аднавіць сваю суб'ектнасць у нейкай частцы, так, каб аднавіць сваё міжнароднае прызнанне у нейкай часткі. Таму нашай стратэгіі, конечно, павінна быць ад нашых партнёраў ставіць умовы. Зразумела, гэта пытанне лобінга. Ну, калі б мы былі дзяржавай, краінай, ці маглі бы на мяжы стаць і не ўпусціць нікога ў Беларусь, каб не прыляцеў Трамп, ці там не прыехаў Зеленскі, ёсць такі сцэнар. Але у нас застаюцца якія інструменты? Гэта палітычны і інфармацыйны лобінг нашых інтарэсаў. Мы лічым у аб'яднаным пераходным кабінеце, што такая сустрэча
напярэдадні гэтай сустрэчы павінна прывесці да спынення рэпрэсій у Беларусі і вызвалення ўсіх палітычных зняволеных. І як наступны этап гэта магчымае правядзенне круглага стола, які сістэмна вырашыць усе тыя праблемы, якія сёння існуюць у беларускім грамадстве і створаны рэжымам Лукашенка. Гэта экстрэмісты, тэрарысты, закрытыя незалежныя СМІ, пазаўрадавыя арганізацыі і гэтак далей, і гэтак далей. Гэта ўжо пытанне нашага лоббінга. Зразумела, што мы на гэта будзем рэагаваць. Наколькі нашы шансы? Ну, это цяжка ацэніць, зразумела, гэта вельмі, вельмі цяжкая задача. Але гэта задача павінна быць перад намі. Ці ж пытанняў больш няма, тады па другому колу ідзём, і я бачу ўжо прадстаўнік блока «Воля», узняў руку Александр Кабанаў, калі ласка. У меня такое питание. У вас зараз звучит тем, что треба некие переходы. Чувак меня, нет? Так, чуем. Дякую. Что некие переходы треба открывать, что треба с визами некую решать питание. Вот я сегодня ехал по Варшаве, давно тут не был, а лишь ехал, и зауважил шмат белорусских номеров, и на таких машинах, я вам скажу, дрынк, что мама не горой. И шмат, это бросается в очи. Это по-перше. То есть с визами у когось есть проблемы, а у когось нема, на самом деле. И так само сегодня з'явилася інформація о том, что АБА черговий раз дотримала білоруса, який працював на КДБ. І зараз буде суд над ним. Ось. А питання моє таке. У нас є структури, у яких є можливість проводити верифікацію і допомагати замірникам і МЗС, и литовскому, и польскому, и так далее, проводить верификацию, как люди ведали, кому я выдаюсь визы, как не было больше этих скандалов там, и так далее. Вот. Скажите, як это питание поднимается где-нибудь или нет, и чи можно это, ну, як-то продвинуть, донести до той стороны, до наших европейских партнеров, что это и магчыма, и это потребно робить. Дякую. Дзякуй вялікі. Калега, ну, я думаю, што вы пабачылі шмат дарагіх аўтамабіляў у тым ліку, таму што заўтра адбудзецца канцэрт Макса Каржа ў Варшаве, таму шмат прыехала. Але сапраўды у Варшаве хапае аўтамабіляў на беларускіх нумарах. Но мы кажам яшчэ раз, мы тут павінны з вами акрэсліцца са стратэгіяй. Што нам на сённяшні дзень дае закрыты пункт перахода для людзей? Ён нам фактычна дае сітуацыю, калі беларусы вымушаны, альбо у них просто няма іншага выбару, паехаць у Санкт-Петербург і ў Москву, у Расійскую Федэрацыю. Ці адпавядае гэта нацыянальным інтарэсам Беларусі і беларускага народа? Адказ адмоўны, не адпавядае. Як вырашыць гэтую праблему? Значыцца, трэба выдаваць больш віз і трэба забяспечваць мабільнасць для людзей, каб яны маглі выехаць. Зразумела, гэтае рашэнне прымаюць нацыянальныя ўрады. Яны прымаюць іх по комплексу абставінаў. У тым ліку адна з прычынаў гэта пытанне бяспекі. Бяспекі звязанай з гібрыднай вайной з выкарыстаннем мігрантаў супраць Польшы, Літвы і Латвіі і бяспекі ў сувязі з дыверсійнай дзейнасцю на тэрыторыі Польшы, Літвы і Латвіі і іншых еўрапейскіх краін. І пацверджаннем гэтых дзеянняў у нас, на жаль, вельмі шмат. І, на жаль, ёсць сітуацыі, калі ў гэтых дзеяннях удзельнічаюць у тым ліку грамадзяне Беларусі. І вось тут мы з вами знаходзімся у пулапцы, альбо две пазіцыі. І я скажу так, што і ў нашых партнёраў існуюць тыя, хто выступае за тое, каб адкрыць пункты пропуска. Перадусім, я не кажу пра тавары, вы ведаеце мою пазіцыю. Я за санкцыі, за моцны цісны рэжым, а менавіта адкрыць магчымасці для людзей. А ёсць урады, якія на сённяшні дзень прымаюць іншае рашэнне. Не адкрываць гэтыя пункты пропуска, пакуль рэжым Лукашенка не зменіць ситуацию на межах с мигрантами, не перестане засылать диверсантов. Ну, вось мы у такой дилемме находимся. Можем обмерковать это на Координаційнай раді еще раз и принять, может, решение Координаційнай раді, за якую стратегию мы выступаем. Тады для меня, как чальца кабинета, будет аргумент ходить гэта с пропановой выборного органа уже белорусов до ураду Польши. Я сподіваюся, что у Литве, конечно, больше активно працуе офис Светланы Тихановской и представники, які находятся у Литве и так далее. И Европейским Союзе. Что тычыцца верификации? Як былы консул, як посол, я ведаю, что гэтай сістэмы, яны сістэмы закрытыя.
і сістэмай верыфікацыі грамадзян, якія атрымліваюць візы, займаюцца спецслужбы. Наколькі спецслужбы гэтых краін будуць гатовы супрацоўнічаць з пазаўрадавымі, важнымі для нас такімі арганізацыямі. Я высоко цаню дзейнасць Белпола і узгадаў гэта і ў санкцыйнай палітыцы. У нас тут абсалютна, я думаю, агульная пазіцыя. Але гэта ўсё ж такі пазаўрадавая арганізацыя. Насколькі яны будуць гатовы супрацоўнічаць гэтых пытаннях, гэта пытанне да іх. Давайте, можа, асобна гэта абмяркуем і паспрабуем выкласці аргументы, падыход, сістэму дзеянняў і прапануем міністэрствам замежных спраў вывучыць гэтае пытанне. Калі ёсць такі запад, давайте прапрацуем яго. Я згодны. Дякую вялікі за адказ. І паколькі мы ідзем па другому полу, ці у некаторых фракцыяў яшчэ ёсць жаданне пытання? Так, фракцыя, потым вам будзе голас, так. Да, Павел Павлович, еще раз дякую за конструктивный отказ. Наша фракция, например, готова так само долучиться и падрыхтаваць гэты запыт. И я тут пачуў, что вы готовы будете его з ім звяртацца да міністэрства наконт адкрыцця памежных пераходаў. Это вельмі важная справа для блізкіх тых 500 тысячаў беларусаў, которые знаходзяцца ўнутры краіны. І ввогуле важная справа ў галіне супрацьдзеяння гібриднай агрэсіі з боку Расіі на Беларусь. У мяне да вас таксама пытанне блізкае да гэтага. З іншага боку, мы ўсе бачым, як рэжым Лукашенка пагражае, працягвае ціснуць на беларусаў, асабліва тых, которые выходзяць на акцыі пратэста. У прыватнасці, ось недавно прагучала заява чарговая там силовых структур белорусских про новые криминальные справы, погрозы для магчымых удзельнікаў вулічных акцый пратэста за мяжой. Ці ёсць планы, якім чынам абараніць гэтых людзей? З іншага боку, ёсць такая прапанова. Ці не лічыце вы патрэбным звярнуцца да уладаў краін еўрапейскага звяза, тых краін, дзе праходзяць гэтыя акцыі пратэста, дзе праходзіць праца гэтых людзей, которые знаходзяцца пад легальным статусам, многія по статусам сталага побыту, з тым, каб былі рэакцыі ў адказ. Таму што гэтыя акцыі, з майго пункту гледжання, з рэжыма Лукашенка можна разглядаць як акт агрэсіі на суверэнітэт, на суверэннае права тых дзяржаў, на тэрыторыі которых праходзяць гэтыя акцыі, будь то Літва, Беларусь і так далей. Ці ёсць планы вось у гэтым кірунку рухацца? Дзякуй. Дзякую за ваше пытанне, але вы прапусцілі першую серыю. Менавіта падчас першай часткі сваёй справаздачы я менавіта пра гэта і казаў. Гэта экстэрытарыяльныя злачынствы, якія здзяйсняюцца ў адносінах да грамадзян Беларусі і альбо беларусаў этнічнага паходжання, якія знаходзяцца легальна, якія ўдзельнічаюць у легальных мерапрыемствах і акцыях на тэрыторыі краін Еўрапейскага Саюза. І на гэтай падставе, як вы ведаеце, я казаў пра гэта, што я быў кіраўніком дэлегацыі кабінета пры перамовах з міністэрствам юстыцыі Літвы, мы дамагліся таго, што гэтае пытанне ўнесена ў парадак дня офіса прокурора міжнароднага крымінальнага суда адказнасці менавіта за транснацыянальныя злачынствы, можам гэта так назваць. Гэтае пытанне падымаецца мною, паверце, на кожнай сустрэчы, бо гэта з'яўляецца маёй сферай адказнасці, прыярытэтам прадстаўніцтва, і для мяне, як для юрыста, і проста як для чалавека, я лічу гэта прыярытэтным. Я вельмі часта і публічна і ў інтэрв'ю у польскіх, у іншых замежных СМІ выкарыстоўваю гэты тэзіс. Рукі Лукашэнкі знаходзяцца у Парыжы, у Берліне і ў Варшаве, бо ён ужо ў стане здзяйсняць злачынствы на тэрыторыі вашых краін. Няўжо вы не ў стане на гэта адрэагаваць? Я казаў пры выступленні, што сёння адбываецца фрагментацыя дасягнення справядлівасці для грамадзян Беларусі, які пражываюць у розных краінах. Вось у Літве для беларусаў перспектыва адказнасці, наступлення адказнасці для іх як для ахвяр, аднаўлення справядлівасці для іх як для ахвяр, а адказнасці Лукашэнкі, яна ёсць. У іншых краінах яе няма. Больш за ўсё беларусаў, дзе пражывае, гэта Польша, Чэхія, Германія. Таму гэтае пытанне з'яўляецца пытаннем пастаяннага, перманентнага лобінгу. Я прысутнічаў на сустрэчы з міністрам замежных спраў Германіі. Это было на пачатку года, яшчэ мінулы ўрад. Мне было адназначна адказана, што не, Германія не будзе падтрымліваць. Я спадзяюся, што новы ўрад канцлера Мерца паглядзіць на гэтую сітуацыю інакш, і яны будуць падтрымліваць прыцягненне да адказнасці за транснацыянальныя злачынствы, за дэпартацыю і пераслед на тэрыторыі краін, дзе знаходзяцца беларусы. Што мы робім? Па-першае, я думаю, што за апошнія 2 тыдні я напісаў міністрам
юстыцыі, міністру спецслужб, міністру ўнутраных спраў, міністру замежных спраў, можа 34 лісты па ўсіх гэтых фактах, што ў студзені узбуджана 400 крымінальных спраў у адносінах да беларусаў, які ўдзельнічалі ў легальных акцыях. У сакавіку і ў жніўні узбуджана ўжо па суме 467 спраў. То есть ужо за гэты год каля 800 і больш спраў у адносінах да беларусаў, якія пражываюць за мяжой. А пазней ідзе канфіскацыя маёмасці, правильно, пераслед блізкіх. Гэтыя лісты афіцыйна накіраваны. Яны накіраваны таксама ў Брусэль. Я праводзіў спецыяльную сустрэчу, мы памянулі гэты расклад, СКОЭС. Это спецыяльная група дыпламатаў, якія рыхтуюць стратэгію для Еўрапейскага Саюза. І адна з гэтых сустрэч была менавіта прысвечана гэтаму. На жаль, я вымушаны прызнаць, і таму я звяртаюся да нашых еўрапейскіх партнёраў за палітычнаю волю, каб яны падтрымалі дзеянні па пакаранні, па дасягненні адказнасці за злачынства экстэрытарыяльнага характара, якія здзяйсняюць адносінах да беларусаў. Бо беларусаў уже рэпрэсуюць унутры, уже дайшло до таго, што беларусаў рэпрэсуюць уже і з-за мяжой у дэмакратычных краінах. Ну гэта не можа астацца без адказу. Таму мы тут абсалютныя саюзнікі. Ну паверце, я не ведаю, што яшчэ можна зрабіць. Мы не спынімся, мы будзем гэта працягваць. Гэта адзін з галоўных элементаў нашай стратэгіі. Пакуль, на жаль, не ўсе нас чуюць. Дзякую вялікі за адказ. І наступнае пытанне пазафракцыйнаму дэлегату. Одно пытанне у вас ёсць, калі ласка. Одно пытанне колькі хвілін? Одну или две? По регламенте 2 хвилины. Я поспею, окей. Значит, Павел Павлович, вы кажете, что вы прихильник моцнага ціску на режим. И читал я вашу брошюру, такое уражение, что все, что зрабили на благо демократичной Беларуси, это все были вы. Але, как растлумачыце тое, что при вашей нібыта активной деятельности у Польши, менавіта там, где находится ваша организация, спокойно живут кошельки Лукашенки и іншыя санкцыйныя чыноўнікі? Чаму Литва самостойно увяла полную заборону на узаемаразлікі з Беларусью, а польскія крамы пераполнены беларускімі таварамі? Вы сапраўды ціснеце на рэжым, ці только імітуеце бурную дзейнасць, атрымліваючы зарплату? Якая у вас празрыстасць? Не перабівайце, калі ласка. Я не перабіваю. Якая у вас празрыстасць, калі ваши супрацоўнікі без праблем раз'язджаюць па недэмакратычных краінах і жывуць на шырокую нагу, а вы нават не звяртаеце на гэта ўвагі? І яшчэ адно, калі па вашых разліках усе гэтыя вінцікі, чыноўнікі сістэмы Лукашенка, якія працягваюць ківаць на ўсе яго загады і якіх вы па сутнасці апраўдваеце, нарэшце перайдуць, як вы абяцалі, на бок народа? Колькі яшчэ чакаць? І апошняе, ці нармальна гэта, што чыноўнікі падтрымліваюць рэпрэсіі супраць народа маўклівай згодай? Гэтак жа, як і вы калісьці, калі працавалі на рэжым, а іх дзеці, дзякуючы вам і офісу Светланы Ціхановскай, тым часам спакойна перасякаюць мяжу і атрымліваюць адукацыю ў ЕС. Дзякуй. Я хотел бы задать, что прогучало 4 пытання. Тому можу казаць. Да, Мне важно, каб яны прогучалі. Одно пытанне было, да, Павіна. Окей, я адкажу, конечно, на ваши пытанні, спадар дэлегат. Адказваючы на апошняе пытанне, ці працаваў я на рэжым. Ну, я думаю, што на гэта пытанне лепш бы адказалі дзеячы культуры Беларусі. І калі б яны сёння маглі сказаць, я спадзяюся, што яны бы сказалі тыя словы, якія я заслужваю як міністр культуры і як пасол. Дзякуючы якому адноўлены такія аб'екты, спадар Пятрухін, як Нясвіжскі палац, былая рэзідэнцыя роду Радзівілаў, Мірскі замак, дзе ў Беларусі з'явілася нацыянальная тэатральная прэмія, якой ніколі не было. Адноўлены ўсе тэатры, 27 тэатраў за гэты час. Прыняты праграмы «Культура Беларусі», а яна была метавіта накіравана на рэгіёны, да кожнай вёскі, да кожнага раёна. І калі быў уже я паслом і прыязджаў у Магілёўскую вобласць, у адзін з раёнаў мне дзякавалі за тое, што там аднавілі бібліятэку. Таму што я займаўся справамі культуры і адзіны міністр, які размаўляў на беларускай мове. І калі ка мне прыходзілі лісты з КДБ
аб рэпрэсіях у адносінах да 200 дзеячоў культуры, ведаеце, што я рабіў з ім? Ставіў парабку і аддаваў спецчастку. Я ніколі не прымяніў рэпрэсій ні даводнага дзеяча культуры. Калі быў прыняты чорны спіс дзеячаў культуры, то менавіта я перад Лукашэнкам паставіў пытанне аб неабходнасці зняцця гэтага спісу. І пазней хадзіў за Макеяў. І пазней Зайцу, мне старшыня КДБ, пагражаў адказнасцю за тое, што вы кагосьці выключаеце спіс, а яны будуць рабіць супраць дзяржавы, ў яго разуменні, нейкі дзень. Давайте няхай беларусы ацэняць мою дзейнасць на пасадзе міністра культуры і пасла Беларусі, які адкрыў, тут купіў амбасаду у Варшаве, купіў генеральнае консульства у Беластоку, зразумела, да ўрада, але падпісываў і займаўся гэтай працай, адкрыў консульства ў Беластоку, дамагаўся адкрыцця пагранічнага перахода Перэру Белавежы, адкрыццё і рэканструкцыі ўсіх памежных пераходаў з Польшай, консульстваў, открытия посольства у Гіспаніі, ганаровых консульстваў у Барселоне. Я пералічаць не буду, разумееце? Гэта канкрэтныя справы. На жаль, спадар Петрухін, вы займаецеся толькі тым, што хлусліва робіце ўкіды, публічны, на гэтым хочаце зрабіць сабе палітычны капітал. Зрабіце добрую справу. Калі вы кажаце, што тут чыноўнікі нейкія прыязджаюць, ці іх дзеці, уносьте прапановы. Вы ж ніколі не готовы уносіць. Наш адказ у адносінах да кожнага бізнесмена. Ёсць доказы, кладзіце на стол. Ёсць доказы, гэта не дыскусія, ёсць доказы, кладзіце на стол. Ёсць доказы, юрысты еўрапейскай службы, еўрапейскай камісіі вельмі дэтальна аналізуюць. Яны не будуць прымаць бездоказныя матэрыялы для ўвядзення санкцый. Былі доказы ў спецслужбы Польшы, яны прынялі гэтае рашэнне. Што тычыцца беларускіх тавараў, я не ведаю, пра якія тавары вы кажаце, але вы уявіце сабе, вось каманда Народнага антыкрызіснага ўпраўлення. У нас працуе на санкцыйным накірунку 2 чалавекі. 2. Вы што, лічыце, што мы пойдзем па ўсіх склепах у Польшы глядзець беларускія тавары? Вы сур'ёзна, спадар Петрухін? Давайте канкрэтны тавар. Вам кансерва нейкая не спадабалася, сухое малако не спадабалася. Што вам канкрэтна не спадабалася? І чаму яна прадаецца, давайте разбірацца. Вы проста прапануеце усіх беларусаў закрыць. І вось тут у мяне публічная заява. Спадар Петрухін праводзіць палітыку, каб першае, пакараць усіх дзяцей, дзеці адказныя за бацькоў, гэта сталінізм. Спадар Петрухін прапаноўвае задраіць усе пагранічныя пераходы. Беларусам тут няма чаго рабіць. Спадар Петрухін прапануе ліквідаваць увесь прыватны бізнес у Беларусі, закрыць які-небудзь экспорт сюды. Вось гэта стратэгія спадара Петрухіна. Калі хтосьці падтрымлівае гэту стратэгію, будуць выбары ў Коордынацыйную раду, спадар Петрухін складзе спіс, імя Петрухіна і набярэ 51% і будзе рэалізоўваць гэтую стратэгію. Я абраны 2400 беларусамі з той стратэгіі, якую я сёння рэалізоўваю. Дзякуй кожнаму і кожнай беларусу і беларусцы, якія прагаласавалі, якія падтрымліваюць да сённяшняга дня гэтую стратэгію. У вас справа ёсць рабіць сваё, не займацца тым, што вы прэтэнзія. Рабіце справу. Кожны з нас. Чаму вось ёсць такія, як вы, якія ставяць задачы знішчыць тых, хто сапраўды вядзе барацьбу з рэжымам? Вось, менавіта гэта так выглядае. Бо беларусам ацэніць, што мы зрабілі за гэты час. Я вам сказаў, колькі санкцыйных пакетаў прынята. Вы ведаеце, што такое сфарміраваць дасье на асобу? Я прашу адказаць, зараз моя частка выступлення. Сфарміраваць дасье на асобу. Гэта дзень, 1,5-2 дні працы. Я вам сказаў, што мы ўжо дадаткова унеслі 400 асоб, 700 чалавек уже знаходзіцца пад санкцыямі. Напішыце хоць адно. Напішыце, зрабіце самі, вось штосьці сваімі рукамі, а не толькі проста выходзіць на экран і... Я ніколі не кажу, што я зрабіў адзін. Я казаў, што у нас ёсць лідар Светлана Ціхановская. Я сказаў, як цудоўна і эфектыўна супрацоўнічае аб'яднаны кабінет кожны прадстаўнік. Я дзякаваў Коордынацыйнай радзе. Я магу пералічыць, колькі заяў было прынята рашэнне ў Коордынацыйнай рады ў акрэсленні стратэгіі, якую рэалізоўвае аб'яднаны пераходны кабінет. Сказаць вам, назваць? Магу назваць. Так вось, я дэманструю максімальную ўзаемадзеянне з кожным і з кожнай. Я дзякую Святлане Мацкевіч, якая не ведаў нават гэтага шчыра, што яна прапановвае мяне адправіць у адстаўку. Але ёй дзякую за тое, што яна ў кадравым рэзерве працуе. Прабачце, вам падзякаваць няма за што. Бо вы вядзіце барацьбу
барацьбу только супраць тых, хто сапраўды на першай лініі спрабуе перамагчы гэты рэжым. Займіцеся Лукашэнкам. Вось давайте так, дамовімся, 10 эфіраў пра Лукашенко. Які ён? Вот зрабіце, ну, па сумленню. Ну, вы ж за свабодную, безрэжымную, бездыктатарскую Беларусь. Спадар Петрухін, 10 эфіраў супраць Лукашэнкі. Згода? Публічна. Згода? Адкажыце. Згода? Згода. Ну вось, все. Я думаю, что вось адказ ясны. Петрухін не хоча весці барацьбу з Лукашенко. Гэтую пікіроўку і пераходзіць непасрэдна да заключэння, тым больш адна з фракцыяў прасіла распавесці пра планы. Да. Ну, что тычыцца, да, заключнага выступу, я хацеў бы у тым ліку ў рамках гэтай дыскусіі звярнуць увагу на наступнае. Нягледзячы на тое, што мы знаходзімся за мяжой, мы не маем фінансавых рэсурсаў, рэальных інструментаў улады, мы стварылі альтэрнатыву. І гэта альтэрнатыва, супраць гэтай альтэрнатывы ваюе вельмі магутны апарат сілы, рэпрэсіўны апарат, ваюе выведка. Нас пытаюцца знішчыць як альтэрнатыву. Таму знішаюць і аб'яднаны пераходны кабінет, і Коордынацыйную раду. І тут мы з вами разам, мы павінны гэта разумець, нам няма чаго дзеліць. Мы разам змагаемся з гэтым жудасным рэжымам. Мы яму косць у горле, і мы наперакор яго планам, які ён рэалізоўвае на працягу 31 года, захоўваць уладу. Ён хоча знішчыць гэтую альтэрнатыву, каб ужо не меў гэтай перашкоды дамовіцца з Лукашэнкам. І вось у мяне ўражанне, што такія дэлегаты, якія апошні задаваў пытанне, яны менавіта на гэта працуюць. Каб дапамагчы Лукашэнку, каб не было альтэрнатывы, каб было чыстае поле. Вось так па маслу Лукашенко праехаў у Вашынгтон, у Брюссель і Берлін. Вось такія дэпутаты менавіта на гэта працуюць. Шаноўныя беларусы і беларускі, зразумейце, бо калі не будзе альтэрнатыўных інстытутаў, ён пойдзе, я як дасведчаны дыпламат, амбасадар, міністр, сцвярджаю, што менавіта гэта з'яўляецца стратэгіяй КДБ, якому дае заданне Лукашенко. І такія асобы, на жаль, з'яўляюцца памагатымі. Я не абвінавачваю, што хтосьці працуе на когось, менавіта дапамагаюць гэтым. Мы 5 гадоў вядзем барацьбу. І 5 гадоў, каб замяніць сітуацыю. І не гледзячы на гэта, нашы інстытуты захаваліся. Гэта беспрэцэдэнтная сітуацыя ў гісторыі дэмакратычнага руху Беларусі. Давайце гэта паважаць. Кабінет, ён удзельнік стратэгічнага дыалога ЗША, кансультатыўнай групы з Еўрапейскім Саюзам. Кабінет узначальвае прэзідэнт-элект. І гэта паказвае нашу магутную ўзаемападтрымку. Кабінет уваходзіць у групы рабочыя з урадамі іншых краін, з Міністэрствам унутраных спраў Польшы па легалізацыі беларусаў, па пытаннях міграцыйнай палітыкі. Ствараецца міжміністэрская група па нашай ініцыятыве па вырашэнні праблем у беларусаў у Польшы. Калі гэта такое было? Вось я вам скажу, з пункту гледжання як пасол, калі б я сёння быў нават часовым павераным у Польшы, да жах, гэту адстаўку трэба падаваць. Што мы сёння змаглі дамагчыся? Гэта без прэцэдэнта. Зразумеем, давайце гэта разам. Ідэя кабінета – гэта аб'яднаць лідараў і розныя арганізацыі. І праз гэта узмацніць эфектыўнасць нашай працы. Уявіце сабе сітуацыю. Заўтра кабінета няма. Мы ўсе разбегліся. Вось, напрыклад, Вольга Зазуліцкая, сацыяльная палітыка, яна не каардынуе, яна не аб'ядноўвае, яна не ўзмацняе гэты накірунак. Баркоўскі, які лабуе пытанні культуры, няма. Калі Кабанчук, які прадстаўляе інтарэсы дабравольцаў, не аб'яднаны мы разам, усе разбегліся па розных кватэрах. Мы што, набудзем сілу? Ці мы яе страцім? Адказ адназначны, мы страцім. Бо калі мы падзелены, то гэта тое, што выгадна менавіта Лукашэнка. Таму мне здзіўляе, што частка прадстаўнікоў дэмакратычнага руху ставіць менавіта галоўную мэту знішчыць гэтае адзінства. Што яшчэ хацеў бы сказаць? Зразумела, я былым дыпламат і пасол. І калі я прадстаўляў дзяржаву, урад, остаўляю за скобкамі, 100 разоў ацэньвалі, што гэта быў за ўрад, якую праводзіў палітыку, але удзельнічаў у 1000 перамовах, у тым ліку за апошнія 5 гадоў. Хто не удзельнічаў, можа не зразумее, а хто удзельнічаў, я спадзяюся, што так. Нават калі за табой дзяржавы ўрад, і ты прыходзіш да іншага ўрада, спрабаваць пераканаць у сваіх інтарэсах, гэта вельмі цяжка. І не заўсёды гэта атрымліваецца. Хутчэй, можа, нават не атрымліваецца. А мы маем функцыі протаўрада, не маем фінансавых рэсурсаў, паўнамоцтваў, інструментаў, і мы прыходзім і лабуем, і яшчэ
здольныя дасягаць нейкіх вынікаў. Гэта, яшчэ раз кажу, гэта беспрэцэдэнтна. Я не хочу сказаць, што мы ідэальны. Ёсць пытанне самакрытыкі, і гэта пытанне фінансавае, якое ставіла Александра Мамаева. Гэта пытанне своечасовасці прыняцця рашэнняў. Гэта пытанне эфектыўнасці прыняцця рашэнняў. Гэта пытанне палітычнай волі. Гэта пытанне, што мы сапраўды доўга, можа, дыскутуем, а толькі прымаем рашэнне. Рашэнне ўжо павінна было быць прынята учора. Координаційна рада усім прадстаўнікам кабінета дала згоду на выкананне гэтых функцый. І гэта таксама унікальна, бо координаційна рада, яна абраны орган. Ну, я яшчэ атрымліваў не ад абранага органа, папярэдняй кадэнцыі гэтай паўнамоцтвы. І гэта таксама нас звязвае вельмі моцна. Гэта тое ж так як працуе дэмакратыя. Калі параўнаць матывацыю людзей, тых, якія аб'яднаны ў аб'яднаным пераходным кабінеце, увогуле з рухам, я скажу, што мы, напэўна, вышэй, чым сярэднестатыстычныя асобы ў дэмакратычным рухе, матываваны значна больш. І гэта праца 24/7. З усёй павагай да кожнай і кожнага беларуса і беларускі, якія працуюць у Координаційнай радзе. Але мы таксама просім трошкі павагі да гэтага, бо людзі працуюць сапраўды 24/7. Кажуць, што ў нас няма стратэгіі. У нас ёсць стратэгія. Што мы будзем рабіць? Гэта стратэгія прыцягнення да адказнасці. І над гэтым кірункам мы працуем, і я веру, я перакананы, што гэта наступіць. У нас есть стратэгія па санкцыям. І за тое, што нас б'юць, і вось тут гляжу на Івана Краўцова, за тое, што нас б'юць за гэты санкцыі, так вось менавіта гэта і з'яўляецца тым інструментам ціску, про які зараз усе і кажуць, правда? Як скарыстаць назапашаны вось гэты элемент санкцыйнага прэсінга дзеля таго, каб дасягнуць нашых мэтаў? Спынення рэпрэсій, вызвалення палітзняволеных і змены ў Беларусі. Вось тут мы павінны дыскутаваць, як гэта правільна скарыстаць. Але тое, што мы працуем на гэта і будзем працаваць далей, пакуль Лукашенко не пяройдзе да значных крокаў, гэта стратэгія нашага кабінета. Гэта стратэгія па санкцыям. Яшчэ інфармацыйная праца. Уявіце сабе, вось калі нам удалося, у тым ліку пры падтрымцы і Координаційнай рады. І, зразумела, кіраўніцай з'яўляецца Светлана Ціхановская. Калі я кажу пра кабінет, я кажу і пра Светлану Ціхановскую. Аб'яднанага пераходнага кабінета. Захаваць незалежнасць СМІ. Дзякуючы таму, што мы лабавалі ва ўсіх еўрапейскіх і ў нацыянальных донараў магчымасць фінансавай падтрымкі независимых СМІ. Мы самі праводзім праактыўную інфармацыйную працу. Мы ўплываем на больш чым 70% насельніцтва Беларусі. Чаму Лукашенко так злуецца? Чаму ён нас так атакуе? Таму што ён ведае сацыялогію. Мы ўплываем на думкі ўнутры грамадства. Гэта наступны элемент стратэгіі. Мы дамагліся дыпламатычнай изоляцыі. Я ведаю, што такое дыпламатычная изоляцыя. Я быў у ёй. І зараз Лукашенку, як яму хочацца выпіць водкі з прадстаўніком Трампа. Таму што яму хочацца выйсці з гэтай изоляцыі. Але гэту изоляцыю выхад трэба прадаць. Вось не людзей, як кажуць часта, гандляваць людзьмі. Вось изоляцыю трэба прадаць. Хочаш выйсці, хочаш кантакту, твой міністр Ражынкоў хоча есці ў Еўропу, так павінны выканаць адпаведныя умовы. Давайте разам, спадар Петрухін, гэтаму дапамагаць, а не перашкаджаць гэтаму. Конечно, застаюцца невырашанымі фінансавыя пытанні, я уже об гэтым сказаў. Прадставім сабе ідэальны варыянт. Вось гэта яшчэ адзін элемент стратэгіі. Круглы стол. І мы збіраемся за круглым столом. Там прыйдзе Лукашенко. Не веру, што ён увогуле калісьці прыйдзе. Я увогуле не веру на круглы стол з Лукашенком. Хаця геапалітычныя сітуацыі бываюць рознымі. Геапалітычна, можа, хто ведае. І мы будзем усе падзеленыя. Да, будуць за круглым столом, зразумела, Светлана Ціхановская, прадстаўнікі аб'яднанага пераходнага кабінета, прадстаўнікі Координаційнай рады, лідары. А калі мы рассыпемся ўсе гэтыя структуры, нас будзе столькі жадаючых, столькі шмат людзей сесці за гэты стол, мы будзем весці вайну, драку. Так вось інстытуты даюць магчымасць сістэматызаваць падрыхтоўку да гэтага круглага стола і пазней, калі прыйдзе на яго час, эфектыўна ў ім прыняць удзел. Таму я просто скажу на канцы. Жыве Беларусь! Дзякуй вялікі за справаздачу, за такі эмацыйны выступ, за дыскусію. Сапраўды апошняя частка слуханняў
прайшла больш гораша, Будзе больш прагляд. дыскутыўна, але я таксама думаю, нас яшчэ чакае вось в бліжэйшым часам выступ Святланы Ціхановскай адказ на пытанні. Я тут бачу кіраўнік апарата таксама хацеў бы трохі дадаць, пракаментаваць некаторыя рэчы, таму Валер Мацкевич, калі ласка. Да, Павел Павлович меня окрестил головным кашталяном, финансистом кабинета. Я уже апошние месяцы нават не отчиняю поведомления з Беларусчаю телефон, але нам з вами не привыкать, я разумею. Да, я насамрэч разумею, что нас зараз в эфире таксама глядзяць і наши, дзякуй Богу, за іх беларускія бізнесоўцы і партнёры, якія, я разумею, пры ва ўсіх абмежаваных магчымасцяў падтрымліваюць дзейнасць аб'яднанага пераходнага кабінета, і у нас тут такі больш дыферэнцыяваны падыход. Вось, і я хочу просто ім падзякаваць і зазначыць все ж таки, каб вось іх партнёрства не публічнае было заўважана. Канешне, тыя праграмы, тыя праекты, якія мы маем, патэнцыял, які мы маем іх рэалізоўваць, ён у дзесяткі разоў большы, чым тыя рэсурсы, якія мы маем сёння. Але я хочу ўсё ж таки падкрэсліць дапамогу беларусаў, дыяспары, тых беларусаў, не толькі бізнесоўцаў, таму што нават іх дапамога, якую наказваюць, можа там камусьці можа падацца мінімальнай на агульным фоне, але я разумею, што іх таксама трэба падзякаваць, трэба ім падкрэсліць, таму што менавіта гэта паказвае, што тое, што мы робім, яно патрэбна для беларусаў, яно заўважна. Вось, я спадзяюся, што у будучым гэтага ўзаемадзеяння, гэтага партнёрства будзе яшчэ болей. Вам усім дзякуй і чакаем кіраўніцтву аб'яднанага пераходнага кабінета, лідарку дэмакратычных сілаў, нацыянальную лідарку Святлану Ціхановскую, літаральна там праз хвілін 20, я думаю, што ўжо. Дзякуй за інфармацыю. Тады я прапаноўваю аб'явіць перапынак да 16:20.
Карацей, мы людзей запрасілі на 16:20 прыходзіць раней, таму ўсе ўжо прыйшлі. Вось, і яшчэ далучаюцца, і праз хвілінку будзем пачынаць. Я думаю, што можаш таксама, да, у чат каардынацыйнай рады напісаць, каб людзі... далучаліся, добра. Паважаныя калегі, чальцы каардынацыйнай рады, паважаная кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінета, прадстаўнікі. Мы пераходзім да заключнай часткі слуханняў аб'яднанага пераходнага кабінета, да выступу кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета Святланы Ціхановскай. Мы ўжо паслухалі за гэтыя 2 дні 6 прадстаўнікоў. Былі як і вострыя пытанні, так і змястоўныя справаздачы. Спадзяюся, што чальцы каардынацыйнай рады падрыхтуюць адпаведныя рэкамендацыі да працы прадстаўнікоў аб'яднанага пераходнага кабінету. І напамінаю, што па выніках слуханняў будзе праведзена галасаванне, ці прыняць справаздачу аб'яднанага пераходнага кабінета, ці не прыняць. І вынікі будуць агучаны падчас канферэнцыі «Новая Беларусь». І зараз я запрашаю выступіць кіраўніцу аб'яднанага пераходнага кабінета Святлану Ціхановскую. Калі ласка. Дякую, шановний спадар спікер, дорогие делегаты Координационной рады, поважанные белорусы, глядачи. Перш за все, я хотела бы, конечно, подяковать организаторам. Такие слухания объединенного переходного кабинета перед Координационной радой показывают, что мы умеем працаваць разом и что наши домовленности выконваюцца. Дякую Павлу Павловичу, Ольге Зазулинской, Маргарите Ворыховой, Павлу Барковскому, Владимиру Остапенку, Вадиму Кабанчуку за ваши доклады и нястомную працу для Беларуси. Дякую всем прадстаўнікам, их намеснікам и цяперашнім и мінулым сябрам кабінета. Вы павінны памятаць, што вы працуеце ў вельмі складаных умовах, у цейтноце і практычна без ресурсаў, пад страхам рэпрэсій і пераследу. Але, нягледзячы на гэта, вам удаецца паказваць вынікі. І за гэтыя гады нам сапраўды шмат чаго ўдалося дасягнуць разам. Сябры Координационной рады таксама добра ведаюць, што праца ў палітыцы яна няўдзячная і вельмі рызыкоўная. Цяпер і кабінет, і Координационная рада знаходзяцца пад атакай рэжыму. Кожнаму з вас ужо павесілі па 1, 2, а то і больш крымінальных справаў. Кашмараць блізкіх пагражаюць, але вы ўсё роўна працягваеце вашу працу. І за гэта кожнаму з вас паклон і павага. І кабінет, і Координационная рада – гэта тыя слупы, на якіх пабудаваныя нашы дэмакратычныя сілы. І вельмі важна, каб мы захоўвалі адзінства і працягвалі працу. Мы з вами прадстаўляем альтэрнатыўную візію для Беларусі. А многія беларусы звязваюць з вашай працай і надзею на перамены. І сёння я прашу Координационную раду падтрымаць і ўхваліць працу прадстаўнікоў і іх прадстаўніцтваў, а таксама падумаць, як мы можам арганізаваць лепш супрацу паміж кабінетам і Координационной радай. Несумненна, ёсць у нашай працы і недахопы. Апошнія гады мы не раз насамрэч сутыкаліся з цяжкімі сітуацыямі і часам дапускалі памылкі. І персанальныя, і арганізацыйныя, і камунікацыйныя. Я буду радая пачуць ваши парады, як палепшыць працу кабінета. Галоўнае, што ўсе мы вучымся, мы ўсе робім высновы і працуем далей. Не памыляецца той, хто не дзейнічае, а мы выбралі дзейнічаць. Таксама я буду радая пачуць кадравыя прапановы на пасаду прадстаўніка па аднаўленні законнасці і правапарадку. Гэтага доўга ўжо чакаю. І, канешне, я з нецярплівасцю чакаю далучэння да каманды АПК Алісы Рыжычэнкі, якая зойме пасаду прадстаўніцы па эканоміцы і фінансах. Гэта дапаможа нам закрыць крытычна важны напрамак у кабінеце і, безумоўна, выраўняць гендерны баланс. Завтра на канферэнцыі мы абавязкова абвесцім яе прызначэнне, а таксама змену ў працы камісіі. У прыватнасці зменіцца кіраўнік місіі ва ўкраіне.
Таксама на канферэнцыі мы плануем апублікаваць шэраг рэзалюцыяў, якія ўчора падтрымала Координацыйная рада. Гэта і пра вызваленне палітвязняў, і падтрымка ветэранаў, моладзі, медыяў і, ўрэшце, абарона незалежнасці Беларусі. Апошняе асабліва важна ў кантэксце перамоваў па ўкраіне. І сёння-заўтра мы чакаем важных рашэнняў Кіева і Вашынгтона. Для тых, можа, хто не прысутнічаў на кожным выступе, на кожным дакладзе прадстаўнікоў, я нагадаю пра прыярытэты кабінета. Першае. Вызваленне палітвязняў і падтрымка рэпрэсаваных. Гэта абсалютны прыярытэт. Пакуль у турмах знаходзіцца больш за 1100 чалавек, мы не маем права спыняцца. На міжнародцы мы працягваем працаваць, каб працэс гуманітарных вызваленняў працягваўся. А прадстаўніца ў сацыяльнай сферы Вольга Зазулінская разам з камандай і з дапамогай праваабарончых цэнтраў дапамагае былым палітзняволеным, рэпрэсаваным, іх сем'ям, уразлівым групам, таксама былым добраахвотнікам. Мы арганізуем юрыдычную і псіхалагічную дапамогу, шэлтэры, мабілізуем дапамогу для праваабаронцаў, сродкі ў міжнародны гуманітарны фонд для падтрымкі рэпрэсаваных. Дапамагаем з легалізацыяй за мяжой, працуем над тым, каб ніводны чалавек не заставаўся сам-насам са сваёй бядой. Мы прынялі канцэпцыю кампенсацыі шкоды рэпрэсаваным, каб беларусы, пацярпелыя ад рэпрэсіяў, маглі разлічваць на справядлівасць у будучыні. Далей, культура і нацыянальная ідэнтычнасць. Менавіта праз мову і культуру, гістарычную памяць мы застаемся народам і абараняем сябе ад рускага міру. Прадстаўнік па нацыянальным адраджэнні Павел Баркоўскі з камандай падтрымлівае ініцыятывы беларускіх школак і абараняе моўныя праграмы за мяжой. Мы падтрымліваем фестывалі, выставы, імпрэзы, якія захоўваюць і ўмацоўваюць беларускую ідэнтычнасць. Мы дапамагаем беларускім навукоўцам і творцам, развіваем культурніцкі супраціў, які фармуе вобраз Беларусі як еўрапейскай краіны. Заўтра прэзентуем даклад па культурніцкай дыпламатыі, што было зроблена за 5 гадоў. Абарона і нацыянальная бяспека. Прадстаўнік Вадзім Кабанчук зрабіў аналіз рызык і сцэнароў для Беларусі, у тым ліку на выпадак новых заклікаў, як падчас вучэнняў «Захад-2025». Ён падтрымлівае сувязь з добраахвотнікамі палка Каліноўскага, якія ўжо сёння змагаюцца за нашу і вашу свабоду. І працуе над тым, каб беларускае войска ў будучыні служыла інтарэсам народа, а не дыктатара. Сярод новых напрамкаў гэта падтрымка ветэранам. Нядаўна кабінет прыняў пастанову аб падтрымцы беларускіх добраахвотнікаў цяпер і ў будучыні. Мы падрыхтавалі таксама чырвоную паперу, так званую Red Paper, па бяспецы, каб паказаць Беларусь не толькі як пагрозу, але і як магчымасць і неабходны складнік агульнаеўрапейскай бяспекі. Адказнасць і санкцыі. Тут неймаверную працу робіць Павел Латушка і яго каманда ў народным антыкрызісным управленні. Яны займаюцца санкцыйнай палітыкай і прыцягненнем да адказнасці рэжыму Лукашэнкі і яго памагатых. Імя Лукашэнкі як саўдзельніка агрэсіі супраць Украіны ўжо фігуруе ў міжнародных пазовах і расследаваннях. Мы супрацоўнічаем з іншымі арганізацыямі, такімі як Белпол і Айсанс, журналістамі-расследавальнікамі, каб закрыць лазейкі ў санкцыях і прыцягнуць рэжым да адказнасці. Эканоміка і падрыхтоўка рэформаў. Новая прадстаўніца па эканоміцы і фінансах Аліса Рыжычэнка будзе каардынаваць працу па падрыхтоўцы эканамічных рэформаў, прыцягненні інвестыцый і аднаўленні інстытутаў у перыяд транзіту. Таксама каманда офіса і кабінета пры падтрымцы Анатолія Лебедзькі ўжо распрацавалі праект Канстытуцыі, больш за 20 законапраектаў і планы рэформ у розных сферах, ад мясцовага самакіравання да судовай сістэмы. У бліжэйшыя дні мы збіраемся многія дакументы апублікаваць, калі ласка, сачыце. І нядаўна офіс прадставіў канцэпцыю ілюстрацыі, і мы запрашаем Координацыйную раду да яе абмеркавання.
Давайте разам таксама распрацоўваць дарожную карту для рэалізацыі еўрапейскага ўсеабдымнага плану эканамічнай дапамогі ў 3 мільярды еўра, якія Беларусь атрымае пасля дэмакратычных перамен. Далей, міжнароднае адвакатаванне. Тут, канешне, вялікі аб'ём задач. Гэта і міжнароднае прызнанне, і вырашэнне праблем беларусаў за мяжой, і мабілізацыя замежнай дапамогі. І цяпер разам з Еўразвязам мы працуем над ацэнкай патрэб грамадзянскай супольнасці, якая будзе прэзентавана ў кастрычніку ў Брюсселі. І прадстаўнік кабінета Владимир Остапенко адказвае за дыпламатычныя кантакты і фармаванне міжнароднай кааліцыі ў падтрымку Беларусі. Мы працягваем пашыраць кааліцыю саюзнікаў і развіваем стратэгічныя кансультацыі з Еўразвязам, США, Великабрытаніяй, Канадай і іншымі партнёрамі. Ну і моладзь і адукацыя. Прадстаўніца Маргарыта Ворыхава адвакатуе і развівае праграмы падтрымкі студэнтаў і маладых спецыялістаў, дапамагае з праблемай нострыфікацыі дыпломаў і доступу да стыпендыяў. Мы хочам, каб маладыя беларусы атрымлівалі веды, досвед і кантакты, якія яны змогуць выкарыстаць для пабудовы краіны. Усе гэтыя накірункі ўзаемасвязаныя паміж сабой. Культура і адукацыя умацоўваюць нацыю. Санкцыі і міжнародная праца ствараюць ціск на рэжым. Эканамічныя планы рыхтуюць глебу да перамен, а дапамога рэпрэсаваным робіць нашу супольнасць мацнейшай. І гэта комплексная стратэгія, якая павінна прывесці Беларусь да свабоды і еўрапейскай будучыні. Дарагія сябры, падсумоўваючы слуханні, і ў цэлым 5 гадоў я хачу адзначыць галоўнае. Нам усім з вамі удалося выстаяць, захаваць суб'ектнасць беларускага грамадства. У нас створаныя і функцыянуюць інстытуты дэмакратычнай супольнасці і экасістэма розных арганізацый і ініцыятываў. Палітычныя арганізацыі працуюць разам з грамадзянскай супольнасцю, і гэта робіць наш рух больш устойлівым. Беларусаў адрозніваюць ад рэжыму. Беларусь адрозніваюць ад Расіі. З намі раяцца, калі прымаюць рашэнні па нашай краіне. І гэта вялікі здабытак на будучыню. Кожны кантакт, які мы зараз будуем, дапамагае нам рэалізоўваць свае мэты і дапаможа нам таксама і ў будучыні, калі будзе новае акно магчымасцяў. Таксама вельмі важна, што беларускі народ захоўвае свой маральны суверэнітэт у час, калі рэжым стаў ізгоем і крок за крокам аддае незалежнасць Расіі. Я вельмі радая, што за апошнія гады статус і рэпутацыя Коордынацыйнай рады істотна вырасла. Дэлегацыя Коордынацыйнай рады пачала працу ў ПАРЭ і ў Кангрэсе рэгіянальных уладаў. Гэтага не адбылося без намаганняў АПК і офісу, якія дабіліся прыняцця рэзалюцыі і адпаведнага рашэння ў ПАРЭ. Мы будзем працягваць падтрымліваць усе інстытуты дэмакратычных сілаў і падтрымліваць ініцыятывы Коордынацыйнай рады, у тым ліку ў міжпарламенцкай супрацы. Я радая, што прадстаўнікі Коордынацыйнай рады бяруць удзел у падрыхтоўцы Needs Assessment і стратэгічных кансультацыях. Нашыя місіі ў Таліне, Празе, Кіеве і Брюсселі таксама гатовы аказваць падтрымку ініцыятывам Коордынацыйнай рады, а таксама прадстаўнікам грамадзянскай супольнасці. Чым больш супольных ініцыятываў мы робім, тым лепш для нашага руху. Для паляпшэння каардынацыі я таксама прапаную задзейнічаць лічбавую платформу «Свае», якая дае шмат магчымасцяў для супрацы, кантактаў, мерапрыемстваў, дыскусій, бізнесаў і распаўсюду інфармацыі для беларусаў па ўсім свеце. Адзін з напрамкаў, дзе кабінет і Коордынацыйная рада могуць працаваць асабліва шчыльна, гэта паляпшэнне мабільнасці і вырашэнне праблем легалізацыі беларусаў. Я думаю, што ўсе згодныя, што наша задача не дапусціць жалезнай заслоны паміж Беларусю і Еўропай. Разам з вамі нам ужо ўдалося вырашыць вялікую частку праблем. Напрыклад, амаль у палове краін Еўропы выдаюць беларусам пашпарты замежнікаў. Але, на жаль, застаюцца праблемы з апастылямі і таксама з ВНЖ.
Сёлета нам нарэшце ўдалося запусціць выпуск новых пашпартоў. Пакуль у пілотнай фазе мы удасканальваем тэхнічную базу, бяспеку, таксама працягваем весці перамовы пра легальны статус для дакументаў. Мы разумеем, і мы пра гэта казалі, што гэта складаны і доўгатэрміновы праект на будучыні, які узмацняе нашу супольнасць і уздымае пытанні праблемы і пытанні беларусаў у свеце. Дарагія сябры, я разумею, што 5 год гэта доўгі тэрмін, многія стамляюцца, многія зыходзяць з дыстанцыі, многія нават ужо гатовыя перагарнуць старонку і заняцца сваімі справамі за мяжой. Але спадарства капітуляцыя гэта не выхад. Гэта тое, чаго дабіваецца рэжым. Каб свет забыў пра Беларусь, а яны маглі ў цішыні працягваць тэрор. І гэтага мы з вамі не павінны дапусціць. І прайшлі 5 год, і некаторыя, канешне, будуць казаць, вось ваша легітымнасць скончылася. Але наша з вами легітымнасць, і моя, і АПК, і Координацыйнай рады, яна сыходзіць не толькі з тых выбараў, але і ад таго, як мы выконваем сваю працу, ці дастойна мы прадстаўляем беларусаў, ці ўспрымаюць нас як надзейных партнёраў за мяжой. Тая роля, якая выпала мне асабіста, не дае ніякай улады, але затое дае магчымасць абараняць інтарэсы беларусаў. І я буду рабіць усё магчымае, каб дастойна выконваць сваю працу да новых свабодных выбараў, як толькі адкрыецца такая магчымасць. Дэмакратычныя сілы павінны працягваць сваю працу, абараняць інтарэсы беларусаў і гаварыць ад імя тых, хто пазбаўлены голасу і права. Асабліва цяпер, калі вырашаецца лёс Беларусі ўсяго рэгіёну. У прадстаўнікоў дэмакратычнага руху, канешне, могуць быць розныя і погляды, і бачанні сітуацыі, і менавіта дзеля гэтага мы збіраемся, спрачаемся, мы абмяркоўваем. Асабіста я прымаю любую крытыку і любыя заўвагі, але больш за ўсё я хачу чуць ідэі, хачу чуць прапановы і бачыць ініцыятыву з вашага боку. Мы з вамі ўсе ў адным чоўне, змагаемся з адным ворагам. І ў нас з вамі адна мэта. У наступным годзе Координацыйную раду чакаюць новыя выбары. Я спадзяюся, што гэтая кампанія стане нагодай не для новых спрэчак, а для пошуку новых ідэй і фарматаў. Я б хацела, каб у Координацыйнай радзе часцей абмяркоўвалі стратэгічныя дакументы, праекты рэформаў. Адзін з прыярытэтаў дэмакратычных сілаў – гэта прамоцыя візіі новай Беларусі і еўрапейскай будучыні. Координацыйная рада магла б разгледзець гэтыя дакументы і прадэманстраваць, што яна гатовая глядзець у будучыню і прымаць рашэнні. Увосень у Парыжы пройдзе кангрэс міжпарламенцкага альянсу дэпутацкіх групаў за дэмакратычную Беларусь. Мы перадалі кіраўніцтву Координацыйнай рады запрашэнне на кангрэс і прапанавалі план узаемадзеяння Координацыйнай рады з гэтым альянсам. І на заканчэнне я яшчэ раз хочу падзякаваць усім, хто ўзяў удзел у гэтых двухдзённых слуханняў, прадстаўнікам кабінета, спікеру, усім гледачам. І буду рада я зараз адказаць на ваши пытанні, а перш за ўсё выслухаць ваши прапановы. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, паважаная кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінета. І зараз мы пераходзім да сесіі адказаў пытанняў, як у нас па жереб'ёўкі было і раней, але папрашу з улікам таймінгу задаваць па аднаму пытанню. І першы у нас па жереб'ёўцы гэта блок воля. Прадстаўніка блока волі я не бачу, таму наступная фракцыя, якая можа задаць сваё пытанне, гэта фракцыя «Хопіць баяцца». Няма пытанняў. Еўрапейскі выбар. Павітанне, дзякуй за выступ. Тут я хутчэй з прапановай, чым з пытаннямі, таму што супраца ў міжнародцы, таксама як кіраўніца міжнароднай камісіі,
У нас добра наладжана, але прагучала тут прапанова, таксама падтрыманая спадаром Астапенкам, стварэнне упаўнамажанай працоўнай групы па міжнародцы паміж аб'яднаным пераходным кабінетам офісам Светланы Ціханаўскай каардынацыйнай рады для большай каардынацыі ўсёй працы міжнароднай. Это адна з прапаноў. Так, конечно, Александра, перш за все, дякую вялікі вам за вашу працу. Я ведаю, як шмат вы работаеце, каб і арганізаваць і супольныя сустрэчы, і як вы адбіваецеся ад некаторых нападак, і вельмі годна сябе паказваеце. Дзякую вам вялікі. І, конечно, я выступаю за тое, каб праца была больш скаардынаваная, але ж вы добра выполняеце гэтую працу, то бок. Да, дзякую. Дзякую вялікі. І наступнае пытанне ад фракцыі беларусы. Онлайн. Из онлайна пытанне. Добрый день. У меня очень плохой звук от вас, но я надеюсь, что меня слышно. Меня слышно? Да. Хорошо. В таком случае мой вопрос. Уважаемая Светлана Георгиевна, спасибо за ваше выступление. Я хотел бы обратиться к вам все с тем же запросом. И попросить вас, особенно в связи с 5-летием вашего руководства, сделать длинную сессию вопросов и ответов. Такой неспешный и очень важный политический разговор. Мне кажется, Координационный совет – это правильная площадка для такой сессии. Мы подготовили 40 вопросов, касающихся стратегии тех сил и событий, которые на нее влияют. Мы от имени нашей фракции «Белорусы» уже делали вам такое предложение, а вы, в свою очередь, в письме уже отреагировали положительно на эту просьбу. Мне кажется, вопросы, которые мы подготовили, помогут и вам самому, наведут на стратегические размышления. Если выделить по 15 минут на обсуждение одного вопроса, у нас ушло бы 10-11 часов на такую сессию. Ради эффективности я бы предложил разбиться на 3 рабочих дня. Не могли бы ли вы прямо сейчас, в этом и есть мой вопрос, Светлана Георгиевна, не могли бы ли вы прямо сейчас, пока мы все здесь, назначить дату для такого обстоятельного разговора? Мы хотели бы наши разговоры на 5-летие противостояния, ну и какой-то близкой даты. И вот у меня к вам такое предложение в той же связи. Вы не отказались бы взять вашего советника Франа Кавичевку на такую сессию, для того, чтобы делегаты Координационного совета могли услышать и его мнение по всем тем же вопросам. Спасибо большое. Дзякую, Вадзім. Перш за ўсё, я спадзяюся, што часткова на гэтае пытанне былі дадзеныя адказы падчас гэтых 2 дзён слуханняў. Але ж я заўжды адчыненая для камунікацыі. Я хочу сказаць, што ад Координаційнай рады увогуле за ўвесь гэты час не паступала ні адной прапановы арганізаваць нейкую сесію пытанняў адказаў ці сустрэцца, то бок просто вось быў такі не хацелі. І я разумею, што у вас ёсць нейкія ўнутраныя працэдуры, і каб мы не ладзілі гэтую сесію з адной фракцыяй, напрыклад, да? Я памятаю вашу прапанову, а калі гэта патрэбна зладзілі з усім складам Координаційнай рады, спадзяюся, у поўным, то, канешне, я выступаю за. Я не ўпэўненая, што я змагу ахвяраваць 3 днямі для гэтай сесіі, але ж мы зможам падабраць адпаведны фармат. Я ўпэўненая, што і мой дарадца Франа Кавічевка не адмовіцца выступаць. У мяне ёсць яшчэ іншыя дарадцы. Калі ласка, праз Координаційную раду дашліце свае прапановы, і мы узгоднім даты. Зараз я не магу вам сказаць канкрэтныя срокі. У меня есть возможность прокомментировать? Не, няма. По таймингу няма ўжо. Наступная фракцыя павінна задаць. Няма. Ну, спадар спікер, давайте тогда под вашу адказнасць. Не, я думаю, что мы переходим, как бы остатние фракции поспели. Не, конечно. Я кажу, что раз пропанова, то пропускайте праз процедуры. Праз процедуры все пройдет, да, под мою отказность, тады наша фракция инициюе такую прапанову, калі фракция погодится. Вось. И наступное пытанне от фракции «Наша справа», калі ёсць.
Так ёсць. Добры дзень, шаноўная Светлана, дзякуй вам за гэты час, который вы уделили координацыйнай радзе. І у мяне так пытанне і прапанова. Мы ўсе ведаем пра тое, што беларусы сёння, больш за 500 тысяч беларусаў знаходзяцца ў вымушанай міграцыі, і беларусы, которые засталіся ўнутры краіны, яны працягваюць таксама змагацца. Больш за то, яны працягваюць жыць пры режиме Лукашенко, растуць новыя пакаленні, которые все больш і больш подвергнуты расійскаму ўплыву, тому што Расія вядзе гібридную акупацыю і нават гібридную агрэсію супраць нашага грамадства з аднаго боку. З іншага боку, еўрапейскія звязы, краіны еўрапейскага звяза майнстрімным взялі не толькі санкцыі супраць режима, што наша фракцыя падтрымлівае, але таксама ізаляцыю беларускага грамадства і часам дыскрымінацыю беларусаў па прынцыпе грамадзянства, як, напрыклад, у Чэхіі, калі не прымаюць беларускіх студэнтаў нароўні са студэнтамі іншых краін. Мне да вас пытанне, першае пытанне ад імя нашай фракцыі, ці ёсць стратэгія, ці гатовы аб'яднаны пераходны кабінет, офіс Светланы Ціхановскай і вы асабіста паставіць пытанне зламання жалезнай заслоны, переарыентацыі еўрапейскага звяза з ізаляцыі не рэжыма, падкрэслюю, а простых беларусаў на, наадварот, большую адкрытасць. І ў сувязі з гэтым прапановай, ці гатовы вы, вось, карыстаючыся вашай магчымасці сёння, тут вы некалькі дзён будзеце ў Варшаве альбо пры наступным прыездзе, адкрыта звярнуцца да польскіх уладаў з прапановай адкрыць зачыненыя памежныя пераходы для грамадзян, а таксама чыгуначны рух. І аналагічныя прапановы зрабіць да літоўскіх уладаў. Бо ўсе мы ведаем, што, напрыклад, чыгуначны рух для расейцаў праз Літву адчынены в Калінінград, расійскія цягнікі ходзяць. Мы ведаем, што транзіт тавараў таксама ёсць, і ў той жа час сотні тысяч беларусаў пакутаюць сёння на мяжы, а часам, ну і таксама у звязку з гэтым ідзе візавае пытанне. Вось я просто, Светлана, ведаеце, і хочу звярнуць увагу, што зараз нас глядзіць 38 беларусаў. Тысяч? 38 беларусаў. І мне здаецца, што гэта ацэнка, напэўна, эфектыўнасці всей нашай стратэгіі. Не толькі вашай, але, в прынцыпе, і координацыйнай рады, і аб'яднанага пераходнага кабінета. Гэта сапраўды мужныя людзі, которые, вось, дзякую вам таксама за падзяку і ацэнку працы гэтых людзей, которые подвергаюцца рэпрэсіям, пагрозам з боку рэжыма. Але ці не лічыце вы, што ну, прыйшоў час таксама, апроч вось той павесткі важнай, пра которую вы казалі, звярнуць увагу на праблемы тых беларусаў, которые застаюцца па той бок жалезнага мура, который сёння выбудоўваецца, ну, так скажем, с абодвух бакоў. Дзякуй за пытанне. Ну і вот конкретно, просто я хацеў бы пачуць, ці звернецеся вы да літоўскіх і польскіх уладаў наконт адкрыцця гэтых памежных пераходаў і чыгуначнага транспарта. Мы гатовы падрыхтаваць тэкст. Дзякуй. Дзякую вялікі за пытанне. Перш за ўсё, я хочу адзначыць, што і я асабіста, і прадстаўнікі аб'яднанага пераходнага кабінета па профілю заўжды падымаюць пытанне мабільнасці беларусаў. Гэта адзін з накірункаў нашай працы. Мы павінны разумець, што Беларусь дэ-факта стала суагрэсарам у вайне супраць Украіны. І гэта таксама улічваюць наши суседзі пры правядзенні сваёй палітыкі. Мы адвакатуем за тое, каб выдавалі больш візаў, каб былі меншыя чаргі на гэтыя візы, каб былі магчымасці больш там аўтобусаў прапускаць праз межы. Але канчаткова палітыку па перамяшчэнню беларусаў прымаюць, канешне, Літва і Польша. І яны зараз зыходзяць з пункту гледжання бяспекі, перш за ўсё. І мы не можам дыктаваць, мы можам прасіць, што мы робім. Мы не можам дыктаваць і ставіць у такое, ведаеце, такое неловкае палажэнне сваім патрабаваннямі, бо мы, перш за ўсё, павінны быць удзячныя тым краінам, якія прымаюць беларусаў і робяць для нас вельмі шмат, як і ў Польшы, у Літве, так і на міжнароднай арэне. Яны павінны дбаць пра свае нацыі, пра свае народы таксама. Калі будзе такая магчымасць, паверце, яны адчыняць межы, яны запусцяць цягнікі. Мы спакойна, мы з міністэрствамі не раз абмяркоўвалі адкрыццё запуск паяздоў паміж Літвой і Польшчай. Мы таксама павінны разумець, што закрыццё межы для грузаў гэта таксама магчымасць ціснуць на рэжым. Мы не кажам зараз пра грузы, але пра беларусаў. Я вам хочу сказаць, што гэтая праца вядзецца.
І... Святлана, это не отказ на питання. Я спитав вас конкретно, ці готові ви персонально звернутися з просьбою, не потребуванням до Литовської, публічно гэта зрабіць, каб ваш подпіс був перший. Я персонально звертаюся до міністерства адпаведных і ў Польшы, і ў Літве з гэтым пытаннем. Дякую вялікі. І наступнае пытанне ад фракцыі каманды Латушкі і Рух за свабоду. Меня дэлегавалі задаць пытанне, і яно звязанае з міжпарламенцкім супрацоўніцтвам. У вас ёсць дарадства па парламенцкаму супрацоўніцтву, таксама распрацоўваецца вялікая колькасць розных рэформаў. Тут такая прапанова ці пытанне ў тым сэнсе, што як мага больш просьбу уцягваць у гэты працэс каардынацыйную раду, бо сапраўды частка рэформаў, якія распрацоўваюцца, было б вельмі добра, каб яны спачатку праходзілі таксама праз слуханні у першую чаргу ў каардынацыйнай радзе, як органа, які абраны беларусам, які выконвае функцыю протапарламенцкага органа, і потым уже выносіліся на міжнародную арэну. Дзякую вялікі. Я, канешне, выступаю за супрацу паміж каардынацыйнай радай і маімі прадстаўнікамі, якія працуюць па рэформах. Ну, тут такое пытанне. Мне даць вам нумар тэлефона Анатолія Льбецькі. Я думаю, што маё пасярэднічаства не патрэбна, каб вам працаваць разам. Калі ласка. Супрацоўнічаем, так, але... Я за свайго боку пагавару за Анатоліем. Дзякую вялікі. І наступнае пытанне ад моладзевага наступу. Дзякую вялікі. Я хацела пачаць з таго, што падзячыць вам насамрэч. Не магу уявіць, што вы перажылі за апошнія 5 гадоў. І хачу пераняць традыцыю Святланы Мацкевіч і задаць вам тое ж пытанне, што я задавала спадару Латушкі. Ходзяць плёткі, так, што у Менску могуць адбыцца перамовы паміж Трампам ці Расіяй, ці яны агулам адбудуцца, так. І гэта можа моцна паўплываць як на сітуацыю ва ўкраіне, так і на сітуацыю як бы ў Беларусі. Таму што калі ЗША будуць здымаць санкцыі, напрыклад, з Расіяй, то відавочна, што з Беларусі яны таксама будуць здымаць гэтыя санкцыі. І гэтая сустрэча агулам можа адбыцца даволі хутка, то бок ужо панядзелак кажуць, што можа сустрэцца Трамп з Пуцінам. Ці будзе неяк змяняцца вашая пазіцыя як кіраўніцы АПК наконт санкцый, альбо агулам, ці будзеце вы змяняць гэты падыход да стратэгіі наконт вызвалення Беларусі? Дзякуй. Мы все разумеем, што санкцыі гэта інструмент. Інструмент ціску, перш за ўсё, на рэжым Лукашэнкі, каб вымусіць рэжым змяніць свае паводзіны. І гэтым інструментам трэба карыстацца вельмі уважліва і вельмі асцярожна. Я была б у першым радзе тых, хто хацеў бы гэтыя санкцыі зняць. Але рэжым Лукашэнкі хоча забраць усё, зняць усе санкцыі, не аддавая нічога ўзамен. Мы ўсе разумеем, што палітычна зняволеныя, іх выхад – гэта наш галоўны прыярытэт. Але наша мэта – гэта дабіцца сістэмных зменаў у краіне. Калі знімуць санкцыі, і давайте падумаем, знімуць санкцыі, хай выпусцяць усіх палізняволеных. Давайте прадставім, набяруць яшчэ 1000, а інструментаў больш няма. Якім чынам мы будзем выратоўваць тых, каго пасадзілі пасля? Не, ну можно, конечно. Просто вы разумеете, что калі наши замежныя партнёры побачаць, что беларусы згодныя на гэтую торговлю, что мы быццам капітулюем, ну а нам больше ніхто не дапаможа. І таму мы ставім пытанне пад сваімі партнёрамі, што мы гатовыя разглядаць зняццё санкцый, калі остановятся рэпрэсіі. Гэта будзе першы крок ад рэжыму да іх гатоўнасці пераходзіць к такім сапраўдным зменам, а не вось за гэтую шырму хавацца. Не, у нас аж чаго ўзялі, што ЗША здыме санкцыі. Плёткі ходзяць. Ну я сваю работу, я сваю працу не будую на плётках. Дзякуй. І я гляжу, што мы ўклаліся ў таймінг, можа, заключнае ваше слово, і будзем закрываць нашае слуханне.
Да, ну, в канцу мне, конечно, толькі словы падзякі і перш за ўсё і кабінету за вашу моц, за тое, што вытрывалі. Я не хацела б, конечно, чуць ад прадстаўнікоў, што ідуць сюды як на экзекуцыю, гэта не Пал Палыч казаў. Вось, таму што я хачу, каб у нас былі нармальныя адносіны, нармальнае супрацоўніцтва. Мы все павінны памятаць, хто наш вораг. Гэта не мы паміж вамі, мы працуем на одну мэту. І калі я толькі ў адным з вашых чацікаў, і калі я чую, вось я бачу гэтыя пастаянна нейкія перапалкі, ну мне становіцца насамрэч сорамна, што мы не можам канструктыўна працаваць. Я разумею, што гэта частка дэмакратыі, якую мы будуем, і нам трэба выбудоўваць нармальныя адносіны, вучыцца размаўляць, вучыцца не аскарбляць, не памятаю, абражаць адзін аднаго, а проста падыходзіць з павагай. І дзякую яшчэ раз вам усім за працу ў гэтых цяжкіх умовах. Я разумею, што прыходзяць і да родных, што канфіскуюць маёмасць, што вам прыходзяць пагрозы. І тое, што вы ахвяруеце, ну, усім, можна сказаць, дзеля гэтай працы, гэта вялікая павага ад мяне і ад нашых міжнародных партнёраў. Мы павінны памятаць, што наша палізняволеная, наша краіна не шмат каму патрэбная. Яна патрэбная нам. І пакуль мы будзем змагацца, пакуль нашыя партнёры будуць бачыць нашу працу, што мы можам самаарганізоўвацца, што мы не ідзем да кожнага міністэрства скардзіцца, што ў нас нешта такое адбываецца, вырашыце нашы праблемы, нас не будуць успрымаць сур'ёзна. Вучымся свае праблемы унутраныя вырашаць самі, і тады нашыя партнёры будуць успрымаць нас як надзейныя арганізацыі, надзейны рух і будуць працягваць падтрымліваць. Дзякую всім. Дзякую вялікі, спадарня кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінета. І пераходзім да нашай заключнай часткі, закрыццё слуханняў, падвядзення вынікаў. 2 дні Каардынацыйная рада і аб'яднаны пераходны кабінет працавалі і прадэманстравалі інстытуцыйную ўстойлівасць і інстытуцыйную адказнасць адна перад адным. Справа ў тым, што ў жніўні 2024 года быў падпісаны пратакол аб узаемадзеянні між 3 структурамі, дзе было прапісана, што аб'яднаны пераходны кабінет кожны год прадстаўляе справаздачу о сваёй працы ў Каардынацыйнай радзе. Гэта адбылося напярэдадні канферэнцыі «Новая Беларусь». Все прадстаўнікі выступілі са сваімі справаздачамі, адказалі на пытанні. Зараз наша праца падрыхтаваць заключэнні і рэкамендацыі, прыняць рашэнне па гэтаму пытанню, ці прымаем мы гэтую справаздачу ці не. І я бы хацеў зазначыць, што Каардынацыйная рада, аб'яднаны пераходны кабінет дэманструюць тое, як павінна працаваць дэмакратыя і празрыстасць. Мы не можам сабе ўявіць, што сапраўды ў рэжыме Лукашэнкі онлайн адбываюцца нармальныя слуханні, задаюцца пытанні палітыкам, незручныя пытанні, часам складаныя, адбываюцца спрэчкі, дыскусіі. Але вось гэта альтэрнатыва, вось гэта дэманстрацыя таго, што яна ёсць, сёння адбывалася, учора і сёння адбывалася. Я спадзяюся, што нам удасца пабудаваць такую сістэму, калі будзе празрыста, справаздачна і сапраўды дэмакратычна адбывацца ўсё ў Беларусі. Але зараз мы тая самая альтэрнатыва, якая дае магчымасць людзям бачыць. Дэмакратыя, беларусы умеюць у дэмакратыю, як кажуць. Вось гэта сёння і адбывалася. Таму вялікі дзякуй усім за ўдзел, вялікі дзякуй усім за працу і аб'яўляю слуханні зачыненымі. Жыве Беларусь!